took my tree from me, then they froze the Christmas funds. I got so much rage in me, got no way to laugh it off. Think I'm stuck in a fact check, where the hell's my Santa Claus? Guess I'm on a watch list now for memes with Laura Loomer's dome. It's not that I'm posting on Twitter, they telling me, yeah, don't say that. My people can't see me in public, I'm pulling the rest in the hat. They say Rick Color shot Charlie, just saying he did that. When all of them means I still can't save my Christmas. People see my reels, but they don't see how I be stressing. So I became a menace, yeah, bitch, I'm a brother, Merry Christmas. They don't understand, they think I want for Christmas. Brother, Merry Christmas. They don't understand, they think I want for Christmas. All my brothers jolly, brother, Merry Christmas. Brother, Merry Christmas. Brother, Merry Christmas. All my brothers jolly, brother, Merry Christmas. I want a present Japan, put the doll in the fan. Brother, Merry Christmas. Brother, Merry, my brothers jolly, brother, Merry Christmas. Brother, Merry Christmas. Brother, Merry Christmas. Christmas. Проверка, тест. Зараз буду себе слухать на стриме. Так, пакуль грае музыка. Так, яшчэ піздану на ўсялякі выпадак штосьці. Проверка, тест. Зараз буду себе слухать на стриме. Так, наколькі я разумею, ўсё працуе. Што ж, вітаннішкі мае шаноўныя маргінезікі на нашым нетрадыцыйным буднішнім, але фактычна можна сказаць ужо ў другі раз таму традыцыйным навагоднім стриме. Усіх вітаю.
усіх хачу павіншаваць з надыходзячым Новым годам, а таксама з ужо мінулымі святамі Божага нараджэння і калядамі, безумоўна. Карацей кажучы, у залежнасці ад канкрэтнай краіны, у якой вы пражываеце, вы маглі святкаваць самыя розныя навагоднія святы, або як іх можна яшчэ назваць, не ведаю, самыя розныя віды зімовых святаў, звязаных з самым цёмным днём у нашым календарным годзе, самым кароткім днём, я б сказаў. Вось, вітаю ўсіх, хто ўжо паспеў далучыцца ў чаце. З вами, дарэчы, размаўляе не карцінка на экране, а сапраўдны чалавек. Калі вы ўпершыню апынуліся і думаеце, што я нейкае падабенства камп'ютару з 3-го Falloutу, то вы памыляецеся. І зараз я вам гэта дакажу. Такс. А, мабыць, і не дакажу. Так. Дакажу ўсё ж такі. Усім прывітання. Рада вас бачыць. Сёння у нас стрым будзе адпрацоўкай, так бы мовіць, за стрым у суботу, якога не было. І адначасова, вядома, будзем спрабаваць неяк весела пабавіць час. Усё ж такі Новы год, нягледзячы на тое, што гэтае свята з'яўляецца абсалютна штучным у нашым рэгіёне, навязаным саўком, я лічу, што той сентымент, які застаўся, напрыклад, у маім сэрцы яшчэ з дзяцінства да свята Новага году, ён не вытраўляльны. Ведаеце, можна вывезці беларусаў у Польшчу, але ў Польшчы таксама святкуюць Новы год, што ж ты паробіш. У меншай ступені, наколькі я разумею, гэта тычыцца Злучаных Штатаў Амерыкі ці якіх-небудзь, не ведаю, краінаў заходняй Еўропы. Але нават беларусы, якія жывуць там, хутчэй за ўсё так ці іначай, гэта ўсё святкуюць. Недарма Зянон Станіславович, які пражыў ледзь не большую палову, так бы мовіць, жыцця ў Амерыцы, напрыклад, сёння напісаў святочны зварот да беларусаў. Можна сказаць, што ён гэта зрабіў, так бы мовіць, ідучы за кан'юнктурай, але так ці іначай, калі нават Зянон Пазняк, самы нацыянальны чалавек у беларускім дыскурсе, дазваляе сабе віншаваць беларусаў з савецкім святам Новага году, то я-то уж што буду упірацца. Я буду глядзець на найлепшых і ім нашлядоваць, як то кажуць палякі. Праграма ў нас сёння з вами досыць простая, але адначасова і незвычайная для нашых стрымоў. Я думаю, першую гадзінку мы пасядзім з вами, папіздзім. Пішыце ў чаце, як ваш навагодні настрой, як ваш увогуле святочны настрой. Я, шчыра кажучы, не асабліва-то ў гэтым годзе гатовы менавіта святкаваць Новы год. То бок мы на стрыме сёння толькі будзем гэта рабіць. Я абсалютна ніяк, акрамя як да стрыму, не падрыхтаваны. Я святкаваў Божае нараджэнне з сябрамі. Гэта такое сямейнае свята. А Новы год, я палічыў, што гэта акурат добрая нагода да камунікацыі у сеціве з вами, моя дарагая аўдыторыя і людзі, якія рандомна залятаюць на мае стрымы. Наша праграма сёння такая, што мы з вами гаворым, абмяркоўваем нейкія апошнія падзеі, падводзім вынікі мінулага, пакуль што яшчэ не мінулага, але мінаючага 25-го году, аднаго з самых расчароўваючых і адначасова надаючых надзею год за апошнія вось гэтыя самыя гады, напрыклад, маёй эміграцыі з Беларусі.
Ну а пасля, я думаю, мы гадзінку пасядзім, так папердзім. Я паспрабую пратэлефанаваць розных наших чальцоў канфы і або з німі пасядзім, папіздзім таксама, або, скажем, там некаторыя з іх яны не будуць мець магчымасці менавіта сядзець, яны забягуць, там два слова скажуць, павіншуюць вас і пойдуць. Ось паглядзім, як яно атрымаецца сёння. А акрамя таго, безумоўна, можам паглядзець замоўленыя вамі відэа. Наколькі я памятаю, там не засталося больш менавіта аплочаных відосаў, таму вы можете гэта зрабіць нават па першай чарзе. Усе спасылкі ў апісанні. Я дрымануў перад стрымом, таму я магу вам падавацца трошкі вялым на пачатку, але мы распярдзімся па ходу справы. Вось відосы будзем глядзець. Можам нават паглядзець з кімсьці вашыя замоўленыя відэа. А калі не будзе замоўленых відосаў, я думаю, мы паглядзім якія-небудзь навагоднія і ў прынцыпе святочныя звароты ад нашых беларускіх трыгладытаў, ад украінскіх нашых братоў меншых, ад польскіх, магчыма, не толькі навагоднія, таксама я там бачыў, што і Зяленскі запісаў навагодні і адначасова з тым зварот на Божае нараджэнне. Можам гэта ўсё чэкнуць, парофліць. Такс. Пішуць самы расчароўваючы год за апошні год. Роман Кунігас плануецца, Роман Кунігас не плануецца. Я думаю, што яго выклікае складанасці падключэння да дыскорду ў чарговы раз. Я не магу паўгадзіны чакаць, пакуль чалавек разбярэцца, дзе ў яго мікрафон уключаецца. Таму не, прабачце, стараліцвяны ідуць лесам сёння. Такс. Такс. Ну вы, карацей, пішыце ў чат, далей я буду чакаць, але хацелася б спачатку абмеркаваць некаторыя з апошніх навінаў, а потым ужо пяройдзем да вынікаў усяго году. Значыцца, пачну з сумных навінаў. Я думаю, значная частка людзей, якая сочыць за маёй творчасцю, адначасова сочыць і за дзейнасцю так званага рускага добраахвотніцкага корпусу. Рускі добравольческий корпус, скарочана РДК. І, як стала вядома, адносна нядаўна памёр камандзір, фактычна стваральнік гэтага самага корпусу, які рэзаў русню, паліў савецкага чалавека на украінскай зямлі, абараняў яе ад уварвання необальшавізму і фактычна ратаваў не толькі праект украінскасці, не толькі праект самасційнай Украіны, але і таксама патэнцыйны праект новай рускай, не расіянскай, не расейскай, а рускай нацыянальнай дзяржавы. Гэта не былі нацысты, як вельмі часта прынята казаць пра гэтую групоўку. Гэта не былі нейкія вельмі ультраправыя, напрыклад, яны не былі ніякімі монархістамі, наколькі мне вядома. Гэта былі звычайныя нацыяналісты, добрыя хлопцы. Ну і зараз яны ёсць, насамрэч, я неяк так. Прабачце мне маю рыторыку зрадаёбскую, яны і зараз, наколькі я ведаю, ёсць. Забілі камандзіра, але гэта не азначае, што новы камандзір не з'явіцца. Хаця можна сказаць, што страта Вайтрекса, гэта страта ўсё ж такі досыць гэта страта досыць значнай асобы ў дыскурсе рускага нацыяналізму і ў прынцыпе правага такога міжнароднага руху, таму што гэта быў працяг
таго яшчэ накірунку нацыяналізму, таго правага варушняку, які быў створаны першапачаткова ў Расіі Максімам Марцінкевічам Тысаком, які быў таксама забіты ў турме за сваю палітычную дзейнасць пасля таго, як расійскія ўлады зразумелі, што Тысак нясе для іх сапраўдную не прывідную пагрозу, ствараючы парамілітарныя групоўкі па ўсёй тэрыторыі РФ і нават можна сказаць, што па ўсёй тэрыторыі постсаўку. Вайтрекс быў працягам гэтага руху. Неаднаразова рускі добраахвотніцкі корпус заяўляў, што іхнім імпульсам з'яўляецца помста, жаданне помсты за Тысака, якога забіў неабальшавіцкі рэжым і прадстаўнікоў якога яны, уласна кажучы, і нішчылі няшчадна, бяздзітасна на палях украінскага фронту. Я спадзяюся, што новы лідар для РДК быў падрыхтаваны, што гэтая адзінка не згубіць сваёй баяздольнасці, але, вядома, я лічу, што гэта адна з самых сумных і негатыўных навін з мінулага году. Я глядзеў неаднаразова стрымы маргінала з Вайтрексам, я глядзеў ягоныя інтэрв'ю, нягледзячы на тое, што я асабліва не заінвеставаны ў праект нейкай рускай нацыянальнай дзяржавы, я не рускі. І вось я хацеў пра гэта сказаць таксама. Я эмацыйна, насамрэч, калі я прачытаў гэтую навіну, я эмацыйна не вельмі моцна выбухнуў. І гэта было для мяне дзіўна, таму што вось у чаце пішуць пра Мелказёрава, што я не пачаў з яго. Я не пачаў з Мелказёрава па той простай прычыне, што пра Мелказёрава я ўжо выказваўся на стрымах. Пра гібель Дзяніса Капусціна, мянушка Вайтрекс, я кажу ўпершыню на стрыме. І акурат параўноўваючы смерць Дзяніса са смерцю Мікіты Мелказёрава, я для сябе адкрыў нечаканае, што эмацыйна я больш адрэагаваў на смерць Мелказёрава, нягледзячы на тое, што сам Мелказёраў як творца і, скажам, такі дзяяч ідэалагічнага фронту, інфармацыйнага фронту, мне не вельмі блізкі. Мікіта Мелказёраў проста быў чалавекам, які здымаў нейкія інтэрв'ю з беларусамі і сярэдняй якасці відосы на гістарычную тэматыку. Але па нейкай прычыне, я калі прачытаў навіну пра Мікіту Мелказёрава, я пару дзён пра гэта думаў потым. То бок я думаў, напрыклад, наконт таго, ці забілі яго КДБшнікі, ці варта мне, напрыклад, як чалавеку, які неаднаразова хейціў яго на стрымах, пераглядзець творчасць Мікіты. А калі забілі Дзяніса Капусціна, я рацыянальна разумеў, што гэта навіна, хутчэй за ўсё, яшчэ глыбей, яшчэ бліжэй цягнучая нас да дна, але пры гэтым не мог эмацыйна адрэфлексаваць яе. Магчыма, гэта звязана з тым, што я ўжо праз 4 гады вайны не здольны, ў прынцыпе, на якую-кольвічы рэфлексію сур'ёзную наконт вайсковых стратаў. І, магчыма, я не адзін такі, хто таксама падобныя рэчы адчувае, можаце напісаць у чат, падзяліцца. Я перастаў успрымаць смерці ва ўкраіне ўвогуле з эмацыйнага боку. Магчыма, гэта акурат тое, на што накіраваная расійская прапаганда, і ў выпадку са мной ёй удалося дасягнуць сваёй мэты. То бок, я рацыянальна падтрымліваю Украіну. Я лічу, што перамога Украіны ў гэтай вайне, яна з'яўляецца, яна ляжыць не толькі ў
у полі інтарэсаў украінцаў і Украіны, але таксама і у полі інтарэсаў Беларусі і беларусаў. Але эмацыйна я не ўспрымаю смерці. І я заўважыў за сабой, што я ў прынцыпе перастаў сур'ёзна ставіцца да будь-якіх навінаў па ўсім свеце. І, магчыма, ува мне пачынае паўставаць нейкая вывучаная бездапаможнасць. Таму што чытанне навінаў у сучасным свеце, асабліва калі не ўлічваць добрыя такія невялічкія ўспышкі святла у гэтым годзе ў выглядзе вызвалення палізняволеных, чытанне навінаў прыносіць боль, фізычны боль. Калі ты эмацыйна заінвеставаны ў нейкую беларускую справу, калі ты лічыш сябе беларускім патрыётам. А я быў эмацыйна заінвеставаны ў Беларусь і ў вайну Украіны і ў, скажам, перамогу умоўных правых па ўсім свеце ў Злучаных Штатах Амерыкі, але нібыта я не ведаю, як дакладна. Мне здаецца, я яшчэ канчаткова не адрэфлексаваў гэты момант. Магчыма, мне прыйдзецца проста наноў вучыцца эмацыянаваць, эмацыйна адчуваць навіны, эмацыйна перажываць нейкія этапы гістарычныя, у тым ліку сваёй нацыі і агулам правацкага руху, таму што мы, конечно, тут можам перайсці ўжо да падводу вынікаў усяго году, але пакуль што ўстрымаемся. Яшчэ пагаворым пра так званы правы паварот, пра Трампа і гэтак далей. Пакуль што на пачатак стрыму пачнем з сумоты, з сумных навінаў. Магчыма, пазней па ходзе трансляцыі я проста пастараюся акурат прыйсці да нейкай канкрэтнай высновы, што з гэтым рабіць, што рабіць з тым, што ты абсалютна рацыянальна можаш разлічыць, які бок трэба падтрымліваць, за якіх людзей трэба турбавацца, якіх людзей лепей, каб не было на гэтым свеце, але эмацыйна ты губляеш тую самую інтуіцыю, якая і з'яўляецца, так бы мовіць, першай крыніцай тваіх палітычных поглядаў, першай крыніцай тваіх палітычных разважанняў, а яна ўсё ж такі па сваёй прыродзе эмацыйная, нерацыянальная. Немагчыма давесці маральны факт. Маральных фактаў не існуе. Усё маральнае ў нас закладзенае чыста генетычна, эмацыйна. І губляючы такога роду інтуіцыю, я баюся згубіць самога сябе. Спадзяюся, гэтага не адбудзецца. І спадзяюся, што гэтага не адбудзецца таксама з вамі, калі ў вас ёсць падобныя праблемы. Зянон Пазняк прадказаў, што да новага году выйдзе яшчэ адна порцыя, назовем гэта так, палізняволеных. Выйшла яшчэ там 20 плюс чалавек. У чарговы раз Зянон Станіславович прадэманстраваў, што валодае надзейнымі крыніцамі. Не будзем казаць, з якіх структураў дзяржавы Беларусі. Добрая навіна насамрэч. Пакуль што невядома, дзе гэтыя людзі апынуцца, таму што, наколькі я ведаю, яны ўсё яшчэ знаходзяцца на тэрыторыі РБ. Я спадзяюся, што іх усё ж такі выпусцяць. Я адзін з тых людзей, якія лічаць, што нахуй, блядь, Беларусі, гэтую ёбаную абосраную. Лепей людзей ратаваць, вывозіць з гэтай катавальні, з гэтага канцлягеру на адкрытым паветры, з гэтага механізму, які створаны быў для геноциду беларусаў. Трэба вывозіць людзей, асабліва маладых. Пердуноў, старыкоў можна пакідаць нахуй, яны самі хочуць здохнуць проста. А маладых людзей, маладым людзям трэба іх вывозіць, і трэба ім тлумачыць, што у іх усё жыццё ляжыць наперадзе. Таму што
многія з маладых беларусаў, якія Стыдно и Опа. больно. Стыдно и больно. Дзякуй за донат, але я скончу сваю думку. Многія з маладых беларусаў яны акурат прызвычаіліся да такой вывучанай бездапаможнасці і сапраўды ў свае там 20-23 гады лічаць, што усе магчымасці былі згубленыя, калі яны, скажам, сядзелі ў турме, не паступілі у нейкую вышэйшую навучальную установу, не атрымалі вышэйшую адукацыю або не пайшлі на працу і не дасяглі нейкіх кар'ерных высотаў, а сядзелі проста на бутэльцы у беларускай кутузцы. У іх можа закрасціся такая думка ў галаве, што іхняе жыццё ўжо пражытае і пражытае не самым лепшым чынам. А гэта неправда, і трэба гэта маладым людзям тлумачыць. Таму што за мяжой у маладых беларусаў ёсць перспектывы абсалютна несупастаўляльныя з перспектывамі, якія іх чакаюць унутры краіны. Гэта факт. Так, давайте почытаем, што тут донаты. Old School Minет заданаціў $1,5 і піша у падтрымку ўсіх тых, хто святкуе ў адзіноце. Парні, вы не адны. Так, я так разумею, гэта па першай. Дзякуй за донат, ты неверагодны. Давайте тады адразу я яе паставім, а потым працягнем. Гэта музыкальная пауза. Вось. Погнали. I'm under 6 feet tall. I wish I had 8-10 eyes. Don't talk to females. Just jerk off and cry. Chat screw her daily. Just like a whore. All women are evil. They're so fucking evil. But I'm a chud. I'm an incel. What are they doing here? Billions must die. Circumcised us all. The Jews have control. I want a perfect jawline. I want an Aryan soul. They don't want you to notice when they are around. No fucking foreskin. I wish I had foreskin. But I'm a chud. I'm an incel. What are they doing here? Billions must die.
so fucking over. It is so over. 'Cause I'm a jerk. I'm an incel. What are they doing here? The West has fallen. The West has fallen. Што ж, база. База. Што тут яшчэ сказаць? Так павінен сябе адчуваць абсалютна любы беларус у выгнанні, які святкуе свята Божага нараджэння, каляды і Новы год у самоце. Вось Team 4025 напісаў, што гэта гаўно, і я лічу, што гэта добры знак, таму што чалавек, які слухае Неўрадзюбель, калі ён кажа, што ваша музыка кал і што у вас нізкі ўзровень музыкальнага густу, гэта азначае, што вы проста нарадзіліся арыстакратам у музыкальным сэнсе, і што, так бы мовіць, трэба толькі наперад да новых перамогаў. One battle after another, так бы мовіць. Можна арыентавацца на меркаванне гэтага чалавека заўсёды ў абсалютна любым пытанні. То бок, калі СРН кажа выказвае нейкую тэзу, то праўдзівай з'яўляецца насамрэч антытэза. Гэта унікальны чалавек. Уся справа ў тым, што ягоную маму трахнуў радыеактыўны палюшук. Вось і праз 2 месяцы нарадзіўся чалавек без паловы галавы, Team 4025. І цяпер ён донатар на маіх стрымах. Бачыце? Якія, так бы мовіць, шляхі Бога і неіспавядальныя. Абсалютна. Што вы тут пішаце? Брэст загінуў таксама, стадыя распаду. Сумна ўсё гэта, канешне. Так, Брэст, стадыя распаду. Насамрэч, шмат розных іншых беларускіх добраахвотнікаў, пра якіх мы проста не ведаем, праз пытанні бяспекі іхніх бацькоў. Сумна ўсё гэта, канешне, ёсць такое. З Уху тэлефануем сёння, як там у Грузіі. А мы з Ухам даўненька не стасаваліся, насамрэч. І ён там неяк падвязаны з чалавекам, якога я на сваіх стрымах забаніў за тое, што ён хацеў забаніць мой канал. Таму не ведаю, але паглядзім, як пойдзе. Я просто не хачу зноў сядзець з Ухам усе 6 гадзін, даводзіць яму, чаму Бабарыка насамрэч гэта прарасійскі палітык, а Зянон Пазняк гэта база. Я просто стаміўся ад гэтай хуйні. Так, дык я ж разбіраюся ў гаўне, я не супраць манархіі. Вось бачыце, гэта азначае, што ён супраць манархіі, то бок ён дэбіл. Бачыце, як зручна. Можа замовіць навагодні вечар на Белсаце, або мы тут пиздзім сёння. У цябе калі грошы на гэта ёсць, навагодні вечар, наколькі я разумею, гэта некалькі гадзінаў контенту. Я сумняюся, што ў цябе ёсць сродкі, каб замовіць нават па першай, каб мы гэта глядзелі. Мы будзем глядзець відосікі, безумоўна, можаце замаўляць з донатамі, а за бясплатна я планаваў сёння глядзець звароты навагоднія, але гэта значна пазней мы будзем рабіць.
бліжэй да поўначы у Беларусі. Па беларускім часе, дарэчы, зараз амаль 10 гадзінаў вечару, то бок нам яшчэ 2 гадзіны засталося. 5 еўра ёсць, там падцягнуцца людзі. Я б на твоім месцы не спадзяваўся. Колькі нас зараз чалавек ты глядзіць? 8 чалавек, з якіх данатараў актыўных, ну дай бог 2. Таму не ведаю. Можаш паспрабаваць. Але пакуль што я хацеў менавіта скончыць з навінамі за апошнімі. Не ведаю, ці варта абмяркоўваць навіну, што Лукашенко упаў падчас гульні ў хакей. Не ведаю, па-мойму, была вельмі смешная дэманстрацыя ад руху беларускіх нацыяналістаў, прыўрочаная акурат да гэтай падзеі. Гэта было забаўна, асабліва плакат, на якім былі выявы чалавека, які піхнуў Лукашэнку, пра што ён зваліўся, і Калеснікавай з Бабарыкам з надпісам «Вярніце нам нашага агента і забярыце сваіх». Гэта насамрэч досыць дасціпна, я лічу. Пад Новы год знайшоў магчымасць перапаступіць з Беларусі ў Славакію на тую ж спецыяльнасць. Нават піздатую стыпендыю ёсць шанец атрымаць. Славакію. Я не ведаю нічога пра адукацыю ў Славаччыне. Ну, то бок у Славакіі. Гэта ведаеш, як ёсць Германія і Нямецчына, Славакія, Славаччына, Вугоршчына і гэтак далей. Я буду называць гэта Славаччынай. Не ведаю нічога пра адукацыю на Славаччыне. Яна горш усё ж такі за чэшскую адукацыю, хаця мовы падобныя. Праблема толькі заключаецца ў тым, што чэхі яны не пускаюць беларусаў, наколькі я ведаю, да сябе, не даюць візы, не даюць магчымасць легалізавацца пазней, у адрозненне ад якой-небудзь Польшчы. На Славаччыне я не ведаю, як абстаяць справы, але табе жадаю поспехаў і ў новым годзе пераканацца ў тым, што славацкая адукацыя, яна прынамсі лепей за беларускую, таму што беларуская адукацыя гэта пасмешышча. Асабліва зараз. Гэта не адукацыя ўвогуле. Хаця залежыць ад тваёй спецыяльнасці. Магчыма, у Беларусі захаваліся якія-небудзь айцішнікі, якія могуць сабе знайсці працу, хаця ў мяне ёсць вельмі шмат знаёмых айцішнікаў, якія мелі з гэтым праблемы, калі яшчэ жылі ў Беларусі. Ну а па іншым спецыяльнасцям, калі ты хочаш вучыцца на лекара ў Беларусі, то ты робішся прыгонным селянінам, якога будуць прывязваць да тэрыторыі пэўнай, без магчымасці выезду. Я з абавязкам адпрацоўкі, на 20 год. Я перакананы, што так і будзе ў бліжэйшыя часы. Навукоўцам, калі ты хочаш быць, вось як я вучыўся ў БДУ на біялагічным кірунку, на біялагічным факультэце, то бок я быў біяхімікам. Кірунак быў не біялагічны, кірунак быў біяхімічны. Я вучыўся на біялагічным факультэце, і праз усе 3 гады, што я там правёў, я назіраў проста паступовую дэградацыю найгалоўнейшага універсітэту беларускага БДУ. То бок я паступаў у 19 годзе, потым адбыўся ковід, потым адбыліся пратэсты беларускія, потым адбылася зачыстка гэтых пратэстаў, зачыстка ўсёй грамадзянскай супольнасці, рэпрэсіі і генацыд беларускага народу, а потым яшчэ і вайна, зверху. І там проста ў пэўны момант я заходжу на старонку беларускага дзяржаўнага універсітэту, менавіта на старонку біяфаку, і чытаю абвестку аб тым, што у БДУ праводзіцца набор для нейкай навуковай школы, летні ці зімовы, я ўжо не памятаю, для студэнтаў з Беларусі, Абхазіі, ЛНР, ДНР і Расійскай Федэрацыі. Я такі думаю,
Я меў шанец на той момант просто застацца ў Беларусі, гніць у беларускай зямлі просто праз тое, што ў мяне, блядь, сасуд які-небудзь у мазгах лопнуў. Просто да такога ўзроўню дайшлі. Там нават выкладчыкі, якія каментавалі гэтую абвестку, нават не памятаю, мабыць, гэта не выкладчыкі былі, там ананімныя каментары, і просто таксама ўсе ахуевалі ад гэтага ўзроўню акадэмічнага. І вы разумееце, просто выкладчыкі яны могуць застацца на пэўным добрым узроўні. У нас былі добрыя навукоўцы, якія публікаваліся, напрыклад, у такіх шляхетных, у такіх прэстыжовых журналах, як Nature, напрыклад, вельмі высокага рэйтынгу журнал, менавіта біялагічнага накірунку. Але гэтыя навукоўцы, гэтыя настаўнікі, яны ўсё ж такі не вечныя. Яны аджывуць свой час, і наступнае пакаленне, якое вырасце ў сітуацыі навуковай ізаляцыі, у сітуацыі інфармацыйнай ізаляцыі, гэта будзе просто дно. Нас чакаюць цёмныя часы, цёмнае просто сярэднявечча ў навуковым сэнсе, таму што ў Беларусі няма прыватных ніякіх універсітэтаў, а дзяржаўныя універсітэты яны ўсе будуць паступова ўсё больш і больш дэградаваць. Яны ўжо зараз знаходзяцца на ўзроўні нашмат ніжэйшым, чым універсітэты ў якой-небудзь Маскве ці Піцеры, а будзе яшчэ горш. Нягледзячы на тое, што патэнцыялу-то акурат у беларускіх універсітэтаў нашмат больш, чым у расійскіх. Але, на жаль, беларуская дзяржава гэта пачвара, якая была створаная для знішчэння беларусаў, і найлепшае, што можа любы беларус у сваёй акадэмічнай кар'еры зрабіць, гэта выехаць за мяжу. Лягчэй за ўсё выехаць у Расею, таму туды ўсе і едуць. Але таксама, вось, як я, напрыклад, у Польшчу, як ты у Словаччыну, і я лічу, што заходні накірунак гэта акурат не баг, гэта фіча. Беларуская дзяржава, яна нас піхае, каб мы выходзілі са сваёй зоны такога балоцістага камфорту, злязалі з цёпленькай бутэлькай, з цёпленькай бутэлькі дзяржаўнага ўхвалення патрыархальнага і набывалі веды за мяжой. Яна такім чынам нам падказвае проста: вось глядзі, ты беларус, ты будзеш у гэтай краіне пакутваць. Давай мы тут дакіруем свой час, што нам застаўся, блядь, з Лукашэнкай, а ты пакуль там ідзі, блядь, атрымлівай адукацыю за мяжой, каб потым патэнцыяльна ў будучыні ты мог бы прынесці хоць нейкую карысць сваёй краіне, калі будзе магчымасць у яе вярнуцца. Таму што зараз на сённяшні момант ты калі атрымаеш адукацыю ў Беларусі, то ты сваёй краіне акурат толькі нашкодзіш. Гэтым не будзе ніякага профіту. Калі ты беларускі патрыёт, канешне, калі ты ненавідзіш беларусаў, то вучыся ў беларускіх установах, блядь, і ніколі не думай нават аб тым, каб кудысьці эміграваць. Так, поўны рэгатач. Я просто чэшскую вывучыў на Б2 да вайны і паступіў туды ў 23-м, не далі візу. Разумею, гэта хуёва. Хаця чэхаў можна зразумець, іх там, блядь, 10 мільёнаў чалавек. Гэта як віза, блядь, у Літву ці ў Эстонію, у Латвію. Іх там хуй да ніхуя. З іхняга пункту гледжання досыць абаснаваным з'яўляецца страх беларускай эміграцыі масавай. У адрозненне ад якой-небудзь Польшчы, якая баіцца хутчэй эміграцыі з Украіны, чым з Беларусі. Словаччына гэта краіны тыпу Гомельская вобласць. Я не згодная. Я думаю, што лепей усё ж такі жыць нават у такой краіне, як Словаччына, пры ўсіх маіх прэтэнзіях да Словаччыны. Пры тым, што гэта прарасейская нейкая залупа, адукацыя это там 100% лепей. І нават калі там горш адукацыя, менавіта ў сэнсе нейкага настаўніцкага складу, узроўню матэрыялу, падрыхтоўкі, то магчымасцяў для развіцця там усё роўна больш. Ну, гэта Еўропа, там межаў няма. Ты калі паступіў вучыцца ў Словаччыну, ты можаш прымаць удзел у праграмах
на тэрыторыі ўсёй шэнгенскай зоны. То бок фактычна ўсяго еўразвязу, што дае табе буст нашмат больш значны, чым якія-небудзь голыя тэарэтычныя веды, якія ты больш глыбейшыя там атрымаў бы, скажем, у беларускім універсітэце. Просто простое, што савецкая адукацыя, яна накіраваная на тое, каб больш табе усялякай хуйні бессэнсоўнай у галаву ўбіць і прывушыць цябе, вось як сабачку, узгадваць проста адпаведныя асацыяцыі, калі табе задаюць пытанне. У рэальнасці такая адукацыя, яна проста не спраўджваецца звычайна. Усё вырашаюць кантакты, усё вырашае практыка, то бок тыя праекты, у якіх ты бярэш удзел, а ніякіх праектаў сур'ёзных на тэрыторыі РБ проста не існуе. Навука ў задніцы. Усё, чым займаюцца навукоўцы, гэта перакладанне паперак і спіжжванне тэхналогій усялякіх тыпу кітайскіх ці яшчэ якіх, і выдача гэта за тэхналогіі беларускія. Я ахуеваю з паказной расейскамоўнасці ўсяго, што звязана з БДУ. У іх 100% соцсетак усё па-расейску, гэта галоўны нацыянальны універсітэт. Беларускі дзяржаўны універсітэт гэта не беларускі і не універсітэт. Ён дзяржаўны толькі. Але ўсё, што звязана з дзяржавай у Беларусі, яно іранічна названа беларускім. Ведаеце, гэта сцёб такі тыпу беларусы, блядь, так, хуены, ідзіце вучыцца у беларускую школу, беларускі універсітэты, так, гоі смактаць. А потым ты прыходзіш і цябе навучаюць, блядь, на працягу 11 год у беларускай школе, што быць беларусам, гэта значыцца жыць пад шконкай на працягу ўсяго свайго існавання. Вось, а калі ты ў беларускі універсітэт паступаеш, цябе там яшчэ навучаць, што у прынцыпе жыццё гэта кал, і лепей за ўсё паміраць, блядь, маладым старыком. Вось як я сёння распавядаў пра такую ілюзію, якая складваецца ў маладых людзей. Ведаеце, яшчэ гэта не толькі генацыд беларусаў, гэта у пэўным сэнсе вытраўленне абсалютна любой зацікаўленасці людзей у будзе-якой інтэлектуальнай дзейнасці, і нават не інтэлектуальнай. То бок усе універсітэты, усе факультэты, яны таксама названы іранічна. Беларусь гэта краіна іроніі, такой, мабыць, постіроніі ў нейкім сэнсе. То бок біялагічны факультэт, ён названы біялагічным, таму што гэта факультэт, на якім знішчаецца беларуская біялогія. Універсітэт радыёфізікі гэта універсітэт, на якім проста, рэальна, хто вучыўся на факультэце радыёфізікі, ведае, што гэта факультэт, які накіраваны на тое, каб знішчаць радыёфізіку, і гэтак далей. Я ўжо не кажу пра медыцыну і іншыя накірункі, тыпу гуманітарныя, там, блядь, усім відавочна проста. Пра гуманітарныя кірункі ведаюць усе, што гэта поўная шляпа, а тэхнічныя спецыяльнасці ёсць тэндэнцыя хваліць у Беларусі, і я з гэтай тэндэнцыяй абсалютна не згаджаюся. У маёй спецыяльнасці ў Беларусі даволі добры ўзровень выкладання, але абсалютна нулёвыя перспектывы. Ну так, гэта тое акурат пра што я і казаў. Вось да, старыя выкладчыкі добрыя, але сыходзяць, у мяне на кафедры толькі 3 засталося. Ну зноў ж такі, старыя выкладчыкі, яны розныя бываюць. Распаўсюджанай практыкай у беларускіх універсітэтах з'яўляецца, што ты, блядь, прыходзіш на пары па якім-небудзь праграмаванні, табе выкладаюць хуйню, якая была актуальная 40 год таму, калі твой выкладчык яшчэ драчыў на карты, звычайныя карты з голымі ціскамі, якія ён знайшоў, блядь, у буфеце, у серванце сваіх бацькоў. Вось. І гэтым акурат ён і займаецца падчас тваіх заняткаў, то бок шукае проста парнаграфію і незаўважна для цябе
пад сталом дрочыць, пакуль ты просто па метадычцы павінен выканаць нейкае кукожнае, блядь, заданне, якое не мае ніякага дачынення ані да прадмету, блядь, ані да сучасных нейкіх рэаліяў таго ж праграмавання, і так гэта выглядае абсалютна паўсюль. Старыя выкладчыкі, яны вельмі часта такія ж самыя хуесмокты, як і новыя підарасы, толькі сярод такога мідл, ведаеш, узросту людзей, скажам, якія нарадзіліся у познім саўку, яшчэ можна спаткаць сапраўды таленавітых людзей, але яны будуць скончвацца паступова. Я б сказаў, гэта, ведаеце, гэта пакаленне людзей, у якіх навуковая кар'ера складалася ў перыяд адноснай такой свабоды, то бок у 90-е і 2000-е гады, ну, часткова і 10-е. Людзі, якія яшчэ карысталіся неізаляванасцю Беларусі ў акадэмічным сэнсе, якія сапраўды трымаліся таго стандарту, які быў задаваны канкурэнтамі на захадзе. Ну, цяпер гэта проста не актуальна. Прыходзіцца не тое, што канкураваць, но ты не можаш канкураваць з расійскімі універсітэтамі, таму што, блядь, калі ты пачнеш гэта рабіць, табе, блядь, проста залупай па вуснах правядуць і звольняць. Я не буду канкрэтных прыкладаў узгадваць, але хто ведае, той ведае, блядь, у тым ліку пра біялагічны факультэт. Хто там зараз, блядь, дэкан, нахуй. Беларускія універы чакае дэградацыя да ўзроўня звычайных расійскіх абласных універаў. Па сутнасці гэта ўжо адбылося пасля 20-го. Проста расійская правінцыя, як і ўсё на Беларусі. Ну, на жаль, так і ёсць. Што думаеш наконт статыстыкі, маўляў, у беларусаў найвышэйшы IQ у Еўропе? Так, я бачу гэтае пытанне ў чаце, у тэлезе. Дарэчы, хто не падпісаны яшчэ на тэлегу, падпісвайцеся. Там бывае весела, асабліва калі залятае які-небудзь чарговы скуф-анімешнік ебларусік з анальнымі тэйкамі пра бабарыку, блядь, пра тое, як Цапкала будаваў парк высокіх тэхналогіяў і што ягоныя дасягненні нашмат вышэйшага ўзроўню, чым дасягненні Зянона Станіславовича. Выбачайце, я буду перыядычна падсмоктваць Дзянуну Пазняку на гэтым стрыме. Ну, у прынцыпе, людзі, якія мяне рэгулярна глядзяць, яны ведаюць, што я на кожным стрыме гэтым займаюся. Насамрэч, я лічу, што гэты стрым не павінен быць выключэннем. Таму падпісвайцеся і далучайцеся да чату ў тэлезе. IQ, ведаеш, IQ, яно ж увогуле не звязана ніякім чынам з адукацыяй. Немагчыма за кошт адукацыі падвысіць узровень IQ. То бок я звычайна кажу, у прынцыпе, што немагчыма параўноўваць IQ розных папуляцыяў, калі для іх не быў створаны нейкі агульны тэст, які паказваў нармальнае размеркаванне у абедзвюх гэтых групах. Але можна сказаць, што тэсты, якія стасуюцца для такіх статыстыкаў, яны накіраваныя на менавіта такога еўрапейскага карыстальніка, еўрапейскага прадстаўніка, які будзе гэтыя тэсты здаваць. Ну і адпаведна можна сказаць, што беларусы цалкам у гэтую еўрапейскую папуляцыю трапляюць. Чаму б і не? Таму мы можам там параўноўваць, скажам, IQ беларусаў з IQ палякаў, таму што генетычна гэта не тое, каб вельмі адрозныя папуляцыі. Гэта папуляцыі белых людзей з усходняй Еўропы. Асабліва зараз, калі значная частка палякаў гэта проста людзі паходжання украінскага ці беларускага. І ў такой сітуацыі трэба проста памятаць, што так, мы сапраўды можам паспрабаваць параўнаць гэтае IQ, скажам, Польшчы і Беларусі, або якіх-небудзь заходніх краінаў, але IQ гэта фактор, які закладзены генетычна. IQ, ён наследуецца лепей нават, чым чалавечы рост. То бок, калі вашыя бацькі былі нізкімі, скажам, і пры гэтым вельмі разумныя, вельмі высокім IQ валодалі, у вас большы шанец атрымаць вышэйшы IQ за сярэдні, чым быць маленькага росту разам з імі. Разумееце? IQ і, ў прынцыпе, інтэлект
гэта рэч, якая звязана з нашымі генамі, з канструкцыяй нашай нервовай сістэмы. Мы пакуль што не вельмі добра разумеем канкрэтна, як інтэлект адлюстраваны ў менавіта структурных асаблівасцях нейронаў і іхніх спалучэнняў, але мы ведаем прынамсі, што блізняткавыя даследаванні нам паказваюць велізарную генетычную кампаненту, якую я ўжо апісаў для вас. Ну і адпаведна розніцу ў IQ паміж беларусамі і іншымі еўрапейцамі трэба крыніцу гэтых розніцаў шукаць не ў нейкіх адукацыйных праграмах, а менавіта ў папуляцыях, у тым генетычным субстраце. Гэта першы момант. Можна сказаць, што беларусы гэта нацыя, якая проста не магла б выжыць, ну, скажам, карэктней. Гэта папуляцыя, якая не магла б выжыць, калі б яна не аналізавала кожны, блядь, высер чарговага уебана, які імі кіруе, каб да яго дастасавацца. Я нагадваю, што падчас Савецкага Саюзу і нават падчас Рэспублікі Беларусь незалежнай праходзіла мэтанакіраванае знішчэнне найлепшых людзей. Але найлепшыя людзі не азначае, што гэта былі найразумнейшыя людзі. Магчыма, тыя самыя сяляне, якія засталіся па сваіх хатах і маўчалі ўвесь час, яны, блядь, ведалі, што робяць. І яны проста мелі вышэйшы IQ. Гэта, дарэчы, тая прычына, па якой я лічу, людзі з вышэйшым IQ, яны не павінны аўтаматычна займаць высокія пасады дзяржаўныя. То бок мы не можам выдаваць якія-небудзь выбарчыя правы ці шляхецкі тытул, асноўваючыся толькі на IQ. Таму што гэта людзі могуць быць вельмі разумныя, але яны сядзяць на дупе праз гэта. У той момант, калі тупаваты актыў можа ў адпаведны момант здзейсніць нейкую рэакцыю і дамагчыся поспеху. Дык вось, гэта другі момант. Прычына, па якой мы маглі б назіраць такія адрозненні. Беларусы, так, то бок праз селекцыю, беларусы пастаянна падвяргаюцца такой селекцыі. Але ёсць яшчэ трэці момант. Тыя розніцы ў IQ, якія мы бачым, яны не вельмі істотныя. То бок, калі мы паглядзім, вось зараз я адчыню нават гэтую мапу, я не ведаю канкрэтна, на якую статыстыку ты спасылаешся, але вось давайте IQ in different Europe countries. Так. Вось, напрыклад, паказвае, што ў беларусаў IQ 101,6, а ў палякаў, скажем, 96 і 35. Вось наколькі гэтыя 5 пунктаў з'яўляюцца сапраўды клінічна значнымі. То бок ёсць пытанне статыстычнай розніцы. Яна можа назірацца паміж групамі, нават якія паміж сабой рэальна ніяк не адрозніваюцца інтэлектам. Гэта трэба проста глядзець на канкрэтны тэст IQ, на канкрэтную пунктацыю проста, якія там існуюць шэрагі. То бок, які ў нас дыяпазон існуе для сярэдняга IQ, які для ніжэй за сярэдняе, там нізкі, які ў нас ёсць дыяпазон для вышэй за сярэдняе і высокі. Адпаведна, розніца ў некалькі пунктаў, яна можа быць незначная. Хаця вось зноў ж такі, я думаю, што, напрыклад, тут бачна, што ў украінцаў IQ 90.07. Я сильно лічу, што гэта ўсё ж такі ўжо істотная розніца, ў 10 пунктаў гэта сур'ёзна. Але я б на вашым месцы асцярожней ставіўся да прыкладаў якось з палякамі ці з немцамі. Вось, скажем, немцы, яны тупей за нас на адзін пункт IQ, што можна спісаць проста на абсалютны рандом. Вось, наконт IQ неяк так. Я думаю, што найніжэйшы, ладно, не самы нізкі. Што гэта значыць? Іншае пытанне. Не тое, каб у акадэмтычным асяроддзі ёсць кансэнсус наконт IQ. Кансэнсуса наконт IQ? Што ты маеш на ўвазе пад кансэнсусам наконт IQ?
Таму што даследаванні усялякія у галіне біялогіі і псіхалогіі інтэлекту яны трываюць. Вядома, што гэта, ведаеце, як тэорыя эвалюцыі. Яна пастаянна папаўняецца нейкімі новымі фактамі, нейкімі новымі канцэпцыямі. Але сам IQ, як паказчык інтэлекту, вельмі добра сябе ўжо паказаў. І адмаўляюць гэтаму фактару. То бок, звычайна-то якая праблема ёсць у людзей, якім не падабаецца канцэпт IQ, а яны лічаць проста, што інтэлект, ён генетычна не абгрунтаваны, не перадаецца генетычна, што інтэлект гэта справа асяроддзя, і ў нашых сілах, каб рабіна нарадзіла апельсіна, блядь, і равіна яшчэ да таго ж. То бок, ну, літаральна такая лысенкаўшчына 21 стагоддзя. Калі людзі лічаць, што калі адпаведным чынам людзей гадаваць, то са звычайнага нейкага сялянскага хлопа вырасце акадэмік навук, нахуй, і які атрымае яшчэ Нобелеўскую прэмію. Ну, статыстычна гэта проста не так. То бок, вядома, ёсць выключэнне, ёсць там які-небудзь Ламаносаў, вядомы расійскі навукоўца 19 стагоддзя, які-небудзь Паўлаў, які выйшаў з сям'і семінарыста, ці іншыя розныя прыклады, калі людзі, вось нават у сучаснасці, напрыклад, не вельмі нейкага высокага паходжання дамагаюцца высокіх акадэмічных пазіцыяў і вынікаў. Але гэта выключэнне. Гэта выключэнне. Звычайна навукоўцы, звычайна інтэлектуалы гэта людзі, якія нарадзіліся проста ў сям'і інтэлектуалаў. Прычым, што цікава, IQ ён з большай верагоднасцю перадаецца па маці. То бок, ну, я трошки каснаязычна гэта сфармуляваў, але, так бы мовіць, калі вы хочаце разумных дзяцей, абірайце сабе інтэлектуалісцкую жонку з высокім IQ, таму што нават калі у вас IQ высокі, у вашых дзяцей будзе IQ больш падобны на IQ вашай супругі, чым на ваш уласны. Вось. Якія навіны я хацеў яшчэ абмеркаваць-то? Акрамя таго, што Лукашенко упаў. Севярынец стварыў канал, гэта я хацеў яшчэ закінуць. Вельмі таленавіта чалавек падышоў, у прынцыпе, да выхаду ў публічную прастору, узяў паўзу, выклаў толькі невялікае відэа, дзе зачытаў верш, без асабліва нейкіх моцных пасылаў, толькі наконт таго, што беларусы, вы, блядь, все яшчэ не прачнуліся, вам, блядь, трэба яшчэ некалькі дзесяткаў год усё ж такі па пустэчы пашпацыраваць. Вось нейкім такім пасылам, наколькі я памятаю, але агулам больш нічога з ягоным удзелам не было, наколькі мне вядома, зноў ж такі. Падпісвайцеся на канал ягоны, мабыць, я паспрабую яго як-небудзь выцягнуць на інтэрв'ю. Паглядзім, наколькі ён, у прынцыпе, дамоваздольны чалавек. Вось. Гэта ўсё, што тычыцца навінаў. Я вам хацеў яшчэ паказаць адну рэч цікавую. Хачу паказаць вам, што мне сябры падарылі на свята Божага нараджэння. Во, вам будзе ілюстраваць, але гэта кніжка Сергея Навумчыка. У мяне проста вебка адлюстраваная. Мне так зручней, таму што я сябе бачу як у люстры. І не трэба там, блядь, нейкую вертыкальную синхронізацыю ў галаве пракручваць. Кніжка 95 год. Гэта кніжка адна з серыі Сергея Навумчыка пра 90-е гады у нашай гісторыі беларускай.
Там, по-моему, ёсць нават пра канец 80-х год. Канкрэтна гэтая кніжка, яна досыць драматычная. Тут апісваюцца падзеі, звязаныя з перамогай Лукашэнкі на выбарах, з рэферэндумам незаконным па нацыянальнай сімволіцы і з галадоўкай дэпутатаў. Я толькі пачаў пакуль што яе чытаць. Вельмі ўдзячны сваім сябрам за такі падарунак. Нягледзячы на тое, што кніжка хутчэй за ўсё будзе сумнай вельмі, я лічу, што гэта адны з найлепшых кніжак у прынцыпе па гісторыі 90-х. Я гэта кажу, нават не ведаючы, нават не чытаючы гэтых кніжак, я чуў водгукі, але проста сам Сергей Навумчык, я чытаю ягоны тэлеграм-канал, ён вельмі талковы, нягледзячы нават на тое, што ён не з'яўляецца там нейкім паслядоўным прыхільнікам Зянона Станіславовича. Гэта, так бы мовіць, інтэлектуал нумар 2 у беларускім нацыянальным руху, у беларускім, не ведаю, апазіцыйным у тым ліку руху, калі такі ў прынцыпе можна вылучыць. Ну і карацей, просто нагадваю вам пра гэтую серыю кніг і вельмі раю набываць. О, Зуху гэта ў чат прыйшоў. Вітанкі, як шкада, што не магу, як у мінулым годзе, далучыцца да твайго стрыма. Умовы не падыходзячы ў мяне, 4-гадзінны стрым гэта было. Ты пра які зараз стрым? Ты пра тое, што ў цябе быў стрым 4-гадзінны, ці наш мінулы стрым з мінулага году? Карацей, ну, сапраўды шкада, што не можаш далучыцца, я б цябе мог закінуць, але... Як ведаеш, карацей, я буду сядзець яшчэ да 1-й гадзіны па Варшаве. Па Беларусі гэта 3-я будзе гадзіна ночы, таму можаш далучацца. Мы ў Дыскордзе будзем сядзець, наколькі я разумею. Вось, дарэчы, давайце паспрабуем кагосьці пратэлефанаваць. Так. Зараз будем разбираться. Трэба закинуть у конфу просто, что я уже готовы до пиздежу. Там правый кут писал, что может долучиться. Белорусияна так само обещал залететь. Давайте. Текст. Карацей, я кинул клич. Зараз яшчэ аднаму чалавеку напишу. Так, окей. Я калі што ў канфе, то бок што Зух, што астатнія удзельнікі канфы, вы можете узгадаць, што вы валодаеце шляхецкім тытулам у маім серваку у Дыскордзе, і што там ёсць канфа, якую я выводжу на стрым. Адпаведна, можете просто туды зайсці, заляцець. Але ў нас будуць госці, хутчэй за ўсё, якія не змогуць далучыцца да Дыскорду, з якімі я буду спалучацца асабіста. Яны там скажуць пару словаў і ўсё, і мы зноў вернемся да канфы. Так, давайте пакуль пачытаем, што тут у чаце. Про IQ я ўжо пракаментаваў. Карацей, IQ хейце слівакі, блядь.
То бок нават псіхолігі любяць IQ, а усялякія левакі підарасы адмаўляюць у гэтай статыстыцы і лічаць, што рабіна зараз нарадзіць равіна, блядь. Просто ідыёты. Так, палескія радыяцыйныя мутанты з 3000 IQ і беларусы 65 IQ ствараюць ідэальны баланс. Ну а ты як хацеў, так працуе ў прынцыпе любая манархія, а як нам вядома, і Лукашенко гэта найлепшы прадстаўнік манархічнага ладу дзяржавы. Так, з іншага боку, я не біёлаг, мабыць, памыляюся. Да, просто, разумееш, гэта як, блядь, кансенсус па тым, што не існуе такой хуйні, як IQ, і што IQ не наследуецца генетычна, гэта тое ж самае, што, блядь, не існуе кансенсуса наконт таго, што, блядь, расы гэта нешта рэальна існуючае ў жыцці. То бок, камон, блядь, гэта дыскурс для апошніх уебанаў. У украінцаў сапраўды экстрэмальна нізкі IQ, у немцаў высокі IQ, у мяне адмоўны ўзровень ICQ, ну, замосткі. Ты мог бы не апавяшчаць нас аб гэтым, мы і так усё цудоўна ведаем. Мы ўсе глядзелі хайлайт на маім канале. Маянезік, як лічыш, за паўгады-год можна лёгка вывучыць польскую да B1. Калі ты ведаеш беларускую мову, то польскую ты можаш за год вывучыць нават на B2 пры умове пастаянных заняткаў. То бок, калі ты можаш сабе памясціць у асяроддзе, дзе ты будзеш вымушаны рэгулярна выкарыстоўваць беларускую польскі дыялект, так бы мовіць, беларускай мовы, то ты можаш за год нават вывучыць на ўзроўні B2 без праблем. Ну, я як бы гэта і зрабіў. Я з'яўляюся добрым сведчаннем таго, што гэта абсалютна рэальна, абсалютна магчыма. Няма ў гэтым нічога ілюзорнага. Пігідзі, я чэшскую на B2 за год здаў, але ў мяне было 20 гадзін та тыдзень, B1 цалкам рэальна. Ну так, то бок, калі ты лянотна зусім навучаешся, то можна на B1 вывучыць польскую мову. Праблема толькі ў тым, што калі тваёй мэтай з'яўляецца паступленне ў польскі універсітэт, ты павінен альбо мець нейкі спецыфічны статус у польскай дзяржаве, то бок, скажам, уцякач альбо охрона узапаўняёнца, то бок міжнародная ахова, якія дазваляюць табе навучацца бясплатна. Пры гэтым ты павінен здаць які-небудзь тэст або прайсці суразмову ва універсітэт, каб яны пацвердзілі, што ў твой узровень мовы B2. Вось. Калі ў цябе вельмі шмат грошай маецца, калі ты заможны чалавек, ты не абдзелены сродкамі фінансавымі, ты можаш з узроўнем B2 зайсці спакойна, таму што ты проста можаш заплаціць за адукацыю. То бок, вось пра ўцекача, пра охрону узапаўняёнцу можна яшчэ здаць узровень мовы на C1. Гэта тыя умовы, якія даюць табе магчымасць бясплатна навучацца ў польскім універсітэце. Але калі ў цябе ёсць грошы на адукацыю, ты можаш здаць мову на B2 спакойна і навучацца. На B1 я чуў, што некаторыя універсітэты ў Польшчы прымаюць студэнтаў з B1, але гэта ўзровень досыць нізкі. Я б на тваім месцы паспрабаваў усё ж такі трошкі больш часу правесці менавіта над вывучэннем мовы і паступаць ужо ў нейкую больш-менш прэстыжную установу. Вітаю, дарэчы, усіх, хто долучыўся, вас ажно 14 чалавек было ў моманце. Усіх вельмі рады бачыць. Так. О, я нарэшце кніжку Тысака набыў. Віншую. Ты яе набыў, а трэба было падгаварыць сваіх сяброў, каб яны табе яе падарылі. Мне таксама падаецца, што ізі. Ну вось. О, давай ЖК. Ну ЖК павінен быць. А ён, дарэчы, ёсць уже, толькі ён.
Ён сядзіць маўчыць. Прывітанне, жоўты Я... кот. Алло? Цябе не чуваць, жоўты кут. Міраслаў, прывітанне. А зараз чуваць? Зараз чуваць. Я казаў, што я ўвесь час, да, прывітанне, ўвесь час спрабаваў наладзіць, у мяне шумна крыху, наладзіць мікрафон так, каб калі я маўчу, ён не лавіў фонавыя гукі, но я крыху занадта ўзяў. Разумею. Слухай, я ведаю, што правы кут ананімус, а Міраслаў, ты можаш вебку вывесці? Да, канешне, магчыма бы не. Вось, зараз яшчэ выведзем нас на стрым. Я не ананімус, у мяне проста аватарка прыгожая. Так, я не ананімус, я аналімус. Ну, ладно. Анімешнік. Не. Так, зараз это атрымліваецца, трэба выключыць вебку на стрыме. Я, дарэчы, чуў нядаўна ад маргінала, што я нейкім чынам яму ўдалося, так бы мовіць, каб вебка выводзілася адначасова на стрым і ў Discord, але пакуль што я не ведаю, як ён гэта канкрэтна зрабіў. І мы будзем... Міраслава, колькі табе годзікаў? Мне 20-24 ўжо. Вельмі добра захаваўся. Дзякую вялікі, я таксама так лічу, што я вельмі добра выглядаю для 24. Ось. Мне звычайна заўсёды казалі, што я выглядаю маладзейшым, чым я ёсць насамрэч. Дзесьці, можа, мне ў 18 гадоў гэта замінала, а зараз я даволі гэта, ведаеш, бадзёра да гэтага стаўлюся. Задаволены. Да. Во, я вывеў Да. вебку, нарэшце. Супер. Так, зараз засталося вывесці гэта ўсё на стрым. Во, так. Распавядайце пакуль, як ваш навагодні настрой? Ну, давай, Навагодні, нехай ну, Міраслаў кажа, бо я тут даволі часта, таму... Дзякую вялікі. Ну, слухайце, навагодні настрой яго амаль няма. З улікам, што я больш так святкую Раство, папярэдняе свята. Ось. Сабіраўся з сябрамі, ось, святкавалі як маглі. Ну, а зараз я сабраўся, Новы год я стараюся праводзіць сваёй сям'ёй, што я раблю гэты раз, зноў ж такі. І таксама раю праводзіць часцей свята са сваёй сям'ёй, калі у вас ёсць такая магчымасць. Ось. Ну, частка людзей, я разумею, міграцыю, ці яшчэ дзесьці далёка ад сям'і, таму спрабуйце праводзіць гэты час са сваімі хаця б сябрамі. Гэта таксама добрая опцыя. Не заставайцеся адні, таму што гэта, ведаеце, неяк маральна часам людзям даволі цяжка. Ось. Ну што, канешне, будуць салаты, будзе нейкі алкаголь. Я п'ю даволі мала, але п'ю. Ось, я, можа, не па заветах Зянона Пазняка жыву, але што рабіць? Ось. І ўсё. І ўжо вяртаемся там хутка да працы. Нас чакае 26-й год. Працаваць трэба, ёсць розныя праекты, якімі займацца таксама трэба. Ці дойдуць рукі, гэта ўжо іншае пытанне. Я спадзяюся, што 26-й будзе больш прадуктыўны, чым 25-й, таму што 25-й быў даволі складаным для мяне асабіста. Я спадзяюся, для вас ён быў больш лёгкім. Да. Так, тут яшчэ я атрымаў інфармацыю, што да нас можа далучыцца Ксюшенька. Калі вы ведаеце, хто гэта. Канешне, знакамітая твиттер-дзеячка. Вось. Яна яшчэ валодае каналам у Тэлеграме, які называецца «Шукаем беларусаў», па-мойму. Я лічу, назва недасканалая, трэба было называцца «Шукаем е беларусаў». І тады гэта была б трапная іронія.
Вось, і ў прынцыпе так ведаеце можна было пісаць пасты, гледзячы на гэтых ебларусікаў зверху ўніз, так бы мовіць, навучаючы іх жыццю, а так выглядае больш як менавіта што спроба спадабацца. Вось, я лічу, што Як не. КДБ так гэта не выглядае. Так, гэты канал, ён як я памятаю, было нешта падобна ў расійскай інфрапрасторы, нешта тыпу прашмандовкі рускай эміграцыі ці нешта вось накшталт. Гэта такі самы канал. Не зусім, там аналітычныя пасты хутчэй. Гэта Няма такога, што гэта назва, она як КДБ. Ну, я б хутчэй цябе запісаў у КТБшнікі. Ведаеш. Па ўсіх прыкметах падыходзіш. У цябе нават Дарашенко на аватарцы, блядь. Каму ты пиздзіш? Дарашенко мог бы быць, дарэчы, добрым КДБшнікам. На яго б падумалі бы апошнім. У сэнсе мог бы. У сэнсе мог бы, блядь. Ён і ёсць. Добрага дня, з вами лейтенант Дорошенко. Пройдемте в офис КДБ. Мы вас навучым мовы без палітыкі. Ён бы мог спець гімн КДБ па-беларуску. Дарэчы, гэта было б вельмі трапная ідэя, каб ГУПАС і КДБ мелі свае гімны, там нешта такое выключна па-беларуску. Вось Магаробы вельмі прыгарэла. Ось. Ведаеце, Здаецца, перавага Дарашэнкі, яна заключаецца ў першую чаргу ў тым, што ён ідэальны маніпулятар. Ведаеце, гэта як людзі, якія ў покер, калі гуляюць, пра іх ёсць мем покер-фейс, а тут Дарашенко-фейс. То бок ты, калі глядзіш у твар гэтага чалавека, у ягоныя вочы, ты ніколі не можаш прадказаць ягоны наступны крок. Поўны маньячэлы, блядь. Амаль нічога дрэннага, я спадзяюся, ён не рабіў яшчэ. Здаецца, вельмі такі мірны хлопец. Я проста шмат пра яго не чуў, бачыў нейкія відэа, як ён там розныя рабіў. Нічога дрэннага не рабіў. Нічога дрэннага не рабіў. Да ты яго творчасць, блядь, не бачыў. Можа, ён як Гамас, які, ведаеце, там публічна выглядае добра, калі там О, блядь, паглыбіцца. ты нам, здаецца, не ведаеш, што Гамас, блядь, рабіў. Так, у меня таксама ёсць такі Ахо, не подозрения. ведаеш. Гамаза ж злавілі потым на педафіліі. А яго сапраўды злавілі? Я не ведаю, просто, ну, гэта такая, ведаеш, common thing. Я думаў, што гэта праўда, і мне похуй. Не, я чуў толькі гісторыі, што ў яго на камп'ютары был, калі ён там дэманстрацыю экрану ўключаў, ці што, у яго была папка типа дзеці, і там яна была нейкім неправільным месцы. Яго потым запытвалі, што за хуйня, што ў цябе за файлы ў папке дзеці, і ён казаў, да гэта са святаў там, типа, блядь, гэта фотаздымкі там са святаў просто, я збіраў. Так, гэта фотаздымкі са святаў, якія я рабіў у сваім гаражы, або там, не ведаю, у сваім падвале са сваімі дзецьмі. Акрамя вось гэтых анкапаўскіх святаў, у яго ж былі вельмі яскрыстыя ідэі па стварэнні гульні з такім каправільскім кірункам, скажем так. І гэта не метафора. Каправільскі кірунак гэта не метафора. Не, ну слухайце, я не ведаў, што смуту стварыў Іван Гамас. Гэта сапраўды нейкія інсайды досыць істотныя. Блядь, я кажу, што гэта не метафора. Ну, у нас пра педафілію, здаецца, у беларускай прасторы таксама былі вельмі цікавыя гісторыі. Яны проста не такія знакамітыя. Ну, пра торпеды мы наслуханыя, так бы мовіць. Ну, гэта новае. Гэта новае. Было больш старое. Торпеда, там не было педафіліі, там былі падлеткі. Так. На жаль. У нас ёсць больш цікавая гісторыя са старых часоў, звязаная з Чудзенцовым, як у яго на камп'ютары знайшлі папку з назвай «Сексі Рома», і мы дагэтуль не ведаем, што гэтай папкі было. Вось. Кажуць, што нічога такога, але гісторыя можа прымаць некалькі... Чакай, так а педафілія тут пры чым? Таму што «Сексі Рома» тады быў непаўналетнім, калі я добра памятаю гэтыя часы. Гэта быў той самы Роман Кунігас.
Блять, что? Не, я думал, секси Рома гэта нейкі роман, ну, нейкі чалавек роман. Прыгаючы. І он яму секси, ці гэта нейкі псевданім творчы. Не, гэта не псеўданім. Роман гэта імя, сексі гэта, ну, відаць стан, вось. А роман гэта даволі знакаміты. Так бы мовіць, Александр Лукашенко яго прызнаў агентам КДБ, што пазней пацвердзіў у самым церці. Ну, то бок і можна Так толькі думаць. я не разумею, так педафілі ў чым? Гэта нейкі малады хлопчык гэтат. Ну добра, калі казаць менш запавай мовай на камп'ютары ў чудзянцова, хутчэй за ўсё была папка сексірома, у якой былі розныя файлы, звязаныя з раманам Пратасевічам у даволі такім, як бы так казаць, ну, эратычным фармаце, вось. Але гэта дакладна ўжо, ну, мы не можам сказаць, то бок у нас ёсць факт, што гэтая папка існавала, вось, а тое, што там было ўнутры, мы не ведаем. Так, я хочу перадаць гледашам, каб яны не хваляваліся. На экране мы зніклі, таму што мне трэба зараз аднаго чалавека закінуць у канфу. А дарэчы, мяне зараз чуваце? Так, вельмі добра. Так. І ўвесь гэты час мяне было чуваце? На жаль, так. Не, просто мне здаецца, што калі я сварачваюсь зараз з Дыскорда, не сваім не самой аплікацыі, то мяне не чуваць. Ну добра, значыць, все ж таки. Ладно. Так, трэба яе яшчэ закінуць у шляхту. Так, секунду. Дэп. Распавядзіце пакуль пра свае творчыя пляны на Новы год. Або ведаеце, давайте мы паспрабуем падвесці вынікі нейкія адыходзячага году. Вось як вы лічыце, якія былі галоўныя падзеі, якія гэты год, уласна кажучы, акрэслілі, якія яго скшталтавалі. Здаецца, адным з самых галоўных падзеяў 25-го года гэта было вызваленне адных з топавых палітзняволеных, як это мы можам сказаць, топавых у сэнсе медыйным, вельмі папулярных, такія як Бабарыка, Калеснікава, Ігар Лосік, здаецца, ж Ціхановскі таксама ў гэтым годзе выйшаў, так, на волю, на свабоду, калі я не памыляюся. І мне здаецца, што гэта такі быў даволі цікавы тренд, які працягваецца, які я магу назваць сам як гандаль палітзняволенымі. Для мяне гэта выразны гандаль, які будзе працягвацца далей узамен на санкцыі. Пра мінусы і плюсы мы ўжо казалі шмат. Я думаю, што не трэба гэтым неяк працягваць гэтую тэму, можна празмаўляць пра гэта пазней. Але мне здаецца, для мяне гэта было адным з самых галоўных у гэтым годзе. Вось, на палітычным накірунку. Правы кут. Самым галоўным дасягненнем гэта перамога Трампа, і калі б не Трамп, то ніякага бы гандлю і вызвалення нічога бы не было. Трамп нормально весь свет... О, прывітанне. Трамп нормально весь свет забаламуціў. Я магу вас усіх пазнаёміць, так бы мовіць, адно за адным, толькі я спачатку выведу нас на стрым. Так, вось, мы на стрыме, цудоўна. Значыцца, для тых, хто не ведае, гэта Ксюшанька, вядомая твітер-дзяячка, каралева крынж-тролінгу, вось, вельмі сур'ёзны аналітык беларускі таксама. Падпісвайцеся на канал у Тэлеграме, называецца «Шукаем беларусаў». Так, а калі я на Твиттер, дзеяшка, навошта на Телеграм подписываться? Ну, яна яшчэ цяпер і Телеграм дзеяшка, разумееш? Ось. Теперь разумею. Детка. Ну, надо, чтобы нормальная аналитика появлялась от непедофилов. Вот. Ой, пачалося. Ось, і я карацей прадстаўлю удзельнікаў таксама канфы. У нас ёсць Міраслаў. Гэта былы рэдактар, ці можна так сказаць, Беларусі галаўнога мозгу, правільна я кажу? Так, у вельмі даўнія часы было такі момант у маім жыцці.
Так, Ну, все бывают специалист, черные времена, ладно. специалист по кибербяспецы наш. Ось. Ну и правый кут, он просто дурачок, либертарианец, автор каналу правый угол. Ось. Подкасты там ёсць цікавыя. У тым ліку вось было з беларусіянай нядаўна. І са мной таксама быў подкаст. Первый раз чула. Ну, але добро. Кстати, кто сказал про кибербеспеку? Я, если что, заканчивала компьютерную безопасность тоже. Чуть-чуть в этом. Ну, я компьютерной бяспекай займаюся не аж так шмат, непрафесійна. Я таксама я маю не занималась адукацыю. никогда только образованиями. Ну, я таксама маю адукацыю. Я атрымліваў па інфармацыйнай кібербяспецы адукацыю у Варшаве. Гэта акадэмія вайсковага мастацтва. Ось, таму там, як бы гэта кажуць, па стандартах НАТО нешта там могу вам Windows пераўстанавіць, калі там трэба. А нам рассказывали про то, как в СССР стены строили с учетом безопасности, чтобы нельзя было снять эту информацию со стен, с окон, и вот это вот все. Мы и таким занимались. Слухай, гэта мне нагадвае дзейнасць руху беларускіх нацыяналістаў. Яны таксама лепяць муралы, і гэта потым хуй, блядь, здзярэш. По выніку. Просто пиздец, можна ахуець. Ой, Ксенія, распавядзі, калі ласка, як бы ты падкрэсліла гэты год, якія галоўныя падзеі яго сфармавалі, так бы мовіць, вось чым ён табе запомніўся? Ну, я еще не выпилилась, это положительные, наверное, итоги. У меня этот год один из худших, как бы, в жизни, но если не о личном, то что лепшее случилось? Блять, Козеров умер. Я не знаю, что лепшее. Блять, что вообще было хорошего? А, до речі, стало відомо, от чого він помер? Ну, я не хочу разводить конспирологии, но ничего хорошего сказать не могу насчет своих, как сказать, ощущений. Ну, вот. Згодна з Зяноном Станіславовичем. А що Зянон казав? Сюрпризом буде. Зянон Станіславович казаў, што яго верагодна атруцілі, што гэта магчыма ёсць рука КДБ. Вось, а тое, што тычыцца афіцыйнай версіі, яна можа быць праз месяц ці нават некалькі, таму што скрыццё і медытычная экспертыза яна займае час. Тым больш, што гэта, ведаеш, яшчэ такая ідзе чарга. І ну гэта бюракратыя плюс медыцына, гэта яшчэ прыйдзецца нам пачакаць. Ясна. Вы чакаем вынікаў гэтат экспертизы, добро. Аутопсия делается быстро сама по себе в плане вскрытия. Вскрытие делается за пару часов, до суток, но проблема в гистологии и в посевах всех, то есть на то, чтобы взять на яды там и прочее, это все время. Вот. Но так как его по обычной линии ведут, то есть обычное непредумышленное убийство, я сомневаюсь, что кто-то будет его проверять на новичок и прочее, поэтому, правда, мы не знаю. Я конспиролог, простите. Ну, до речі, новичок, он же не на сердце дзейнічае, наколькі я ведаю. А ты думаешь, ни других ядов не придумали за столько лет? Ну, ты просто сказала конкретно про новичок, тому я выручила. Я не знаю, как остальные называются, я не работаю в ФСБ, в КГБ. Гэта твоё упушчэнне, насамрэч, мы тут усе працуем. Ну, да. только... У КДБ ён называецца старычок. У ФСБ новичок. Дядок, я б сказал. Это другое место работает. Нет. Ну, что хорошего было? Я бы сказала, что выпустили политзаключенных, но выпустили северинца, это хорошо. Но выпустили Бабарика, это нехорошо. Я не знаю. Так. Что, блядь? Что хорошо? Не, все, конечно, разумею наконт Бабарика, а что, блядь, доброго, что он сидел у турме? Ну, нічога добрага, но нічога добрага из выпуска яго нема. Ну и начнется какие-нибудь такие процессы. Охуительно. Добро. Я не любитель русских людей, вот этой всей притворяющейся национальными, это не мое. Добро, что ты не прикидываешься национальным. Бабарыка, блядь, не притворяется национальным. И то, как я, блядь, сочил за его деятельностью, ну добро, блядь, правильно. Нехай садить, блядь. За кем? За Бабарыка.
Ну, я не считаю, что кто-то должен хотя бы сидеть в тюрьме. Но проблема в том, что сидит множество людей непубличных, которых могут не выпустить. Плюс я не считаю, что списки весны соответствуют действительности. И я считаю, что последними должны выйти Добре, те... почекай, що ж визначає вираз «я дарма, що його випустили»? Ну, потому что он І должен так быть само последним. вираз «я не хочу», я не лічу, що треба, каб хтось сидів. Як гэты два выраза могут існаваць адначасова? Обыкновенно очень легко. Должны были выйти сначала обычные люди, которые пострадали из-за этих людей, а потом только они. Ну, то бок хтосьці павінен пасядзець. Нет, Потым да яго дайшла чарга. нет. Сначала должны были выйти просто обычные люди. Ну, для мяне, Ну. напрыклад, гэта цалкам легітымны пункт позірку. То Ну, бок, я тот человек, который бы обменял с удовольствием Матолька на все 1000 политзаключенных или сколько там будет после его Гаюна. Ну, простите. А Это пазней очень- бы Матолька бы выпусцілі, ці ён бы павінен бы адсядзець увесь срок. Я думаю, Ну, Матолька, Беларусь блядь, пайшоў павінен. бы разам з Пратасевічам весці гэтую перадачу, не ведаю, без піські, ці як яна там называецца, без прыкрас, нешта такога кшталту. Яму было б акурат прызначана. А якое у вас меркаванне по поводу Бабарыкі? Цудоўнае меркаванне. Ёсць на этот хайлайт у беларусіяны ягонага неверагоднага інтэрв'ю. Ну его невероятное интервью я с 2020 года помню. Я как бы поэтому очень... Ну, у меня были двойственные чувства в 2020 году. Как бы вроде это ужасные люди, а вроде я не могу остаться в стороне и как бы... А при этом они говорят за интеграцию с Россией, блядь. Ну, мы... Я ну, давно за тое, каб Расія інтэгравалася ў Беларусь, прыняла беларускую мову, вось нашы сімвалы. Хтосьці павінен абслугоўваць беларусаў. Ну, а калі без жартаў казаць, канешне, я вельмі радуюся, што людзі выйшлі на волю, нават такія як Бабарыка. Мне таксама вельмі не блізкія яго погляды. Вось ён ніколі не быў маім кандыдатам, я ніколі за яго не галасаваў. Вось, Я секрет скажу, никто за него не голосовал. Так, выбачаюся. Дакладна, ўжо памяць прайшла. Ніколі не галасаваў душы у такім разе. Вось. Але мне здаецца, што зараз, калі ён выйшаў, ён не стане нейкім новым палітыкам, ён не будзе нейкую новую лінію казаць, якая б нешта змяніла ў палітычным жыцці беларускім. Ужо ёсць нейкі такі рух, прыкладна які можна назваць такімі імёнамі, як Іван Краўцоў, Кавалеўскі, Хоміч, і, здаецца, яны будуць у гэтай плыні гуляць, і, канешне, Бабарыка можа іх трошкі ўзмацніць, але гэта не нешта новае, і мне здаецца, гэтыя пазіцыі зараз не вельмі папулярныя не толькі у Беларусі, але таксама і ў Еўропе іх вельмі моцна слухаць не будуць, але паглядзім. Вось, сам, мне здаецца, Бабарыка як такой фігурай вялікай, якога будуць слухаць як Пазняк, як Ціхановская зараз гуляць не будзе, то бок яго месца зараз у камандзе, і мне здаецца, калі ён захоча, ён можа не захацець. Ён захоча. Я, блядь, пачуў нахуй, я адразу ведаў, што ты не ўтрымаешся не сказаць пра параж. А что он сказал? Я не почула, что сказал. Я сказаў, што Віктор Бабарыка гэта сонцападобны лідар, які вядзе нас ад перамогі да перамогі. Вось. Сапраўдны беларускі нацыяналіст. Беларускі. Так, нацыяналіст, але ёсць нюанс, так бы мовіць. Бля, ну слухай, мінусаў не будзе. Так. Ну, по поводу Бабарика я уверена, что он пойдет в политику, а вот что там будет дальше, это будет интересно. Потому что все-таки в Германии центр будет объединен, во-первых, точнее, иметь точно контакты с нашим союзным государством, так сказать, Навальный. Вот, я думаю, что такой план. И, ну, посмотрим, как на это отреагируют люди и прочее. Вот. Но судя по тому, как все любят в Беларуси Колесникову, внутри Беларуси имею в виду,
У них может что-то получиться, они могут перетянуть на себя внимание, вот. А Света доживать может последние дни. И как бы я не любила Тихановскую, но, знаете, не дай бог, так сказать. А что не так? Тихановская с, пережила Колесниковой? Тихановского. Тихановский был, ну, типа, сломанный человек. Что от него было ждать? Я не знаю, кто от него ждал могутный удар. Так, по Мелкозерову. Вон, Насамрэч... мяне чуваць? Так, тебе чуваць. Так, а что не так с Колесниковой? Блядь! З чаго б пачаць? А чому земля круглая? А насамрэч, по-моему, я чытаў некаторыя пасты і на тваім канале, Ксюшенька, пра Калеснікову, і ў прынцыпе я пагаджаюся, гэта самая тупая баба, якую я ў прынцыпе бачыў у беларускай палітыцы. Прычым, магчыма, яна сама не настолькі тупая, але яна робіць уражанне тупой спецыяльна, каб падабацца такім же самым тупым ружовым маргінезам у горшым сэнсе гэтага слова. Бля, я 3 дня пишу пост про маргинез, но не могу написать, потому что я прихожу к выводу того, что у нас все маргинез. Начиная с Лукашенко, в принципе. Бля, это очень сложный пост. Так Позняк казал, это не национальные люди, это Ну маргиналы. так, поэтому их приходится еще делить, понимаешь, на сорта. Я как бы привыкла, конечно, в сортах разбираться, потому что там идешь по полю, там коровье, лошадиное, как бы я отличаю. Но, блин, долго А там писать. закарэлы. Трэба так, трэба ведаць. Я бы Еще не надо хотел отличать погодиться. мои маленькие. На кон стартовал лайна, так что не так с Колесниковой? Ну, типа, уявление тупое у чым? Просто я нічога, акрамя ейнага гэтага інтэрв'ю, вось калі є. Подожди, сейчас. У меня есть заметка, так сказать. Называется мой твиттер. Отчиняй. Зараз Ксюшенька пачне чытаць свой твиттер, блядь. На гэтым моманце мы атрымліваем бан на Ютубе. Очень странно, но мне это понравилось. Более того, были люди, которые отказались шить форму для белорусских спецслужб. Я не могу. О, Господи. А я была рада это делать, потому что когда шьешь, работаешь руками, остается ДНК. Я разделила с ними ДНК. Блядь, кожны раз як у першы насамрэч. ДНК любви и свободы, блядь, я плачу. Так а на что она отказывает? У нее спросили, а хочет ли... Господи, что мне спросили? Многие из политзаключенных женщин отказывались шить форму. Как вы относились к этому вопросу? Она оставляла ДНК. Мне здаецца вельмі хрысціянская мараль, калі тебе б'юць па адной шчаке, падстаў другую. Я бы не сказаў, што Калеснікова вельмі тупая, я б хацеў трошки абараніць. Вось, не той, каб мне таксама яна блізкая, я просто выступаю здесь, каб вы зусім не ляцелі нейкія зусім крыўдныя словы. Яна ў 20... Я ничего крыўдного не сказала, я пока ни слова не сказала. Это я сказал, я беру все на себе, я называю Колесникову крыўдными словами, потому что она тупая пизда, блядь. Ну, протягивай, Мирослав, давай. Не, Я так казаць не трэба. Я ни слова не сказала Колесникову вообще, смею заметить. Ну вось, яна займалася з 20-го года тым, што людзей інспіравала і проста ім падвышала матывацыю. Усе гэтыя выразы пра далбіць, гэта было, канешне, інфантыльна, але нічога іншага там у суме не было. А ў суме нічога іншага ад яе ў той момант і не прасілі, і людзі, здаецца, і не чакалі. Яна была павінна выйсці і падтрымаць людзей, і яна да нейкага моманту ўсё гэта ішло добра. Мне здаецца, вось ўсё пайшло не вельмі добра ў той момант, калі, памятаеце, сілавікі абаранялі палац прэзідэнта, такой вось перагаражалі вось эту вуліцу цэнтральную мінску, не цэнтральную, а там вось я не вельмі добра ў мінскай геаграфіі разбіраюся. І дык вось яна падыходзіла да гэтых шчытоў, паказвала усе гэтыя сердечкі, мы вас любім. І ўжо тады мы ведалі пра тое, як людзей збівалі, ўжо былі першыя забітыя людзі, і мне здаецца, вось гэта ўжо было трошки лішнім, але, здаецца, гэта частка ёсць такой хрысціянскай маралі, вось, ну, мы будзем усё цярпець, але пакажам сваю годнасць. Можа быць, гэта трошки не маё, але, ну, гэта не тое, каб тупое. І вось гэтыя тэйкі пра
я дзялілася з імі ДНК любві, ну, вельмі па-хрысціянску, ну. Так, я вось прям Это не як зараз по-христиански. Я памятаю. напомню, что существует Северинити Дашкевич, которые не шили никому форму. Конечно, мужчины этим не занимаются. Я сомневаюсь, что они бы шили форму и говорили про разделение ДНК любви. А это очень христианские люди, очень религиозные, верующие, истинно верующие. И, ну, веровать это не значит подставлять другую щеку. Я, конечно, агностик, я в религии вообще, типа, где я, где религия, но, на мой взгляд, это не так. А я не Свой дом кажу, нужно што... защищать. Свой дом нужно защищать, и свою годность нужно защищать. Я пагаджаюся, я... Выбачаюся, нешта мне тут зляцела. Я пагаджаюся, я просто не кажу, што яна гэта рабіла спецыяльна. Здаецца, яе Ну, вера не той, каб яна понятно. вельмі Я абрунтаваная. сказала, что не специально, потому что... Можешь повторить. Не, ну карацей, я вось нешта не памятаю у Бібліі ніякіх пасажаў наконт ДНК любові. Гэта вынаходніцтва беларускай апазіцыі нейкае сапраўды. Ну, то есть, Новый смотри, заповед. ты не должен любить человека, который тебя избивает и хочет убить. А она говорила: мальчики, мы вас спасем. ОМОНу. Ну, насамрэч, у гэтым сапраўды прагледжваецца пэўная хрысціянская мараль. Просто хрысціянства можна па-рознаму інтэрпрэтаваць. Не ў Бібліі хапае пасажаў на Ну, точно так же и с исламом. Кто-то интерпретирует это так, что нужно убивать всех на рождественском маркете во Франции. А кто-то интерпретирует... Мы на Твичите, на Ютубе. Мы на Ютубе, На Ютубе мы на можно Ютубе. казать про ислам? Ну, Ну, так, як асцярожна мы на Твичы. можна асцярожна. ну, у Каране напрамую даны, скажем так, у Каране ёсць прамыя інструкцыі, што рабіць. У адрозненне ад хрысціянства наконт раства. Ну, не літаральна раства, а наконт не Подожди, мусульман. в Коране где-то написано, что нужно въезжать на тачке в рождественский маркет? Не, Не я не хочу, каб Маргинезу канал забанили. И ничего не написано. Тогда сменим тему. Мы Колесникова еще не обсудили, я даже слова про нее не сказала. Я зачитала всего лишь цитату, господи. Дык вось, я бы паслухаў нейкае бы інтэрв'ю з Калеснікава, нейкае больш глыбокае, Так вот, 10 дзе вы минут просто было. паразмаўлялі. Ну, 10 минут гэта пра турму, мне здаецца. Так, Я б хацеў больш Мирослав пачуць як Залагаевич. чалавека. Но вы слышали интервью Бабарика, например? Блин, мне кажется, этим людям просто не стоит открывать Не. рот. А что Чем там меньше они было? открывают рот, тем они более значимыми становятся. Кстати, там, по-моему, в 21:00 собирается Сергей Тихановский делать свое, это, как эта хуйня называется, приветствие или что там, поздравление с Новым годом. Ну вот. Кринжательно так, что нам навалит. Вкуснота. Сёння Дорошенко на ОНТ паказваюць. Вось гэта вкуснота, я б сказаў. А хто яго это? Гэта ведаеш, калі ты незнаёмая з творчасцю Дорошэнкі, ты не жыла, можна сказаць, таму што гэта вядомы беларускі палескі рэпер. Гэта наша годнасць, гэта апошняя выспа беларускасці, якая засталася ў краіне, якая не дае памерці нашай культуры. Бля, не ведаю, хто гэта. Вось Я можаш так паглядзець просто на Дорошенко. аватарку правага кута, гэта вось ён. А, этого чувака видела, да. Ржачный. Да. Ну, вось бачыце, першая рэакцыя жанчыны на сапраўднага беларускага хлопца. Вось так заўсёды. А ты не сапраўдны, что ли? Не, ну я ў параўнанні з Дорошэнкай просто пыл, разумееш. Скажи, я не хлопец. Маргинез, скажи, я не хлопец. Гэта ты кажы, блядь. Кукош лібертарыян. Добра, Маргинез не хлопец. Маргинез не хлопец. Сука, блядь. А хто он? А хто ён? Я не бинарная газоподобная істота. Бля, я не буду. Гляди, каб этот тебе не сустрэў Хованскі. О, Кто это? хутчэй Панасенкова трэба баяцца сёння. Да, насамрэч так.
Неважна, гэта таксама вядомыя прадстаўнікі інтэлектуальнага поля, але ўжо расейскага. Белорусские националисты, маловедомые. Да ладно. Я знаю Зенона. Мне достаточно. Так. Здаецца, мы абыходзім вельмі важную падзею, якая адбудзецца ўжо ў наступным ходзе. Вось. Якая дакладна павінна быць абмеркавана ўжо загадзя ўжо пачынаць. А гэта менавіта выбары ў каардынацыйную раду. Сука! Зачем? Ну, воняет. Ксюшенька, ці вы пойдзеце ў каардынацыйную раду, каб нешта змяняць у беларускай палітыцы? Ну, я написала этому, блядь, как его зовут, Ярославу, короче, который, Маргинес, у тебя был вроде, что я готова им закрыть квоты, чтобы поржать просто над ними. Вот. Мне сейчас нечего терять, потому что в Беларуси у меня нет хуя. Поэтому на меня давить абсолютно нечем в Беларуси. Поэтому я могу пойти хоть в координационную, хоть, блин, к Бабарика, к кому угодно, мне посрать. Простите, тут можно ругаться? Не, нельга. Я просто не умею. Своє Не привик. часово ти запитала. Что? Кажу, своєчасово ти запитала, чи можна лаяти, чи ні. Так можно или нет? Ні. Трэба. У нас можна так лаяцца, калі б Зянон Станіславович зайшоў на трансляцыю, ён бы просто адразу просто пабег. Он бы сразу выключил от моей русской мовы москальской. Канал называется Маргинес, усё ж таки я лічу, што пазняку тут не месца. У нас толькі Усаў быў. У вас Усов был? Ого. Так. Это быў вялікі стрым. Хуя себе. Я Стрим, maybe, baby. Усова люблю. Дарэчы, просто вы так смяецеся з каардынацыйнай рада. Я вам нагадаю рэтраспектыўна, што нам казалі, што каардынацыйная рада, па-першае, заменіць Святлану Ціханоўскую. Гэта было падчас першых выбараў, то бок ужо другое скліканне. А пазней нам казалі, што гэта наш пратапарламент. То бок гэта стало нават яшчэ больш круто. Чакаем, Мирослав, што нам выйдзе ў говорили, гэтым что годзе. мы победили, блядь. Нам много что говорили. Ты всему веришь, что написано на заборе? Ну, слухай, я як чалавек, ведаеш, як бы гэта сказаць, з такім досведам, канешне, я веру. С досведом ружовости, разве что. У меня были окуляры ружовые, я их дагэтуль трошки надеваю. Не, ну если серьезно ты хочешь поговорить про координационную раду, я могу с первого скликания, что там было. Не, ну я, конечно, больш жартую, просто нагадываю, что у нас такія падзеі чакаюць, і просто, як бы гэта не было смешна, у нас нічога іншага ў календары наступным годзе палітычным і няма. Не, Бабарик откроет свой центр в Берлине. Не, шаурму крутіць. Ну, ведаеш, якая праблема заўсёды з гэтымі цэнтрамі? Гэта ніколі медыйна ніяк ні на што не ўплывае. Тут бок нейкія НГОшкі адкрываюцца з вельмі цікавымі назвамі, трансатлантычнае супрацоўніцтва і гэтак далей, але яны робяць, ну, нічога. А калі нешта робіць, гэта ніколі нам невядома, і не тое, каб невядома простым людзям, нават медыйшчыкі, людзі, якія працуюць у СМІ, яны нічога не ведаюць, журналісты, што там адбываецца, а здаецца, нічога не адбываецца. Не в этом дело. Медийщики тебе формируют повестку, которую ты должен жрать и не подавиться, чтобы тебе вкусненько было. Они тебе расскажут, куда съездила Света, с кем количеством людей она пожала руку, сколько фоточек сделала. Вот это они тебе расскажут, потому что в их мире это важно, потому что даже в интервью последнем на Еврорадио Тихановская заявила, что там было, цитату не приведу, но что-то в духе: чем мы занимаемся, в том числе мы выбиваем финансирование для белорусской оппозиции и для наших СМИ. То есть, исходя из этого, мы можем сделать вывод, что если белорусские СМИ будут критиковать Тихановскую, то финансирования им не будет. Ну, простой вывод, по-моему. И поэтому они формируют повестку, ту, которая им удобна. А Ковалевский, когда он ушел из офиса, стал неудобный. Как и Костюгова, как и бабриканцы, которые никогда не топили за них, они неудобные, поэтому их... Ну, как раз таки, я пост про это пишу, но, это так сложно просто все сформулировать. Короче, бабриканцы, они такие, они освещают 30% того, что происходит вот в их кружке, например, но 150% от того, что делает Света. И
0,3% от всех остальных типа поздняка. То есть все, что в негативное происходит вот с другими людьми, они будут освещать, кто не в их тусовке. Ну, то есть, поэтому ты видишь ту повестку, которую тебе продают. Ну, слухай, шмат крытычнага ж было про офіс 20-го года, таксама і на Белсаті, Еврорадио. Где, кто серьезно критиковал? Усов раз в неделю приходящий. Это критика? Он очень Не, неправильно слухай, говорит. справа чорной книги Беларуси, гэта... Которую не освещали полгода, когда мы знали о сливе, и никто про это не говорил. Знаешь, сколько сливов было, о которых никто не говорил? Никто не говорил о том, что слили переписки Ковалевского с кем-то там в офисе. Никто не говорил почти о Кабанове, то, что там тоже был какой-то слив. Никто не говорит о том, сколько у Котова тоже было каких-то данных, которые исчез на минуточку. Ну, как бы у нас оппозиционер исчез. Но у нас этот год был самый ужасный, на самом деле, для нашей оппозиции. Вот. То есть, было миллиард скандалов, и я не могу ни одного позитивного события назвать, кроме выпуска политзаключенных. Но это не связано с оппозицией, это связано исключительно с Трампом и, к сожалению, та фамилия, которую не предпочитаю не называть, хуесосом. Вот. Ой, простите, нельзя ругаться, бля. Мы все ведаем, что лаянку белорусам навязали москали. Простите, я из Новополоцка. Ты, дарэчы, гэта шмат тлумачыць. Вельмі люблю гэты горад. У вас ёсць знакамітая вуліца Маладзёжная, здаецца, больш нічога там няма. Одиная. Ну, там есть Так. лес, там есть ужасная колония. Я очень сочувствую политзаключенным, которые там сидели, потому что она находится аккурат между двух заводов. Она находится в промзоне. И то есть это даже не то, чем город дышит, и даже не то, чем дышат обычные рабочие, потому что рабочие в выходные не работают, ну, то есть там есть посменные, конечно, люди, кто работают посменно, но в выходные все равно намного меньше находится на промзоне людей, а политзаключенные, вообще все заключенные, в принципе, они дышат этим говном, которое в основном в субботу выбрасывается. То есть основные какие-то отходы тяжелые они делают в субботу. Вот. Так что я сочувствую здоровью тех людей, которые там действительно сидели. Прекрасный город. И люди оттуда чудесные. О, у нас еще кто-то. Так, что там у нас? О, Пришел Ярослав. такс. Давайте-ка мы... яно и выводится, дарэчы. Нормально, больше-меньше. У кого эхо? Кто наушники не может подключить? Я не могу. Бля, они разряжены где-то лежат, сорян. Я могу тише сделать просто чуть-чуть, я буду вас слышать. Скорее всего, у меня. Окей. Так, Ярослав. Нейкія сапраўды непрадказальныя, вітаю всех. Непрадказальныя рэчы здараюцца пад каляды. Такі калядны цуд у нас, можна сказаць, што з'явілася у канфе мар'янеза ўпершыню дзяўчына. Жанчына, Я не так. могу поверить своим очам. Это Нихуя нешта- себе, я нешта- первая? Я у вас первая. Квоты прыйшлі, а цяпер прыходзіцца запаўняць, так бы мовіць. І наш інцэйскі свет ніколі больш не будзе, як раней. Бля. І здаецца, гэта першы раз, калі ў Маркінеса на стриме столькі людзей. Не ведаю, ці гэта звязана. Это мои хейтеры, на может, конфе. пришли. Кстати, Маргинес, ты же можешь запостить, что ты позвал Ксюшеньку, и сюда прибегут все люди, которые меня ненавидят, у которых я в бане. Бля, Здесь а дзе гэта лепей напісаць? Як ты думаешь, у Куды Твиттера? посціць, блядь, каб яны аб гэтым даведаліся? Что-что? Куды посціць, каб гэтыя хейтары даведаліся Ну, аб мне гэтым? шануть нужно моих хейтеров, наверное, я не знаю. Ну, мне впадло писать в Э. Твиттере, о чем. Не, ну я зараз напишу, чаму б і не. Такс. Зварот каго вы будете глядзець на гэты Новы год? Пуціна? Дональда Трампа. Я надеюсь все-таки еще успеть. Снять А таблеточки. амерыканцы робяць звароты? Ну так, минулый раз Вот. зрабіў Дональд. Я думаю, гэтым разам будзе так. Я вось зараз його слухаў. А, слухай, сапраўды, у іх же было падчас гэтат салка, потым яны гэта прыпынілі, і Трамп, штосьці такое я чуў. Ну Ну, да, подожди, европейцы тоже делают звороты. Ну, я уже... каму яны трэба? Просто они днем выложили уже Макрон и Мерц. То есть они выкладывают днем, чтобы ты мог посмотреть,
и в Новый год спокойно пить шампанское и все, с семьей. Так, їдете на уседу, відомо, будемо так само. Ксюшенька, Ксюшенька, я карацей запосціў у твиттары, калі можаш, і калі Блядь. хочаш, можаш рэпаснуць. Ладно. Зараз набягуць. Нарэшце. Онлайн. Да не, вряд ли, блин, как бы люди празднуют. Ты чё? Да не ведаю, людзі святкуюць, але пры гэтым вось у канфе 5 чалавек, і на стрыме 14. Гэта для маіх стрымоў. А, не только я одинокая и моя собачка. Кстати, собачка скоро гулять хочет. На меня криво смотрит уже. Треба було постити з аватаркою єйної з Твіттеру, каб всі б понабегли. Фанати. Да, зараз і так набягуць. Не факт. У тебя подписчиков мало, а я-то забанена у хейтеров, понимаешь? И у меня не забанено. Ну так, как бы, ну так. Мне Але, сейчас магчыма, такое яны чистейшее шукаюць па пространство. кодавых словах. У меня чистейшее пространство, я даже думаю разбанить людей, потому что, ну, блин, я читаю какую-то, ну, одни пони, радуги, бабочки, все такое. У меня прям, ну, нормальная лента, без какого-то ружового лайна. А я люблю пони ружовые. бабочки это не про невероятных и ружовых. Ну, Так. у нас разное понимание лайна. У меня, наприклад, самая любимая тішотка – это ружовое поло. І мені здається, воно вельми підкреслює мою фігуру. Так що ружове для справжніх мужчин. Ярослава, Ну, ты можешь кстати, да, вебку уверенность подключить? мужчина розовая. Ну, это факт. Ой, вебку зараз я... Ну, я могу так ненадолго, мне незручно. Я просто с батьками тут означаю, я решил просто залететь огменщик до вас. Ненадолго. Не то. Шаг. Не то. Так, что ты нам Не покажешь? то. Ружовая подключил. башня, но не то. Это брата покой. Покажу. А як тут переключить-то, ё-моё, назад? А ось. О, бачите. Блядь. Что это Ладно. такой человек? Я не Ось он, блядь, ебларусик. Ну так аж зараз я вам тут бібліотеки покажу чогось. Одні. Так, Так що ви тут что щось всі читает правильно не белорусский голосували, да? националист? Давай. Секунду, зараз. Копнул одразу шляхетно зайти. Я не готовился. Ну ось, ну такое. Раз книжка про Наталью Радину. Так, что это? Блядь. История на алтарь Это будет, перамоги. конечно, коллап, если вдруг мы увидим. То есть это артефакт былых часов. Памятаю, у меня были такие выпуски дома еще в Беларуси. У меня дома, ну не дома у батьков, в сенсі, а там, где я живу, шмат архе, ось гэтых эти архи, як там воно правильно натиск ставится. Все Кого? выпуски. Ну, такі быў часопіс, напэўна, можа і ёсць нават. Яны пісалі вельмі базіраваныя всякія артыкулы пра беларускіх нацыянал-сацыялістаў, напрыклад. Ну, асуджаю, конечно, нацыянал-сацыялізм, але все одно Осуждаю. даволі, скажем так, даволі А, такі сори, я родилась в грунтоўны. 20-м, я не знаю такого. Ну, все яшчэ можна азнаёміцца, можна набыць. Вось я, напрыклад, взял у Віленскім доме культуры, там прадавалі, і я все, што было, вось по одному экземпляру взял. Там, по-моему, все выпуски яны якраз такі былі. Там про Наваградскі швадрон, Барыса Рагулі, ну, карацей, такое чытваю, я вам скажу, грунтоўнае. Тому я вельмі рады, што урваў. Я шчыра, я іх купіў, і я нахуй не адкрываў ніводнага разу пасля гэтага. Ну, просто так картинки трохі пагартаў. Ось, але тое, што яны ў меня ёсць. Я не чакаў, як бы, большага ад цябе, Ярослав. Так, Мне так, калі падабаецца, больш за як- 5 слоў, то я не Мне могу. падабаецца, як у Новы год мы размаўляем про беларускіх нацыстаў, Никаких 20-го нацистов. стагоддзя. Где? нацыянал-сацыялістаў былі такія ў нас калісьці ў Беларусі. Так. Ну, Ну, а яны ж пра такія, што ж ведаеш, мова? папяровыя нацыянал-сацыялісты. Ну, і не зусім ужо нацысты, і не зусім ужо і былі. Не, магчыма, Не ўжо зусім. не Даже не зусім знаю, нацыянал. вы просто, ну вот. Хоть бы имена назвали. Не знаю. Дык Барыс Рагуля, ось я сказала. Но он не был нацистом никакой. Я, наоборот, ненавидел их. Ладно, коли я скажу, то будзе гучаць нібыта ён сапраўды нацыст. Так что давайте, ладно. Гэтых жидомоскаліков. Так, бля, я недавно проходзіў мимо сінагогі ў Кракаве.
там вось усё так антуражна, сінагога, там вось гэтая зорка шасціканцовая, там у вокнах сцягі габрэйскія. А калі падыходзіш да дворыку, там карацей надпіс па-украінску. Я думаю, блядь, гэта ж літаральна проста база тых самых жыдабендераўцаў. Просто пиздец, самое сердце зла. Я ни хрена не поняла опять о чем-то. Как связаны украинцы, жиды, что? Ну, ты просто ў Польшчы не жывеш. Любому поляку вядома, што Украіна і, ў прынцыпе, ўжо нават і Польшчай кіруюць жыдабендераўцы. Зеленскія А, ну агенты. этим миром управляют евреи, да, слышала Ну і такое. немцы яшчэ Земля просто Польшай слышала. кіруюць немцы. Немцами управляют вообще это ФСБ, ну как бы известный факт. А Ксюшенькой? Моя собака. Зиги зовут мою собаку. Это реально имя. Ну, карацей, так само габрэі. Кстати, его мама звали София, какой-то там фамилия, и потом Шалом алейкум. Вот. Круто. Это А питомец. сын Зигель. Зиги. Просто Зиг. Так, Я напомню, просто. что я живу в Добра, стране, што я где прозвішча няма есть нікага Зиг. яшчэ. Ну тады скажыце свайму Зіку хай, вось ад нас усіх прывіт, прывітанне ад беларусаў. Так, Хай, да рэчы, я спрабаваў запрасіць, што ты там паказваеш? Свинку. Інвазія і ці краі... А, гэта нешта па літувіску. Так, у чаце пачалі спаміць, выбачай, як то кажуць, але Память, что меня ненавидят. Что? Где мои хейтеры? Магчыма, гэта яны прыйшлі пісаць, што Пуцін хуйло. Точно мои. Как будто что-то Владимир плохое. Владимирович, не варто крыльнуть. То як орешник по орешнику залететь. Мало По не будет удаваться. орешнику? Ну, у кого Слушай, нема, я так хацеў запытаць, Что угодно. Не калі факт. заўтра будуць выбары ў Беларусі, за каго вы б галасавалі? За Зенона Станиславовича ці за себе? Что? Добрый выбор, базаваны, вельмі базаваны. Но только нужно сначала возраст избирательный опустить, чтобы я смогла участвовать. Ну, вот так. Ну, в смысле, Я лічу, што Кандидат. трэба апусціць узрост згоды. Так. Нет, Тут из года. либертарианский стрим в неким сенсе. Тут я гляжу, рыночник у нас сегодня так само подучился, с чего это было на осень, такая причина. Да. Не, он раньше да. был. Сначала он, потом я пришла. Не, так он нагрел тут Глебу, ясно все. И Не подлетели. ведаю, ніякіх глебаў я тут не нагрываў, не А тебя прагрываў. не Глеба зовут? Ладно, тупая шутка. Глеб. Ну, вось это супадзенне, бачыце. Толькі на гэтых стрымах. А за кого бы ты голосовал, Мирослав? Я бы за каго галасаваў, гэта вельмі добрае пытанне, дай падумаю, момант. Блин, в смысле, ты задал вопрос? за Дорошенко. За кого? Дорошенко. За Бо, блядь, Порошенко. Путін нападе. Я слышу Порошенко. Ну, ладно. Нет, Дорошенко. Порошенко, да. Ну, Мирослав, у тебя было 10 секунд, чтобы подумать. Слухайте, попиздите, я пакуль вас адных пакіну на стрыме, не кажыце крамолы, вось, я пойду пассу. Так, что там было про ислам? Ёсць выбітны беларускі дзеяч, ведаю, окей. Ёсць выбітны беларускі дзеяч, пра якога мы ўжо астатнім часам вельмі часта забываем. Вось, гэта насамрэч сілавік, як мае сілавы бэкграунд, быў вельмі актыўны ў беларускай прасторы з 20-го года, насамрэч, Статкевіч трошкі раней. Чалавек, які ўзяў на сябе вялікія гаранты і таксама амаль зрабіў дзень Ікс. Гэта Ігор Макар, я бы галасаваў за яго. Ось. Ці Макар Ігор, я не памятаю. Ну, Ігор, не важно, Он насамрэч, гэта... виделся. Я с ним виделась когда-то.
Ну вось на беларускай зямлі вось гістарычнай, каб таксама Ярослава тут не прыляцела, ён там трымае наш фронт беларускі. Бля. Я спочатку подумал, что ты про его близкого товарища. Ну так, дудочка близкого, про Иксамона Павла Кулаженко. Тут хоть симпатичный, простите. Была суместна. Симпатичный? Ну, и без звука, если смотреть, да. Я ему передам, да. Добра. А ён трошки прапаў Кулаженко, я Да, нічога он пра яго пропал не вообще. чуў уже доўгі час. А и Не, этот нормально Ельский тоже пропал, они же там вместе тусили. Ну, про Шиельского меньше ведаю. Кулаженко живый, здоровый, воюет, дякую богу. Все добре. Ну, прикольно. Я от него удивлена, я была уверена, что он маргинез. Ну, в смысле, агентура. Ну да. Что, он не агентура? Агент Зенона, шпион Поздняка. Бля, ну не скажешь, но он же в ОМОНе был. Ну, так, а хто не без рахуб, хай перший кинь камень. А, я. Ну, так, все, я промовчу. ладно. Молодец. Так, вось. Ну, я думаю, N-вордов мы нормально наговорили. До вертания Маргинеза. Да. Это Этот, всё, стрим после будет. этого стрима забанят. Монетизации уже не будет. Что не будет? А, монетизация. Монетизации от Ютуба не будет, докладно. Придется скрыть этот стрим просто. Те, кто Яе і смотрит. не было як бы ніколі, калі што. А сколько нужно подписчиков, чтобы была монетизация? Карацей, 500? каб рабіць контент для подписчикаў платных, трэба 500. Але каб у прынцыпе манетызаваліся самі відосы любыя, трэба 1000. А у тебя Да. сколько? Мяне 445, здаецца. То бок мне яшчэ Бля, ну далекавата. ты, конечно, энтузиаст, охуеть. Ну, Мне для конечно. своих 80 лень текст набирать. Ну, тэкст набіраць я лічу складаней, чым просто запусціць стрым. Не. Сколько Асабліва, часов, сколько ты пиздишь, ты асабліва калі ты Хотя- сядзіш, запрасіў кагосьці, ён сам за цябе пиздзіць. Ну, гэта праца зручно. невялікая, так бы мовіць, не цяжкая. Понятно. Спасибо Ось. за доллар. І Ярослаў, ты якія бачыш галоўныя вынікі 25-го году? Не-не, можно сначала, Ярослав, а за кого бы ты голосовал? А, ён так і не адказаў, блядь. Ярослав, Я я сказала, Я Ярослав, отказал, а не я Я Ярослав. отказал. абассацца паспеў, пакуль вы сядзелі, а ты так і не адказаў. Я адказаў, Я што гэта Ігор другого Бакар. спрашиваю, ну. Да, я не бачу такого чоловіка, який би ну, потягнув би президентство. Я в огулі супроть президентської посади в Білорусі. Тому. Ты же понимаешь, что если не будет президентской, то будет премьер-министр? А ты помнишь, кем были? Може бути говорячою головою просто, ну, тобто представничу функцію виконує, хай виконує. Як у нас умовно є в Координаційній раді, хто там це? Координаційная рада ўся. Карацей, даю аб'яву, до нас можа долучыцца Петрухін. О, это добре. Ну, умовно, короче, там Твиттер меня после этого, конечно, сожрет. О. был умовно там Рудик в свой час ось призначений, і він яку уладу мел, який уплыл. Подожди, в Координационной Раде нет премьер-министра, а спикер не имеет никакой вообще-то... как сначала я помню, когда выбрали этого, боже мой, кто там в Польше был спикером первый? Господи, я забыла фамилии всех. Дорошенко. Ягоров. Блин, в Польше. Притулский первый был, первую часть срока был один спикер, сейчас другой там. Короче, первый этот чел, он в честь себя партию назвал. Боже мой. Блин. А, Вот этот, тут его Егорова. Дорошенский. Нет. Господи, я забыла его фамилию. Короче, вот этот чувак, он типа как будто бы имел власть, кто-то говорили, но на самом деле ну, никакой. Спикер имеет только формальные функции, то есть что-то организовать, и ну, власти у него ноль, по сути. Так прем'єр-міністра так само можна зробити формальні функції. Це ми самі вирішаємо, які функції. Подожди, но это же хуже. Посмотри, ну, опять же, я напомню, в СССР, в КПСС, там тоже, вот это были говорящие головы, но это было еще хуже. Потому что, Головня мне сказали, Головня был спикером, точно. Вот, тут фанатка главная Маргинеза. А кто тебе сказал? Фанатка Маргинеза.
Такие есть. Та самая адзіная фанатка маргінеза. Ну што, шановна, я ўжо вымушаны сказаць, што мне трэба адыходзіць. Пайду святкаваць гэтае свята са сваёй сям'ёй, яшчэ слухаць зварот навагодні Святланы Ціхановскай. Кошмар, Ось. сочувствую. Я пазней паслухаю Івонку Сурвілу, каб быў баланс. Калі што, мы стрымім да першай гадзіны па Варшаве, таму можаш далучацца, калі будзе такое жаданне. Вось, ну карацей, калі што, з наступаючым. Жадаю табе часцей з'яўляцца на нашых трансляцыях. Вось. Часцей, у прынцыпе, рабіць контент. Трэба паспрабаваць. Таму, шаноўная канфа, шаноўныя гледачы, слухайце маму, вось, любіце Беларусь. Тады не слухайце маму, калі не любіце Беларусь, калі няма Беларусі. Усім з Новым годам, да пабачання. И тебе с Новым годом. Давай, удачи. Новые годы. Он специально вышел, чтобы, ну, имена не путались, я понимаю. Так, Да. безумоўна. Ну Ты так што, спрашивал Маргинеза про события у Ярослава. Да, но я думаю, что на самом деле для белорусского руха был довольно збеднелый этот год. В тем сенсе, ну, апроч того, что... Ну, что можно отзначить? Что выход политвязняў, таких особливо топов, так званых, что вот Бабареки, что вот Колесникова и Тихановского, ну, на паўшышке Статкевича, на жаль, до конца не вышел я. Северинец вышел. Ну, то бок, в принципе, менавіта таких самых медийно топовых заставалось не то, как шмат. Ну, Статкевич, ясно, что не вышел. Там этой не вышел Эдуард. Пачогут, Бабарика, Дашкевич. Марфа Рабкова, Автухович. Кто помнит такого? Оленевич. Ну, они не сказал, что они были такими политиками уже медийно. Ну, блин, эти тоже не все... Блин, какая из Колесниковой политик? Улыбаться Колесникова она прогучала в 2020 году. Докладно, ну, за Лінєвичем там нема прав на нього. А Статкевич Северинець – це старизм, у їх якби стужка йде вельми далеко. Ну, ясно, что активисты... Ну, я просто... Ладно, я промолчу на конт. Не-не-не, говори, говори. Ну, я не хочу закидывать просто, типа, идеологичные люди. Ну, есть певные, давайте так, вот это все группы, про які ти назвала, вони ідеологічні, полярные мне мають погляди, і я просто не лічу, що це зараз істотно оглушувати ось в цьому контексті, як ми зараз розмовляємо. А що за погляди? Да, мне тоже. Ну, вони анархісти. Я не анархіст з більшості. Ось, і Бля, ідею я так само. Не, ну вони, на жаль, не з того боку анархісти. Ось, і з анархістами не то, як я моцно, знаєте, маю неякі риси сутикнення, але при этом це люди заслужені, тому я просто не думаю, що це істотно в цьому контексті зараз підіймати такі питання. Все одно, якби, було б добре, щоб вони вийшли. Не, ну вышел Дедок, обсуждай его. Вот есть анархист, который вышел. Ну, так ми обмірковуємо. Дедку там по торпідку ясно, який там не бачить нічого шкодного у заміщенні европейского населенства, ему все заебум. В смысле? А где он такое писал? Ну, у меня в Тредсах я написал, я запостил на Берусиане в этом. Я не сижу в Тредс, я вчера зашла в Тредс, потому что я охренела от того, что в Твиттере никто не обсуждал похороны Мелкозерова, и я такая, ну, типа, ребят, ну, совесть хоть какая-то есть, и мне девочка сказала, что в Тредс обсуждают, и я таки решила установить эту говнину. Слухайте, я тут вымушаны перарваць. Я, карацей, вы застаецеся тут у канфе, я пазней далучуся праз некалькі хвілінаў, мне просто трэба з адным чалавекам яшчэ стэлефанавацца, які не можа далучыцца ў Дыскордзе, ён хоча павіншаваць вось аўдыторыю, все такое. Ты хоть скажи, кто? Слава Кміт, магчыма, вось беларусіяна памятае. Вось, Не таму я хутка вярнуся, не разыходзьцеся. О, мы можем обсудить ислам. Можете так обмерковать ислам, давайте. Да. Так. Давайте потелим.
Пателем Славе Кмету. Алло, Так, алло, добрый день. прывітанне. Добрый день, я уже в МТР. Так, я так разумею, тебе чуваць. Привет, из Вебку Лондона. можешь вывести? Конечно, зараз. Так. Вот Так, я. зараз я цябе выведу таксама на стрым. А як твоя справа, як твой навагодні настрой? У меня самый новогодний настрой з усіх новогодніх настроїв, з усіх магчымых. І я зычу табе і нашим глядачам, каб у іх было тое самае, бо ўжо праз 27 хвілін у Рэспубліцы Беларусь будзе Новы год 2026. Сапраўды, так, я нават не заўважыў, як падабралася гэтая гадзіна. А як ты ацэніш свой навагодні настрой? Цалкам файна. Усё маё святкаванне фактычна абмяжоўваецца тым, што я стрымлю, таму што я ў гэтым годзе больш засяродзіўся на тым, каб святкаваць свята Божага нараджэння. Все правильно. Асімілюешся паціху. Ну, у пэўнай ступені так, хаця я святкаваў проста са сваімі сябрамі галоўным чынам. Гэта добра. Колькі нас глядзіць чалавек цяпер? Зараз нас глядзіць чалавек 12. Вось. Ну там скочыш 12-14. 12 гэта як апосталу. Ну, гэта важна. Я зычу, шановных гледачы, вам усім цудоўнага года. Спадзяюся, папярэдні год быў не кепскім, скажем так, не кіслым, а наступны будзе толькі лепей. Ось зараз я засяродзіў ўсе свае сілы на вынаходку ідэальных прапорцыяў кактэля брудны марціні. Так, а я нарэшце знайшоў спосаб, каб цябе вывесці. Я карацей з табой недоўга, таму што у нас там канфа ў Дыскордзе. Ясная справа, конечно. Я таксама, я же в эпицентре вечеринки. Так, так бы мовіць, ёсць што-небудзь, што ты хацеў бы пажадаць нашим подписчикам в Новым годзе? Я хочу пазычыць вам заставацца на маргінезе, таму што гэта вельмі важна. Это важна для ўсіх людзей. Таму што менавіта маргінез стварае культуру, стварае жыццё. Все самое цікавае адбываецца на памежжы, на маргінесе. Вось. І таму, калі вы сябе як бы асацыюеце з гэтым паняткам, значыць, вы той чалавек, з которым лепей бы за ўсё сустрэцца іншапланетнікам, калі яны нарэшце прыляцяць у Беларусь. Вось. Вы самыя годныя людзі, соль зямлі. Вось. Зычу вам заставацца такім самым, і каб у вашых шэрагах паболяла. Так, я прыядноўваюся да гэтых словаў. Тут пишуць у чаце... канала зычу таксама плёну. Так, вялікі дзякуй табе таксама, творчых поспехаў. Тут пишуць у чаце: Кміт, я твоя фанатка, песня «Злы бомба». Ну, зараз паговорю. Гэтат, як его, реально, ну, на жаль, гэтай песні мы больше не іграем, і наўрад ці будзем іграць, але добра, што яна спадабалась. Адмыслова для аўтаркі гэтага каментара магу прыкрыць некаторую магію стварэння, а менавіта, што там зашыфравана мелодія з песні гурта Крамбамбуля «Госці». Неблага, неблага. Яна там ёсць, яе можна пачуць, калі расчысціць все каналы з гітарай перагружанай. Яна там сапраўды ёсць. Вось. Таму, сябры, шукайце і знойдзеце. Заходзьце ў глыбіні, занурайцеся. Вось, я вельмі удзячны прыхільнікам маёй творчасці з вас, вельмі рады быў бачыць усіх на канцэртах і ўсё такое. Вось, я вас віншую з Новым годам як ваш прэзідэнт відавочна. Так, гэта, дарэчы, першы зварот навагодні, які мы сёння пачулі ад Славы Кміта.
Я лічу, што гэта павінна зрабіцца так бы мовіць добрым знакам на наступны год. Традиции, мы за традиции. Так. Добре. Ось. З Супер. надыходзячымі святамі, з Новым годам. Так, со скорым Новым годом. Уже про 23 хвилины пойду выпью. Так. Сока, конечно же. Апельсинового. Шчасліва. Счастливо. Давай. Вось, з кметом попиздзелі, ад кмета віншаванне атрымалі. Прыйшоў час вяртацца ў канфу. Так, О, давай. так. Я зноў з вами. Мы зноў на стрыме. Так, Прывітанне стрым. пра што вы тут молчите. пиздзелі? Пра іслам сапраўды? Да, реально. Пиздец. Да. Не Про зайздрочу. забороненную. Бля, я Лепей Новый бы год вы не стрым глядзелі і слухалі віншаванне ад славы кмета. не ведаю, хто гэта. А гэта не важна. Ён на маім стрыме першы, хто павіншаваў маіх глядачаў з Новым годам. Ну, так афіцыйна зрабіў зварот. Ось, дарэчы, можаце хтосьці... Вы мне сказалі просто, тут жа ў Беларусі Новы год літаральна праз 22 хвіліны. Таму О, точно. самы раз, каб кожны з вас мог бы выдаць нейкае пажаданне для аўдыторыі. Вось у тым ліку для тых, хто будзе потым у запісе гэта глядзець. Ось пачуваю, если кто-то гэта будзе глядзець. Мои соболезнования. Но я желаю, чтобы никого в следующем году не отравили, это раз. Из нашей оппозиции. Даже те, кто мне не нравится. А два, чтобы выпустили всех политзаключенных. Мне кажется, я реалист, я как бы не буду ничего нереального желать. Вот. И как бы жила наша Беларусь. Так, Ярослав. Ну, я так скажу. З Новый год. Ну, я, в принципе, повіншаваў на канале, я могу еще додать что, значит, вот что важно усэнсаваць себе, что трэба, блядь, беларусам перастать нахуй ныть. Вось трэба перастаць ныть, быть ахвярай, вось якая все покрыўджаная, все там, блядь, нешта нам не дали. Все, блядь, это дастаткова, нахуй, досыць, годзе. Трэба, блядь, брать своими руками, нахуй, и тое, что нам належыць. Я лічу, што вось мусіць быць стратегії кожнаму быць паспяховым. Я вось про это пісаў, што калі ты на пэўным месцы знаходзішся ці ў Беларусі, ці па-за межамі, ты мусіш быць паспяховай баявой адзінкай. Бо мы зараз, нахуй, ва ўмовах вайны. Таму кожны мусіць быць ці ён на фронце сапраўдным, а не гудным у акопе, ці ён на культурным фронце вось вядзе канал, нейкі піша пасты, ці ён на бізнес нейкім фронце працуе там спецыялістам, ці стварае нейкую сваю там кропка бай. Ты мусіш, нахуй, выкладацца на поўніцу. Ты мусіш максімальна даваць карысць, бо іначай у нас няма шансаў, на жаль. Калі мы зараз не возьмем, блядь, себе ў руки, жопу ў руки свае, і не пачнем выкладацца і працаваць, то будзе сітуацыя хуёвая вельмі. Таму нам, я усім жадаю знайсці сілы в сабе, знайсці магчымасці, каб всім максімальнай сваёй вось этой прадукцыйнасці дасягнуць. Няхай будзе у нас падспор'е в этой справе, наша сям'я, наши сябры, наши паплечнікі, наш рух беларускіх нацыяналістаў, яны заўсёды будуць разам. Нават калі ты, подписчик Маргинез, задумаешь, что ты абсолютно адзіны, все тебя кинули паўсюль, блядь, агентура, здраднікі, гея і все гэтак далей, ты не адзін, нахуй. Як мінімум я з тобой. Ты не адзін гей. Я, як мінімум, з тобой. Так. Яшчэ беларусіяны ёсць. Памятаем. Таму ось мацуйцеся, не падайте духом, ніколі, блядь, не падайте духом. Бывало і куды горш. І нават тады босы, блядь, з голай жопай не здаваліся, але паўзлі, блядь, перот. І мы, нахуй, не здадзімся. І мы яшчэ покажем, блядь. Гэтыя дзеды, старые пердуны, Саня, блядь, і Вовка, яны уже слюні у них ледь не текуть. Уже скоро здыхать, не завтра, так послезавтра. А мы молодые, прыгожие, симпатичные, зарадженные, мы их переживем, и мы их переодолеем. 100%. Не может быть иначе. Это просто природа, натуральная з'ява. Тому отбою не было. Протягиваем биться, протягиваем змагаться. 26-й будет
абавязкова паспяховы. Вось я так вам скажу. З надыходзячым, ну, ўжо, в прынцыпе, з Новым годам для тых, хто будзе глядзець. Всіх іншых. Цудоўна, правы кут, ёсць што дадаць. Я бы дадал з іншага крыху па-іншаму на гэта ўсё, што гэты год быў складаны, наперадзе нас чакаюць яшчэ больш складаныя часы. Тое, што распачаў Трамп, гэта толькі першы год, наперадзе яшчэ як мінімум 3. І хутчэй усяго все блізіцца да сусветнай вайны, а яшчэ ёбаная рэха. Алло? Цябе чуваць нормально ўсё. Так рэха, тое, што рэха чуваць не нормально. Рэха ёсць, але мы ўжо прызвычаіліся. Рэха Уенна. А рэха гэта, дарэчы, так, гэта у Ксюшенькі. Ну дык да, я ж поэтому і кажу. Я кажу вам так, у вас ёсць зараз два варыянты. Вы жывеце апошнія мірныя часіны. Атрымоўваеце ад гэтых часін максімальную асалоду, бо хутка, блядь, все гэта скончыцца. І невядома, калі яно калісьці вернецца так, як было дагэтуль. Альбо вы можете рыхтавацца. Што самае найпростае можна рабіць у такіх абставінах, это я сам гэта пачуў, не буду удакладняцца. Ну, пачніце займацца бегам. Няма такіх выпадкаў, што калі пачнуцца нейкія страшныя падзеі, а у вас слабая дыхалка, а у вас наадварот, у вас моцная дыхалка, гэта вам неяк нашкодзіць. Ось самае простае, потому што што будзе, дзе будзе, як дакладна падрыхтавацца, складана адказаць. Зато займацца бегам, бля, самая карысная справа. Вось. Як мала хто ведае, але гэтая гантэль, яна даўжынёю, як палова беларусіяны. Ну ладно, я побегу, сапраўды, уже дзякуй всім за віншаванне. Побегу уже чай піць з тортам. Давай, глядеть. Калі што, мы тут яшчэ будзем. Ну, я прынамсі буду. Целую. Давай. Давай. И, кстати, я бегом занимаюсь. И вообще, кстати, знаете, когда я начала заниматься бегом? Пробуйте угадать. В 20-м году. Как только посадили Бабарика. Я хоть и была ружовая, но я в принципе догадывалась. Так, а як гэта звязана? Ну, я понимала, что надо будет убегать в того, но что нешта будзе. А, ты маеш на увазе Бабарыку, я зразумеў. Окей, ты ў Беларусі жыла тады яшчэ. Ну, когда посадили Бабарику, да, я жила в Беларуси и в Минске. И, собственно, я жила на Гекала. Мне было недалеко до площади Победы. Я сходила на вот эту линию, которая была, потом погутарила с мамой, и потом пошла на стадион в тот же день. Пробежала 700 метров, но это были мои первые шаги. Вот. Ну и до выборов я бегала, километров 7, наверное, максимум был, но бегала. Вот. Так что спасибо Бабарика за то, что я немножко втянулась в бег, и сейчас я в 0 градусов бегаю по Лозанне. Хоть что-то хорошее от Бабарика было. Нормально. А як святкуюць Новый год у Швейцарии? Ну, зависит от кантона. Любимый ответ вообще. Ну, смотри, в Лозанне празднуют. У нас вообще есть традиция, у нас подпаливают наш Нотр-Дам. У нас есть своя церква, короче, которая называется Нотр-Дам де Лозан. И его он когда-то в какие-то давние часы она загорелась в Новый год. И теперь такая традиция есть, что ее подсвечивают в красный цвет, плюс пускают дым, и это выглядит очень красиво. Я в прошлом году отмечала там, много людей, вот, шумная, с собакой была, потом салюты, все дела, поэтому, может, в этом году не пойду. Наверное, пойду спать, вот, не знаю еще. Планов у меня ноль, я не праздную Новый год, вот, но в целом здесь празднуют, то есть тут в 12 начнется миллиард салютов, потом люди начнут орать по улице идти, будет весело. А на Рождество здесь пустота на улицах и все дома, вот. А на Новый год все у друзей. Вот так. Ясненько.
У нас А в у других кантонах Польши... могут не праздновать, кстати. У нас у Польшчы такая дынаміка, што свята Божага нараджэння гэта сямейнае свята. На вуліцах вельмі мала людзей, усё зачынена. Ну хіба што касцёлы адчыненыя ось з 12 гадзіны, там, ну карацей, з 24 на 25 там пастэркі праходзяць, а потым 25 яшчэ адчыненыя касцёлы можна хадзіць на службы. Вось. А Новы год выконвае ролю такога менавіта, што в рушняку людзі тусяць, запускаюць салюты, там на рынку галоўным, то бок на галоўнай плошчы збіраюцца людзі. Я памятаю, я адзін з новых год сустракаў у Варшаве, і мне запомнілася тое, што там было просто дохуішча беларускіх музыкаў, яны там просто перакрывалі цэлыя вуліцы, ігралі там усялякую, ну, беларускую папсу, тыпу там, не ведаю, НРМ Вольскага і іншае, там, мабыць, Трубецкі таксама быў, карацей. Ну, то бок, не яны самі, а музыкі, якія іхнія песні гралі. І гэта досыць паказальна, насамрэч, там, што польскіх музыкаў там не было. І людзей было вельмі шмат, вельмі шмат. Там потым ездзілі спецыяльныя машыны, якія збіралі смецце па ўсіх вуліцах Варшавы. Потому что этого было дохуища. Ну, все, что у нас тоже все закрыто. Я просто привыкла к тому, что здесь в целом после, ну, в воскресенье все закрыто, прям буквально все. То есть пару арабских магазинов а-ля и Макдак. То есть даже кофейни единицы открыты. Потом в субботу работают магазины до 6, ну, конкретно у меня в городе, у кого-то до 5, в Цюрихе, может, там до 9 иногда. Вот. И в выходные вот у нас, получается, 4 дня было все закрыто. Как-то так. И на Новый год тоже, ну, завтра будет все закрыто. Это норма. Тут все призвычаились. Ясненько. Я не из тех белорусов, которые ноют: о, как там у вас там называется, працоўная неделя, или какая там, когда работают, короче, торговые центры. Ну так, есть гандлёвая неделя, коли да, можно ходить на закупы. Угу. Вот. Это не для меня. Я, когда сюда переехала, поняла, что в воскресенье можно быть с домом, с друзьями, что угодно, но не таскаться по дурацким магазинам. Не люблю. Разумею. Ну, я так само ўжо дастасаваўся. Хаця... Пачакай, а пры чым тут гэта? То ж праблема ў тым, што магазины, яны якраз гэта зачынены. В чым праблема? А калі яны... Ну, так праблема ў тым, што калі яны зачынены, а ты хочаш у іх пайсці, ты не можаш гэтага зрабіць. А сядзець у хаце і не хадзіць. Не, яна кажа пра гандлёвыя недзелі. Дык і не хадзі. Ну, я считаю, что в воскресенье люди не должны работать. Ну, кроме emergency всяких служб. То есть врачи, полицейские. А што рабіць з тымі, хто хоча працаваць? Працаваць в другие дни. Пиздить дубинками и репрессовать их, гулать просто, трахать ихних детей, забивать ихних свояков, просто вынешать эту падаль, блядь, сволочь. Не, я так не отвечу. Прости. А, ну ладно. Нет, это было не... Я просто думал, что ты так личишь. Я абсолютно... Это ж потом, может, всякие озаренки и туры отсюда повырезать что-нибудь. Так, конечно. А я тут наговорила. Блин. Я всегда даю повод пропаганде, конечно. Что мой твиттер. А ёсць у тебе яшчэ нейкія пазіцыі, якія ты лічыш, што людям не трэба рабіць? В смысле не треба рабіць? Я наоборот считаю, что люди могут делать, что хотят. Я просто высказываю свое мнение. Ну, акрамя працы ў нядзелю, правильно? Так я ничего не запрещаю. Я не могу повлиять на праздную неделю. Я просто... Так ты только что кажешь, что ты лічыш, что люди не павінны... Ты начал сам, ты лічыш. Так. І з гэтага мы выходим, что гандлёвыя нядзелі іх увогуле быць не павінна, правильно? Как ты между лічаш и быть не павінна сувязь знайшоў? Ну, гэта твоє меркаванне. Мое меркаванне, что мне это нравится. Угу. Добра, давай гэта крыху працягнем. Калі ў тебе была бы магчымасць прыняць закон, ты бы прыняла такі закон? Калі б я была палітыкам,
я бы учитывала Не, интересы абсолютно. населения. Ну, уявим себе магічныя, ты просто вось такі... Ну, мы не в Хогвартсе, прости. Духота нейкая Да. пайшла, блядь. Ну, калі Да. хтосьці лічыць, напрыклад, што людзей трэба за іхную за колер скуры садзіць, блядь, ці за выгляд просто знешне садзіць у лягер, гэта тоже просто меркаванне. Ну да. Я такого не говорила. Не надо мне приписывать, пожалуйста. Не, ну просто абсолютно любое выказванне палітычнае гэта меркаванне. Просто калі ты Я не лічыш, што людзі павінны працаваць абавязкова, не Я павінны не працаваць, павінны не Это не працаваць, политическое высказывание. Я не политик. ну Я здрасце, не не абавязкова быць палітыкам, так, каб рабіць палітычнае Я выказванне. літаральна, блядь. Що тільки політики палітичні висказування роблять. Но я не отношусь к политике. Я ее только комментирую. Карацей, ты ў сваім кантоне хочаш, каб было забаронена працаваць у нядзелю, Так, а на іншыя кантоны не прэтэндуеш. я и на этом кантоне не претендую. Я тут не маю права голоса. Я ось асабіста прэтэндую толькі на кандомы. Вось, але пра гэта мы не будзем сёння размаўляць. Сейчас какая-то хуйня началась. Ти Ёсць просто ніколи такое, не була так. на стримах Маргінезу, походу. Стенді Що почалася хуйня. Я кажу, ти, напевно, не була на стримах Маргінезу. Чого Я не тільки на починалося, першому. воно не спинялося. Я была на первом, когда меня упоминали. Вот. Наверное, после этого меня не упоминали, наверное, поэтому не было. Да па-рознаму было насамрэч. Прайшоў фактычна гэта Давай. яшчэ добры момант, каб падвесці вынікі году існавання каналу. Ну, Уже год? у нас быў дзень народзінаў, нават больш за год, таму што я пачаў стрыміць 20 кастрычніка, здаецца, Нихуя 24 году. І ўжо фактычна год і 2 месяцы, можна сказаць, Ого. стрымлю. Тогда віншую. Так. Ну, то бок мы ўжо віншавалі, мы ўжо азначалі дзень народзінаў каналу, але паколькі сёння ў нас Новы год, то таксама можна сказаць, што я асабіста задаволены вельмі шматлікай колькасцю рэчаў цікавых, якія ўдалося на маіх стрымах здзейсніць. У нас былі цікавыя людзі, у нас быў Гена з БДК, у нас быў Павел Усаў, у нас хто у нас яшчэ быў цікавы, гендерфлюідны вертасексуал літаральна быў на пачатку месяца у нас. І я лічу, што я прайшоў той перыяд, ведаеце, калі людзі вельмі схільныя кідаць стрыміць першы год, першыя 1,5 гады, а я ўсё яшчэ стрымлю. І на мой погляд гэта добры паказчык таго, што я буду працягваць гэта рабіць. Таму што калі я, стрымячы на 0 гледачоў, не кінуў гэтую справу, гэта значыць, што я, блядь, яе не кіну ў будучыня. Вось зараз, напрыклад, нас глядзяць 14 чалавек. Гэта ж ахуительна. Это герои, господи. А ты просто недооцениваешь насамрэч стрымы як фармат. Людзям падабаецца Вообще. слухаць на фоне. Гэта як людзі слухаюць падкаст, слухаюць стрымы. Ну, я максимум 2 часа могу выдерживать кого-то одного слушать. Ну, только если это не беседа, потому что я не могу. Мне нужно беседовать с кем-то. А я беседую со своими гледачами ў чаце звычайна. А я не могу сама с собой болтать. Я вот пыталась, ну, я же в Твиттере румы делаю, и если у меня нет Саши, то я не могу разговаривать. Мне очень неудобно, мне очень некомфортно разговаривать с собой, даже если кто-то в чат что-то пишет. Мне нужен обязательно собеседник, обратная реакция, вопросы. То есть вообще вот я бы скорее интервьюером была, чем стримером. Вообще не моя. Дарэчы, у нас тут у чат прыйшоў былы палізняволены Зміцер, аўтар каналу, блядь, як жа называецца-то, я спрабую яго зараз у падпісках знайсці, таму што я не магу перайсці па аккаунце ў чаце. Блін, як жа ён называўся-то?
О, беларускую мову чую. Я клики слышала. Блять, я ж не быў падпісаны на гэты канал, дзе ён? Забыў, карацей, Зміцер. Давай да нас у канфу, калі хочаш. Шэры код, я ўзгадаў, шэры код. Альбо серый код, А. по-рознаму. Я на него подписана в Фейсбуке вроде. Вось, ён у чаце зараз напісаў, піша, што да, самая главная мотивация. У него же был канал до 20-го, и он исчез или как? Я не помню. Я не ведаю, шчыра кажучы. Хутчэй за ўсё, я думаю, што ён просто доступ да яго згубіў. Магчыма, праз тое, што ён просто ім не карыстаўся. Я не ведаю, якая там палітыка Гугла, Ютуба. Там часта бывае так, што калі ты не карыстаешся сваёй уліковай сваім аккаунтам, то ўсё, пиздец прыходзіць адразу. Северинец писал, что ему мета восстановила Facebook. Ну, Facebook гэта яшчэ ладно, а вось YouTube там, мабыць, Это складаней. Google. YouTube, ён жа больше за Facebook, здаецца, як кантора, ў прынцыпе. Там хуй дастучышся. Да. Хуй дагрукаешься, дакладней. Ось, таму шэры код давай, можаш далучацца, калі хочаш. У нас яшчэ сёння, магчыма, з'явіцца Весь маргинез соберем. Так. Просто. Ну, сёння акурат такі стрым, на якім я паспрабаваў сабраць усіх, каго мог. Ось, піша, да, был канал, сейчас новый, потому что к старому нет доступа, но старый канал жив. Это добро. Но не добро, что нет доступа. Не. Ну, я там глядзеў неблагія прагляды на некаторых відосах у шэрых кота. Вам, дарэчы, Я смотрела, когда вы посадили что-то. вам трэба пазнаёміцца, правы кут. Правы кут, шэры кот. Я думаю, у вас можа нормальны такі дуэт выйсці палітычны. А что правый кут делает? Правы Што кут, што ты таке? робіш? Ён змагаецца з лукашызмам, калі вось агулам сказаць. Агулам, да, змагаецца з лукашызмам. Я пра шэрага кота таксама чуў з 20-го года. Бачыў ягоныя гэтат відэа. І напэўна, я і на канал быў падпісаны. Ягоны, вось той яшчэ, які тады ў 20-м годзе быў. Так я только на тот и была подписана. Кстати, Спирина не хватает. Вот многих блогеров освободили, а Спирина нет. Кто помнит такого? Не памятаю. Я из-за него начала вообще смотреть белорусский YouTube, можно сказать. До Тихановского всякого. Тихановский не нравился. А Спирин спокойный. Мне тут донат прыйшоў. Old School Minет заданаціў $1 і піша, галоўны навагодні зварот ужо выйшаў. Так, і што тут такое? Про могутный удар? Магчыма, хуй ведае. Потому что там Тихановский... Ой, должен не, был. тут Зянон Станіславович. Я думаў, дарэчы, што ён не будзе выкладаць. Не, он выкладывает же. В прошлом году, или в прошлом, он, по-моему, просил за Шаренда Панасюк. Это я памятаю, так. Просто я думаў, што ён толькі тэкстам напіша ў гэтым годзе. Ну, Зенон такой, непредсказуемый. У гэтым годзе павіншуй беларусаў у новым годзе. Точно, в Беларуси же Новый год! Вось зараз акурат так. Таму віншую ўсіх з наступленнем новага году. Жадаю вам у гэтым годзе, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі, знайсці сабе справу або людзей, лепей за ўсё і тое, і другое, дзеля якіх вы будзеце хацець не проста не толькі паміраць, але яшчэ і жыць, што важна. Жадаю вам менш ныць, менш бухаць і больш вітальных усялякіх рэчаў уводзіць у сваё жыццё, жыцця любных, так бы мовіць. Жадаю вам полюбіць жыццё, калі вы яшчэ яго не полюбілі, і працягваць жыць найлепшае жыццё, калі вы ўжо яго полюбілі. У нас ужо пачалі бахаць салюты. Я так разумею, у Беларусі.
Рано, у Польшчы рана, але Так чамусьці вось Маргинес менавіта у зараз. Беларуси, весь час Маргинес у Беларуси. Так. Я так и знала. Я як Шабуцкі хаваюся па падвалах, блядь. Ад КДБшнікаў. Вось таму ўсіх віншую, ўсіх з Новым годам, беларусы. А ўсім астатнім спачуваю, таму што у Польшчы да Новага году чакаць яшчэ 2 гадзіны. У нас тоже. У нас 1 часовой пояс, поэтому я вам сочувствую, что вы 1 часового пояса с Испанией. То есть у вас часа 2 темно. Ужас. Ну, ёсць такое, але з наступнага году, наколькі я ведаю, у нас скасуюць пераход на зімні час. Вось мы пяройдзем на летні і ўсё. Но вы все еще будете в сет или нет? Все равно в сет будет время. Ну, Central European Time. Ну, так, по ідэі так. Кошмар. Бля, мне так падабалось, что есть гэты пераход. Я ненавижу пераход на зимний час. Не, переход нормально, на самом деле. Потому что в Беларуси, когда ты просыпаешься в 9 утра, в 8 ночи просыпаешься, а солнце только в 9, ты такой, что, блин, происходит? Ну, зато потым ёсць святло на вуліцы. Ну, такое. Но с утра мне важнее. Не ведаю, мне важней вечарам, каб можна было даўжэй адчуваць. Я просто як сава, я прачынаюся звычайна ў 3 гадзіны дня, а ўжо цёмна, разумееш, як бы я прасыпаю гэты перыяд часу, калі яшчэ ёсць ноль сонца. пытання. Ось. Так, пишут, Дорошенко выклаў зварот віншавання, охуительно. Блять, замовьте нахуй. Мне замовили прагляд Зянона Пазняка. Давайте, мабыць, мы поглядим зараз Пазняка з вами. О, это с задовольнением, конечно. Так. Вось я вам вывел демонстрацию экрана. Тут усяго толькі... Блять, у мяне... Тихановская, получается, тоже уже. Мяне неяк лагае браузер, я гэтага ссуся насамрэч, таму што часта такая хуйня пачынаецца, калі стрым хоча вылецець у пізду. Зараз паспрабуем перазапусціць браузер. Ну, ахуйцена, ён вырашыў усе мае укладкі пазачыняць. Тэкс. Вось. Зараз вам выведу. Во. Глядзім. Конечно. Положали господари, не сподары. Есть звук у вас? Да. У меня нет. А как? Что нужно делать? Надоходить новые... А трэба зайсці туды ў дэманстрацыю экрана. Так, давайте я это с самого початку. У меня лагает чамусьці, я не разумею. Віншуємо всіх нас з Новим годом і зичим моці, добробиту, здоров'я, собі і всьому нашому дорогому народу. У меня нормально. Найперш я б хотів пожадати нам усім і всім нашим людям. А гэта найперш міру. Міру у Беларусі. І каб цёмныя сілы не вцягнули нас у вайну супраць братцяў і сяброў нашых. Другое, самое важное. Беражем нашу Беларусь, нашу краіну, нашу незалежнасць. Я выбачаюся, браузер просто залип. А, это браузер залип? Я такая, что ты сделал с Зеноном? Браузер не залип, браузер конторский, консерва вскрытая. Да походу, просто жесть нейкая. Я не разумею. Маргинес, агентура, не национальный браузер. Ёсць такое, сапраўды. Што гэта робіцца-то?
Ну, а зараз нормально. Мабуть, гэта са спасылкай была нейкая дзіж. Добра, давайте спачатку, таму што я фактычна не глядзеў, што там адбывалася. Давайте, глядзім без лагаў цяпер. Поважанные господари и спадары, поважанные белорусы, дорогие земляки, надыходзіць новый 2026 год. Спадзяемся, што ён будзе лепшы, чым мінулы. Таму віншуем усіх нас з Новым годам і зычым моцы, дабрабыту, здароўя сабе і ўсяму нашаму дарагому народу. Чаго б найперш я б хацеў пажадаць нам усім і ўсім нашым людзям. А гэта найперш міру. Міру у Беларусі. І каб цёмныя сілы не вцягнулі нас у вайну супраць браццяў і сяброў нашых. Другое, самое важное. Беражем нашу Беларусь, нашу краіну, нашу незалежнасць, нашу прыроду, нашу зямлю. Трэцяе. Любім наш народ і падтрымліваем усё сваё беларускае, нашу мову і культуру, нашыя песні, літаратуру, нашых дзяцей і ўсіх нашых людзей. У гэты цяжкі час мы, беларусы, павінны выжыць і ўмацавацца, выйсці з яго мацнейшымі і салідарнымі. І таму лозунг наш цяпер, калі стала цяжэй жыць, хай гучыць так: беларус, беларусу, беларус. І цяпер я хацеў бы таксама скласці навагодняе пажаданне Александру Лукашенку. Яно простае: прыняць рашэнне і спыніць рэпрэсіі. Гэта добра паўплывае на дачыненні з іншымі краінамі, якія ў цяперашнім становішчы для Беларусі важныя. З Новым годам, дорогие земляки! Живе Беларусь! Слава Айчине! На веки веков слава! Текс. Ну що, як вам? Я мяркую, у Дарашэнкі будзе лепей. Пожадання Александру Григоровичу, я надеялась, будет іншае. Такое у стиле Зеленского. Ну, гэта паўтарэнне фактычна сцэнару з папярэдняга году. Да не, все добро, все прекрасно сказано, ноль вопросов. А в сэнсе стылі Зеленскага, типа, я не глядзела, што Путіну типа пожадал нешта? Так, пожадал. А што яму жадал? Типа смерти? Так. Ну, гэта купіў, блядь. Охуенно. Так як тебе віншаванне Зіна Станіславовича? Ну, нормально. Крыху может дачапіцца, што такія паузы былі нейкія даўжэнькія, але... Я на двоих. Я на 1х. Только Мацкевича смотрю на 1х. Ага. Зенона могу на... Ну, не на 2, на 1,5 я его слушаю обычно. Более незначимых людей на 2. Ты можешь зрабіць цішэй гук дынаміку? Да, конечно. Я просто слушала стрим тихо. И куда съебал Маргинес? Ой, ушел Маргинес. Так, выбачаюся, Кока-кола просілася вонкі. Что у тебя? Кока-кола. Не сказала бы, что люблю, но она мне жизнь спасала, пока я кололась.
инсулином. Ти маєш на увазі без цукру? Нет, наоборот. Ну, типа, от гипогликемии спасает. Отличная вещь, поднимает сахар. А я наоборот, я п'ю худший для кофеїну. Не, я кофе пью. В любое время суток. Я очень люблю кофе, а колу не люблю. Вообще не люблю Добре, газированные але напитки. коли хочеш холодненького, то приходиться пить колу. Я не люблю холодненькое. Бля, можешь своих Ну, узбеков это успокоить, правый кут? Блять. Могу, но это не на стриме уже. Могу, але мне дадуть пизды, худший. Магчыма, долучыцца хутка Петрухін. Я чекаю, я только ради него сижу. Я, Я до просто хочу, речі, чтобы я совсем маргинезом была. Меня же в чате реформаторов и так терпеть не могут. Как бы увидеть с Петрухиным, вообще у них будет инфоповод. Говорить, что я... Ну, Петрухин же, по их мнению, работает на КГБ. Ну, то есть они скажут, что я работаю на КГБ. И все такое. Пускай. Так, я, до речі, Петрухіна адкрыў адносна недавно. Я ўвогуле не ведаў, што быў такі блогер у 19-20 годах. А оказывается, Я гэта узнала, быў что- нейкі другі Тихановскі, типу, нешта такое. Я о нем узнала только когда он сел. Ну, типа, узнала, что такое есть, и посмотрела, как Шарова кота. Вот, ну, они же там все вместе дружненько сели. Господи, новогоднее поздравление Светланы Тихановской. Тут это Лосик запостил. У меня на него стоит нотификации. Вот. Мало от кого новости стоят. А, в принципе, только от Лосика вроде стоят нотификации. Светлана Тихановская, господи. Блин, у чаце пісаў шэры кот, але ён пры... О, ён піша, дарэчы, он был і в 17-м. Бля, шэры кот, давай у конфу. Аккурат, калі Петрухін Ну, давай так, далучыцца, да. хуіць он. Я хочу совсем маргинезом быть в одном пространстве. Мы з шэрым кутом, блядь, я не магу. З шэрым котом мы не сутыкаліся яшчэ, але ён вось... Да пусть заваливает хоть голосом. Так, але Если не вось можешь. з Ксюшенькой мы не Так ён, напэўна, не можа. Ты яго столькі разоў запрасіў, ён выступуе лельна Ты лагаешь. ходзіць. Я не услышала, что про хуй, но сейчас моя собака лежит хуй, поэтому я чуть-чуть плоховато слышу. Он очень громко это делает. Простите подробно. А так. Ну, трошки чуваць. У нас салюты начались, тоже походу Ладно. белорусы. Ну, хуевато сябе чуваць, так. Карацей, шэры кот, калі ёсць Discord, просто пиши, карацей, можешь мне дадаць юзернейм Маргинезен. Вось я зараз напишу. Хотя не буду... Блять, навошта я гэта на стриме ўвогуле сказал? Ладно, похуй, все равно, блять, мой контакт там есть на серваку, там похуй. Пишешь, можешь мяне дадаць, калі хочешь, я тебе закину конфу. Ой, моя другая фанатка нас смотрит. А моя другая фанатка. Да это же не твоя, та была твоя. Блять. Блять. Кстати, твоя фанатка, она свободна, если что. Ей нравятся твои взгляды. Вот. Круто, круто. И музыкальный вкус, кстати. Ну тады яна павінна ведаць, блядь, што ніякіх жанчын гэтыя погляды не прадугледжваюць. Я А я хотел напомню, сказать- я только по трапиках и по фембойчиках. Ну, это естественно. Я хацеў казаць, што ты яго столькі разоў запрасіў, напэўна, ён паралельна святкуе. Ну, пишет, к Из-за гэтага сожалению, ён не можа нет. зайсці. Да, я ж кажу. Не. Ты ж не ўсе такія сычы, блядь, як мы. Смотрит нас! Боже, твоя фанатка смотрит. Прывітанне. Вот. Для цябе таксама ў маім падвале знойдзецца месца. Так. Ой, выбачаюся, у меня тут важный звонок. Трэба зноў адысці. Посядзіце пакуль. Отлично. Не пищи. Так, а куда он свалил? Я так и не поняла.
Блять, Маргинес одышоў. Чё? Ты что-то говорил? Сказал, У тебя прерывается звук немного. Там дичь. Ты видел вообще? Я кажу, что мы на стриме ці не, блядь, что надышоў. А я в душе не ебу, в том-то и дело. Вот, не знаю. Бля, где гэта спасылка? Глянь. Там, короче, знаешь что? Не, мы не на стриме, все, фука, блядь. Отлично. Уже сказался. Слушай, короче, кринж можно обсудить. Короче, новогоднее поздравление от, внимание, Светланы Тихановской, запятая, Марии Колесниковой и Павла Северинца. И это одно видео. Я еще прорыгаюсь. А что не Колесникова и так? Северинец? В смысле? А мы на стриме? Нет, мы не на стриме. Вы на стриме? Мне пишут. Алло. Ну, теперь мы на стриме, но дагэтуль мы не были на стриме. Вы были Правильно, на стриме? Маргинес? Вы были? А что такое? Что отбылося? Сессии, блядь, были. Ты ж сказал, что ты пошел телефоновать. Просто мы молчали. Ну так, ну окей, ладно. Вы на стриме, я сказал, что мне треба адысці, важный Не, звонок. я думал, что кто-то типа телефоновал, типа повіншавать, блядь, что як дагэтуль ты адыходил. Не, вы были на стриме. Ну, похуй. Ой, Люди блядь. посидели в тишине, послухали салюты. Не сказал бы, что онлайн не экмосно упал. Там нормально. А что, вы реально сидели, просто сышевали тут в тишине? Покрывались пылом? Под конец началось. Ну да. Круто. Я просто заняты параллельно крыху, ну такое справа, типа. А не треба, не потребую всей моей уваги. Тобто я могу нормально подтримувати Мне тут присутствующих. написали, что Павла Северинца взяли в закладники, походу. Ты, Кто, Маргинес, Бабарыка? пропустил. Короче, Маргинес, слушай. Там, короче... Сейчас, блядь, найду эту хрень. Господи, где? Новогоднее поздравление от Светланы Тихановской, запятая, Марии Колесниковой и Павла Северинца. Хуяся. Мне плохо просто. Мне так само трошки. А можете гэта замовіць на стрым, каб мы гэта паглядзелі? Хаця я могу гэта нават бесплатно поставить, ведаеце, гэта настолькі ахуенно. Это раз, а второй, подожди, тебе еще Маргинес передали от моей фанатки, не твоей, что Маргинес подобный на прыгожага валета с карт. Вось. Хто гэта? Неважно. Окей. Я постоянно на кагосьці падобны, ведаеце, мяне з кім толькі не параўноўвалі на моих стрымах. Таму я не здзіўлены. Не ведаю. Так, я просто хочу спочатку дочекаться Петрухина, а потом уже глядеть давай. видосы. Блин. Будем глядеть? Ну окей, ладно, давайте. Подожди, а что можно без Петрухина посмотреть? Там Тихановский. Бля, они же друзьями были. Прикинь, они же Тихановскими друзьями были, Петрухин. Ну, были. Але, Ну, всем наколькі я ошибаются, ведаю, так. яны ўжо так сабе стасуюцца. Все ошибаются в этом мире. Пишуць пазыўны валет, як у Лукашэнкі. Гэта я. Что за история, что у Лукашенки позывной валет? Блять, ты реально у Пячоры народился и вырос. Да. Я думала, я в 2020 году народилась. Минская.
Менская сталічная пячора. Ні аб чым не шкадую. Ну ясно. У тебя было счастливое дзяцінства, відаць. Так. Ну, Ну, нормально. акрамя того, что нормально. тебе трахаў твой айчым, як бы... Это... То не айчым быў, але дзякуй, што згадаў мае Кому дзіцячыя цікава пра асабістае жыццё Няуса Марка, можете подписаться на канал Левый угол. Калі уже наци будзе. Что? Нази. Когда назиральника позовешь, ну знаешь, что Твиттер сказал назиральника? Тут, Так я яго клікаў калісьці давно, ён адмовіўся. ну, может согласиться, ты меня тоже кликал давно-давно. Вот, и тут сказали рубрику про БАДы можно будет запилить. Так, хуенно. Я, дарэчы, кожны раз бамблю, калі бачу гэтую хуету у Твиттері, просто маразм нейкі. Чалавека ідэя фікс. Яму ніхто не патлумачыў, што БАДы гэта, блядь, тое самае, што акупунктура, блядь, гомеапатыя, гараскопы. І чалавек рэальна сур'ёзна ўспрымае. Ну, але з іншага боку, у кожнага ёсць свой копіум, ведаеце, кожны купіць свае праблемы жыццёвыя на свой Я в лад. Твиттере сижу. Вось, Да. напрыклад, ёсць і такія вычварэнцы. Таму БАДы гэта, магчыма, яшчэ не найгоршая такая рэч. Хаця можна перадазнуцца якімі-небудзь вітамінамі крынжовымі. Ну, слушай, я не пила БАДы, ну, не БАДы, а одно лекарственное средство и 2 БАДа, ну, типа магний, ой, не магний, господи, витамин D в БАДах и 5-HTP, по-моему, так называется эта хрень. Она у меня просто каким-то чудом оказалась в квартире, не буду рассказывать путь. Вот. Но я решила, что, ну, чтобы дожить, надо попробовать все, народные средства. В итоге у меня чуть почки не отказали за 5 дней. Не рекомендую. Типа, тебе смешно, у меня почки болели, пипец как. Ну, уже получше. Назіральнік, бяры прыклад. Біяхакеры павінны пакутваць, я лічу. Біяхакеры месца каля парашы. Согласна. Причем, если что, витамины группы Б у меня выписаны врачом. Ну, просто они так, тоже калі у тебя ёсць нейкая медыцынская кандыцыя, так бы мовіць, хвароба там ці што яшчэ, вядома, У калі меня тебе... дефицит B9 и B12. Дзякуй, што гэта, што яны толькі групы Б, а не ўзроўня Б. Я не зразумела твою шутку. Тухлы жарт, Да, я ведаю. трэба было пажартаваць пра ўзровень там B1, B2. Мой русский уровня B2 в лучшем случае. А беларуская? Давай не будем о плохом в такой чудесный святочный вечер. Калі б у меня была добрая белорусская, я бы на ней размаўляла, але... Як ты слышишь? А ты пасты, вось у цябе быў пост па-беларуску, адзін, прынамсі, я бачыў, гэта праз перакладчык, ці ты сама пісала? Не, я могу написать на самом деле, но это дольше. Плюс мне вычитывала подружка, ну, там не было особых ошибок, но вычитывала, потому что я 100% не так пишу, не на том уровне, что на русском. Ясненько. Ой, блядь, дарэчы, я прашляпіў, што мне Пятрухін кінуў гэтую заявку. Як ты мог? Мы должны послушать... Кинул выклик на дуэль. Так. Акцепт. Так. Трэба яму кінуць інвайт. Да, вельмі крутыя. Акцепт мне вельмі падабаецца. До сих пор гучыць, блядь. Хотя я... Ладно, я так вось, што за апошняе... Можа, апошняе, што ёсць, таксама гучыць неблагая, я просто не сутыкаўся. Ты про что не услышал? Про акцепт. Что это? Группа. Я просто произносишь, ясно. Окей. Вы просто так всем скачете, что это я не успеваю. Ну так хто не скаче, той москаль. Это ж... Блять. Вядома. Это ж вядома. Не, гурт прям на ўсе часці. Я ведаю это гурт. А калі до нас долучится Пятрухін? Вось мы гэтым займаемся зараз. А Шарыкот? Ну, А Шарыкот ён адмовіўся, напісаў, што не можа. сумно.
Next time. Я могу Зиги на стрим позвать, он очень хочет. Давайте мы без Зиги на стриме. Вот будет смешно, если тебя за это забанят. Давайте не бесплатно всякие зиги будут приходить на стримы, кажи Маргинес. Ну ладно. Я уточню, все-таки это моя собака. Один донат и Зиги з'явится на стриме. Так. Господар Сергей. Катя, а вы видели? Давайте обсудим кринж. Маргинес, Так. точнее. Вы бачили Маргинес этого года? Я считаю, они просто перебили все. Короче, есть такой продукт российской оппозиции, называется «Мирные огоньки». Это аналог голубому огоньку российскому, и россияне, там один чувак как раз таки из Лозанны это делает, я поэтому знаю, чувака этого не очень знаю, видела пару раз просто мельком. Вот, и они, короче, делают со своими какими-то музыкантами а-ля протестными вот это вот все, записываются где-то там в Берлине в студии, и потом делают эфир на Новый год, и там всякие монеточки, Noise MC, вот это все выступает. И в этом году там начнем с наиболее маргинализированных уже к этому времени людей. Би-2, им с русней не привыкать, в принципе, ладно, хрен с ними, но просто забавно, что очень много белорусов, белорусских СМИ тягали кучу инфы про Би-2, брали у них интервью, ходили на их концерты и прочее. Вот, но они решили просто достаточно сняться в «Мирных огоньках». Вот, Би-2, потом Абсент, в принципе, ожидаемо, его белорусы отменили, окей. Но самое главное, там снялись Нави Бэнд. Вот эти самые, которые национальные ребята, которые поют песни для заправдных белорусов. Вот. Снялись вместе с Noise MC и прочим, и закликали белорусов на белорусской мове глядеть «Мирные огоньки» на русском языке. Вот. Круто. Наши зубры, в принципе. Маргинес. Маргинес. Ідзе Петрухін. Ён не хоча інвайт прымаць чамусьці, я не ведаю. Это как я тоже. Магчыма, калісьці ён зразумее, што там просто трэба одну кнопку націснуць. Я такая же была. Не хоча прымаць. Ты ж казаў, што ён табе кінуў. Не, все нормально, просто я яму даслаў інвайт, а ён пакуль што яго не прыняў. То бок яго спачатку трэба закінуць на сервер. Так, а потым я яму даю ролю, і ён можа заходзіць у гэтую канфу. Ну да. Дарэчы, ты бы мог хіба там нельга рабіць так, што без дадавання ролі, а ты просто можаш як ладальнік перакінуць сюды любога чалавека. Магу, так. Вот. Але чаму б, напрыклад, Пятрухіну не даць ролю ў шляхта? І не разумею. Не, я ў сэнсе, што хутчэй. Добавь мне ролю безземельных. Куды? Дык шляхта беларуская беззямельная была. Не ўся, но гэта не тое, каб было дзіўна для яе. Ладно, допустим. Надзвычайная з'ява, калі шляхціч без зямлі. О, господи, началось у Лосика. На новогоднем поздравлении у Лукашенко на протяжении всего видео очень трясется голова. Божечки, Хартия 2.0. Охуительно. А хуй яго не трясется. Надеюсь, я никогда не узнаю про это. Лосик повинен про гэта написать, я лечу. Не, Лосик нормальный чувак, на самом деле. Он пока не зашкварился из вышедших. Почекай, ён у турме сядзеў уже, правильно? Ну вось. Я не поняла, что. Неважно. Бля, это отвратительная шутка, нет.
Слишком. Мабыць, калісьці вы дойдзеце да стадыі прыняцця маіх поглядаў, але прыняць мае жарты вы не зможаце ніколі. Не, у меня вообще очень специфичное чувство юмора, которое не понимает примерно никто, кроме твоей фанатки, вот, которая нас сейчас слушает. Наверное, больше никто не понимает мои жарты. А я не понимаю, в свою очередь, примерно 90% жартов других людей. Так что у меня есть проблемы с этим. Как бы сказали в Твиттере, что я, может, нейроотличная, как-то нейродрозная. Но жарты наших стендаперов я точно вообще не понимаю. Примерно на 200%. А якіх ты беларускіх стендапераў ведаеш? Я ведаю, есть толькі нейкі грузін, якіх косіць пад беларуса. Ён ёсць, так. Ну, Ильин, который меня забанил, и вся компания Еврорадио вместе с ним считает себя стендапером, шутит на польском. Мне сегодня просто его тикток попался. Отвратительно. Так, польская мова гэта, канешне, найгоршы дыялект беларускай мовы. Згодна, господи, наконец-то кто-то это говорит. Горш толькі беларускі дыялект. В смысле? Белорусская судовная мелодия. Ладно, полескі дыялект найгоршы. Ой, мне донат прыйшоў. Найгоршая это польская. Так. Хуже, может, только арабский. Прыхільнік Шабусі, 5 еўра. Ксюха і Маргінес, выдатна выглядаеце. ЖК гучыць добра. Зычу ўсяго найлепшага ў 2026. ЖК зычу адмовіцца ад ідэяў марксізму, ленінізму. Відос па першай. Дякую, не знаю, кто это. Я ніколі не адмовлюсь, блядь, ад марксізму, не дачакаецеся. А ад ленінізму? Та, ну така, что, Джон Леннон такий хуёвый, каб ад яго адмаўляцца? Я скажу, что я борюсь с марксизмом, ленинизмом в Лозанне. У меня странные погляды, так сказать. Я срываю наклейки на столбах. Дарэчы, гэта ўсё прагучала вельмі саркастычна. Да. Ну, в сэнсе, што я гэтак не ведаю, як вы выглядаеце, бо я павыключаў відэа, каб не неважна. А тое, што я добра гучу, гэта сапраўды сарказм, таму... Так и про выглядаем тоже, я думаю, сарказм. Такой ведаю. Но я скажу, что я борюсь с марксизмом и ленинизмом еще раз, потому что в Лозанне расклеены наклейки этого говна социалистического, куча еще. И даже на русском языке я видела что-то там из Ленина, какие-то цитаты, и меня чуть не стошнило прям там. То есть русские руки добрались сюда, и они расклеивают это говно. Наклейки, кстати, очень хорошего качества, сдираются сложно. Згодны, гэты налепкі, блядь, ад руху беларускіх нацыяналістаў просто бесяць кожны раз. Прычым тут русскія, я толькі не зразумеў, блядь. А кто будет клеить в Лозанне на русском языке наклейки? Украинцы. Проклятина гэтая проклятая, блядь. Яны на российской? Здесь уже русни очень много. Ну, не в Лозанне самой нет, но в Женеве там просто полчища агентуры русской. Если что, это не моя придуманная информация, типа около 80 человек что-то такое опубликовалось, что в Швейцарии есть агентуры русской. Это было, по-моему, 2 года назад. Такое было. Бля, атрымліваецца Лозанне канторская. А мне, в принципе, гэтая страва подобалась. Не, в Лозанне мало еще. Я говорю, что в Женеве жуть вообще полная. Ты что? Здесь мало. И даже сюда добрались. Здесь русской речи мало, и украинской еще меньше. Ну, то есть вся русская речь, которую здесь слышишь, это в основном украинцы, их мало. А относительно других городов больших. Но не 0. Я же разговариваю. Так. Вось яшчэ донат. Секунду. Посыпалось, как из рога изобилия. Но мы должны прям, значит, новогодний изворот поглядеть северинцев.
Так, пишуць, так, прыхільнік Шабухі заданаціў яшчэ 1 еўра, піша, я без сарказму. Ксюсе зычу адмовіцца ад падтрымкі прыдуманых псеўдадзяржаваў на Блізкім Усходзе. Цікаво. Дякую. І... Да, я не падтрымліваю Израиль больше. Спасибо. Ну, вось бачыце. Ну, мы поняли, о чем речь. Такс. Вот. Да, Израиль придуманный в Базеле, я тоже... Нам тут замовили відос. Відос замовили новогодний зварот Святланы Тихановской 2026. Петрухин написал, что он пакуль не может долучиться, и он записывает там зварот, нечто такое. И мы можем поглядеть пакуль, что зварот Святланы Георгиевны. Давай, я чекаю. Вельми чекаю. Такс. Новогодний зварот Святланы Тихановской 2026. / новогоднее обращение Святланы Тихановской 2026. Ну что, погнали? А, зараз треба вам вывести это яшчэ. Я пока что да не ладно знайшов. тебе, блядь. Надо мешок приготовить. Я просто не смотрела ее в прошлом году, по-моему, и в позапрошлом. Блин. Вось, вывел вам у Discord. Цяпер трэба гэта вывести на экран яшчэ на стриме. Я просто у мяне чамусьці не атрымліваецца адначасова выводзіць нас. Да нафиг мы нужны. Давай эту. Ну, типу, гэта наша реакция. З 20 хвілін можна будзе гэтат беларусіяну віншаваць. А, точно, он же в Литве. А ты где? Ён у дыпламатычнай прасторы. Па апошніх апдейтах, блядь, в нейкай пизде. Я в Польше. А, ну это и есть пизда, да. Я не могу с тобой спорить. Не ведаю, жыву тут ужо 3 гады, ніякай пізды пакуль што не бачыў. Ну, я просто... Твоими поглядами тебе рыхтуйся долго жить. Так. Как побачить пизду. Я на самом деле очень сильно люблю Гданьск. Мне нравится Быдгощ. Но то, насколько я ненавижу Варшаву, наверное, не переплюнет ни одно место в мире просто. А, ну ладно, Россия существует все еще, но для меня не существует. Вот, а так да. Варшава номер 1. Я не жил ніколі гэтат, і не, ну, был так на вакзале толькі у Варшаве, і вельмі часта я сутыкаўся з такім, што і сярод беларусаў, што якія вось беларусы там з Познані, з Кракова, Хуякова, яны кажуць, блядь, Варшава полная хуйня. І я не ведаю, блядь, чаму людям так не падабаецца Варшава. Я мяркую, што я як сталічны хлопчык, гэта просто селючыя паклёпы на людзей, якія жывуць у сталіцы. Так, блин. Ну, я живу в столице кантона, кстати. Размером с Новополоцк и Полоцк. Короче, селюки только любят как раз большие города. Вот, потому что им у них гиперкомпенсаторное. Они не могут жить в деревне, потому что у них яички ущемляются. Им кажется, что от того, что они живут в городе... Да, таким чином, коли я кажу, люди з Кракова, з Познані, гэта, блядь, вёска. Охуительно. Калі ты кажаш Краков, Познані, у мяне вось акурат яички стиснуліся, просто не могу, бля. Скажи что-нибудь іншае. Скажи назву якога-нибудь малога мястэчка. Где, в какой стране? Свінаусце, на мяжы з Нямецчынай. Дякую, отпустила. Ой. Так, давайте пачынаем прагляд ахуительных зваротаў. Давай, я чакаю. Ну, ніяк Зянона, блядь, адразу бачиш. Почему я вижу? А, все. Дорогие мои белорусы, у дзяцінстве на Новы год мы часта ладзілі гульню. Што я пакіну у мінулым годзе, а што вазьму ў наступны. Запісвалі гэта на паперках, часам смешнае, часам сур'ёзнае. Кепска рвалі на шматкі ці адкладвалі ў канверт. І нам здавалася, у новым годзе ўсё стане лепш і прасцей, а ўсе праблемы застануцца ў мінулым. Цяпер мы ведаем.
кожны год розны. У ім заўсёды ёсць добрае, але разам з ім прыходзяць і новыя выпрабаванні. У мінулым годзе я б пакінула пустыя спрэчкі, разнагалоссі, крыўды, якія нас раз'ядноўваюць. Брахню з тэлеэкранаў, амаральную ваенную прапаганду, ура, патрыятызм і бясконцы пошук ворагаў. Арышты, звальненні, абсурдныя забароны ўладаў і законатворчасць, якая не мае нічога супольнага з законам. Усю тую несправядлівасць, якую адчувае кожны беларус. Рэжым гэта ўсё робіць, каб утрымацца. Сённяшняя ўлада не здольная нічога даць людзям, а толькі забірае. І, канешне, як і многія беларусы, у мінулым я хацела б пакінуць пасінелыя пальцы аднаго дзеда. Але, здаецца, яны ўсё яшчэ чапляюцца і збіраюцца з намі ў Новы год. А ў 26 я вазьму тыя важныя справы, якія нам трэба працягваць. Тое, што робяць нашы праваабаронцы, падтрымліваючы тых, хто трапіў у бяду. Журналісты, якія даносяць праўду. Людзі культуры, якія зберагаюць нашу мову, памяць і нацыянальную ідэнтычнасць. Настаўнікі, што вучаць дзяцей думаць. Дактары, якія ратуюць жыцці. Прадпрымальнікі, якія знаходзяць рашэнні і даюць перспектыву. Рабочыя, якія ствараюць наш дабрабыт. Людзі зямлі, якія кормяць краіну. Вы ўсе патрэбныя Беларусі. У дзяцінстве на Новы год мы чакалі Людзі зямлі гэта русня. цудаў. Цяпер Я- не чакаюць. Ну, это который с семечком, поняла. Простите. Яна гэта цытуе Аватара. Я, в смысле, сколько там минут? Народ зямлі, народ агня. 13:30. Они что, долбанулись, простите? Сколько? Я уже устала слушать, господи. Мне, дарэчы, гэтат на пачатку так спадабалася, калі яна кажа «мае беларусы», я такой, блядь, сэнсе. Приватизировала. А еще мне понравилось, что у нее чужой ребенок. Она могла свою дочку взять? Зачем чужого ребенка трогать? Мабыць, яна Гэта усынавіла. беларуска, яна яе, блядь, як і ўсе беларусы. Бля, вось Што мяне она? напружвае момант, што я не магу адначасова вывесці Дыскорд і відос, блядь. Што за кал? Ну, давай мы хэс. этот со стрима поглядим. Калі б зараз все наебнется, у тебя вся Не, на система. стріме там затрымка хвілінах, пиздец. Не-не-не, давай, нормально все. Ну, потом отреагируем. Давай посмотрим. Гляди. Дальше. Я пойду кофе сделаю, потому что я не могу. Я усну от этой хуйни. Ну, окей, я могу пакуль што паспрабаваць вырашыць эту праблему. Не-не, я с вами буду, не волнуйся. Окей. Так, а мне просто запускать? Да, запускаю, послушаю эту хрень. Окей, карацей, вы картинку не будете бачыць толькі... карацей, будете Не, слухаць. картинку надо, я хочу Бля, послушать. так у гэтым акурат і праблема. Я не могу вывести одночасно. Хотя я и так, блядь, ты и так ливаешь. Давай я просто Discord сховаю. Я же тебе выведу говорю, что я пока кофе сделаю. свою потому что я вебку. сама. Вебку Хрень. свою выведу просто и все. Так. Турнов. Я не ведаю, гэтат падзялюся, бо ёсць цябе з гледачоў хтосьці, хто, як гэта казаць, шарыць за код. Я магу дадаць толькі, што, блядь, ёбаная многоядернасць, вось гэтыя паралельныя працэсы, я ебаў рот. Хто гэта, блядь, придумаў? В смысле? Ну а как без них? Здравствуйте. Не, я маю на ўвазе, што як софт, блядь, пра гэта пісаць усё. Вельмі цікавая тема, ну, никто не просто учитывает охуеть. говно. Давайте я так само Блядь, себе каву, блядь, зараблю я зараз. просто укину, ёб твою мать, что ты там пачинаешь Нормально, лемонтовать нормально на своё, ровном окей. месте? Все, давайте глядеть. Бо ведаю, што цуды не падаюць з неба. Іх ствараюць людзі. Мы з вамі. Таксама і праблемы не знікаюць самі. Іх трэба вырашаць. І ў асабістым жыцці, і на ўзроўні ўсёй краіны. А яшчэ мы загадвалі слова, якое мусіць стаць галоўным у Новым годзе.
Маё слова году – надзея. Хтосьці па-ранейшаму суцяшае сябе. Радзіна? Цікавы выбор. Где Радина? Затое А што? Не почула, где Радина. Ну, яна сказала надзея, галоўнае слово. Блять, я стаміўся тлумачыць жарты. Давайте просто зробім выклад, Ладно, я што я говорю, нічога я не сказала, сказаў. жарт это не мое. у нас няма вайны, але дроны працягваюць лётаць у нашым небе. Будуюцца ваенныя заводы, снарады для краіны-агрэсара. Размяшаюць арэшнік да? і ядзерную зброю. Так, нават нас ту базар сабраліся, вы чулі? Нас ту базар сабраліся закидваць, тыпу, просто... Куда? Куда ну, закидывать? Ну, тыпу, бомбіць мірняк. Бля, прости, жарты не мое. Нічога, тут, у Ну, прынцыпе, жарты. увесь час чат такі. Ну и Ну, жарты знаешь- просто хуйня. Так. Да я і не спрачаюся, галоўнае, што мне смешна. Беларусь у ваенную мішень. Хто лічыць, што мае жарты ахуіцельныя, стаўце плюс у чат. Улады ўсё больш Возможно, я не знаю, заганяюць что такое охуительные жарты. Я еще кофе делаю. краіну ў ізаляцыю і правакуюць суседзяў на закрыццё межаў. Але за агрэсіўнымі дзеяннямі рэжыму свет не бачыць самае каштоўнае, што ёсць у Беларусі. Дарашенко, Івана Дарашенко. Ніхто не заўважае. Яго зноў выразалі з ОНТ, вы уяўляеце сабе гэтую хуйню? Откуда вырезали? Яго спачатку Я не выразалі з Фактор Бай, таму што ён выступіў настолькі ахуіцельна, я хацеў сказаць, што яго выразалі, каб нікога не затміць вось этой прыгажосцю і талентам. А цяпер яго выразалі яшчэ і на ОНТ, просто ахуець. У чалавека лёс такі цяжкі насамрэч. Это репрессии Ага. называется. Так, Это люди. геноцид. Геноцид. Геноцид Полішукоў. Што не дарабіў Чарнобыль. Бля! Што не дарабіў Чарнобыль, даробіць ОНТ. Міралюбныя, таленавітыя, смелыя, якія супраць вайны, не прымаюць гвалту і хочуць проста нармальна жыць. Дык вось, маё слова году – надзея. Надзея, што скончыцца вайна, гэтая несправядлівая, разбуральная вайна. Спыняцца абстрэлы, сем'і уз'яднаюцца, вернецца мір ва ўкраіну, і Беларусь нарэшце перастане быць закладніцай тыранаў. І нам з вамі трэба быць да гэтага падрыхтаванымі. Нам не патрэбныя начальнікі ці старэйшыя браты, якія ведаюць лепш. Беларусы самі здольныя разабрацца і пабудаваць краіну для жыцця. Мы сядалі за стол і кожны А называў вам таксама падабаюцца вось гэтыя два КТБшнікі, якія сцерагуць уваход у Это памяшканні? ужасно. Во-первых, это крипово, фон вообще криповый очень сильно, ну и видно, что это хоккей, очень прям заметный такой. И на слове «краина для життя» я ожидала, что Серега такой вылетит с макарасами, там, не знаю. Короче, Сярога ў середнячок. чаравіках. Да. Пиджак у нее ничего, кстати, такі такой. рэч, Ну так, і нейкая сімволіка нацысцкая таксама прысутнічае. Так я не... О, красиво. Реально, мне нравится. Ну, без сарказма, если что. Про пиджак тоже без сарказма. Так. за які я хацеў бы падзякаваць мінуламу году, нават калі ён быў цяжкім. Я дзякую ўсім беларусам, якія не здрадзілі прынцыпам, каштоўнасцям і перакананням. Я ведаю, сярод вас ёсць тыя, хто з гонарам можа сказаць: Я гомосексуаліст. «Я не Ну, здрадзіў мы знали сабе, таму всегда. што я Кстати, застаўся ў Дина, ты видишь Беларусі. мой кружочек или нет? Смотри, моя кружка. Ходящая очень. Круто. Ну, в прынцыпе, жанчыны, яны сёння таксама могуць выглядаць. Гэта яшчэ нічога не значыць. Ну да, Тое, як чалавек выглядае, не сведчыць неяк аб тым, што ў яго ўнутры. Я думаю, што для цябе Нас такая на базар база приводить. відавочная. ну да. Насту базар папрошу не чапаць усё ж таки. Я не шапаю, я Давайте нормально отношусь. Насту базар пакінем у спакоі на сёння. Кого не трогаю вообще.
А то пачынаецца нейкі хейт. Давайте Насту базар покинем белорусияне. Давайте. Давайте. Мне все равно. Гледзячы ні на што. Я не здрадзіла сабе, бо адмовілася маўчаць, хоць Это только вам. каштавала дома. Бля, я не хочу переутворяться у вируса, не хочу переутворяться у Петрухина. Не. А я тем более, но меня как бы давно уже с ними в компанию записали. Мы не здрадзілі Причем я никого не потому хейчу, я напомню. Ну так. Я вообще добрый человек. Хто сумняецца, можете зайсці ў твиттер Ксюшенькі і пераканацца так як бы у тым, што яна ніколі нікога не хейціла абсолютно. Там доброта просто, ну, искрится, пони ружовые и радуги, и вот все такое. Там счастье одно в моем твиттере. Да, это твиттер для ружовых. Ён так і называецца у прынцыпе. Як там... Твоя фанатка написала: я не хочу никуда ехать, я хочу слухать стрим. Наверное, потому что два самых прекрасных человека тут. Так, Маргінес і правы кут. Глядзім далей? Да. што працягваем рабіць Вообще Светлана Тихановская и правда. Ну, дарэчы, так. Правы кут не хочаш? Вось. Хаця ў яе ўжо, блядь, і так два мужика. Там асабліва не давай дальше папочашся. смотри. Это у кого? У Тихановской? Что? И у кого два мужики? Ну, Да ну так. Ухода там, в уходе, короче, стоят два КБ. Так, это я про КДБшников, так, вядома, я абсолютно ніякіх інсінуацый з майго боку. робім тое, што можам. Я А тебе потым доказательства мы- сейчас пришлю. Сказалі адно аднаму пажаданні. І маё пажаданне для вас, мае дарагі беларусы, такое. Здохніце. Пакуль дыктатары ўзводзяць сцены, давайце хуже віруса, будаваць прости. масты. Не, у мяне ёсць, ведаеш, пачуццё гумару. У віруса нейкае завышанае пачуццё асабістай вартасці, а я наадварот. Ну, начнем с того, что вирус хейтит Поздняка, после этого как бы он умер. Ну так, ёсць такое. Можна далей ніякіх іншых аргументаў не прыводзіць. Не дзяліць на сваіх і чужых, на тых, хто выехаў ці застаўся, не шукаць вінаватых адно ў адным, а шукаць тое, што яднае і ўзмацняе наш народ. Святлана Адзінства Тихановская. дало нам сілу тады ў 20-м, але асабліва важна яднацца цяпер, калі галоўнай задачай рэжыму стала нас падзяліць. І сёння, нарэшце, за нашым святочным сталом мы можам вітаць тых, каго не было з намі 5 гадоў. Так. Гэта той цуд, якога дабіліся мы Зараз будзе панчлайн. разам з вамі і нашымі саюзнікамі. Света, как я рада тебя видеть. Света. Не все Что за наши планы инсинуации? сбываются. Бля, яна могла выратаваць Беларусь тым, што ўзяла б я просто вот такую охапку, блядь, і выкінулася ў акно разам з ёй. Просто адразу Я тебя клянусь. мінус усе праблемы апозіцыі. В середине декабря я должна была получить около 80 рублей своей зарплаты, пойти в тюремный магазин и купить печенье и сладости к новогоднему столу. Сгущенка у меня уже была. Я хотела сделать из нее традиционный праздничный торт. Мы с девчонками хотели накрыть стол, пить кофе и Чефірить. разговаривать. Я бы думала о своей семье и знала, что они вспоминают меня. Мы збіраліся трахаць торт, вось, але у апошнюю Бля, ну хвіліну, это мерзко. калі мы ўжо засоўвалі бібу ў гэты Да, ну, цукровы, вот, слушай, вот тут ты у гэты цукровы гігант, у апошні момант Пришли мяне поважные вызвалілі, блядь, дома, сука Лукашенко, даколе. перебор. В этот Это момент. отвратительно, правда. Не надо. Да, ладно, не буду больше. Как и каждый предыдущий Новый год в тюрьме. Сейчас, когда вы смотрите это видео, я обнимаю своих родных, а сгущенка осталась в колонии. Я теперь точно... Блять, сука! Лукашенко, что ты робишь с людьми? Ты мог бы Ну, хотя я- бы сгущенку покинуть человеку, ну ёб твою... Яна ж не можа купить цяпер яе ў Польшчы, ці дзе яна там жыве. Бля, какой ужасный стоп-кадр. Што вы робіце, спалізні? Гэта катаванне. Гэта вось сапраўднае катаванне.
Что именно? Рогачевскую сгущенку давать? Не, яна сказала, што згушонка засталася ў турме. Аж пиздец. Кстати, швейцарская сгущенка отличная. Все, что могу Дык сказать. ты этот, няхай павяртаецца за згушон. Блять, какая раковая хуйня. Точно знаю, Давай что дальше. если все случается не так, как мы планировали, то, может быть, это Мабуть, мы просто агенты КДБ. даже еще и лучше. Все Бля, вы не изменилось. слышите, как я ржала. Ну, Теперь мы готовы к тому, что в этом мире может произойти все, что угодно. Третья сусветная. Но это предсказуемое. Подожди, давай непредсказуемое, что может случиться. Я вернусь в Беларусь. Так, с Не, сгушонкой. Но важно Не, у нас помнить, вкусная сгущенка. что угодно может быть и чем-то хорошим. Меня не было О, кстати, здесь. на каком языке Тихановская говорила? Я не помню. На белорусской. Ясно. Я думаю, что-то не то. Белорусская. Бэ. Фу. Нет, нет, нет. Не. До речі, ужо можна Что за гэтат, низость, колхоз? А, что? ужо можна гэтат рыхтавацца віншаваць беларусіяну. С чем? Наступіў, ну, з Новым годом. Белорусияну, бля. Всіх беларусаў, хто там в Украіне. Ізраиль, по-моему, жыве таксама по гэтаму слупу часовому. Я думала, Всё, Украина живет Новый по белорусскому часе. Да, там, по-моему, есть розница. Треба Хотя яшчэ хуй каб по беларускай лёгка. уладзе жила. Легко прочекать. Не-не, Ну, давай. в Украине карацей на гадзіну раней. Вось зараз в Украине Новый год. І у Літве так Я само. же кажу, А, віншуем Так, всіх, хто... Так, спадары украінцы, жадаем вам... я не ведаю нават, што вам пажадаць, а сёння просто мирного выказваўся. неба я им жадаю. Без шуток, вот, без сарказма и прочего. Я просто желаю им жить на их земле и чтобы их не убивали. Так, у прынцыпе... Я просто на пачатку стрыму рэфлексаваў на тэму таго, што у мяне праз 4 гады фактычна вайны зніклі абсалютна ўсялякія эмоцыі датычна. Я слухала, кстати, этот кусок. Да. Датычна Я- так у меня смерцю. похоже. Вось. Настолько привыкаешь к убийствам, что относишься к этому. Гэта Например, как хуёва. задержание. Помнишь, как задержание сначала, когда были сроки там, типа даже по 30 суток, такой, 30 суток. Вот, а потом пару лет, потом 10 лет, потом десятки людей, потом сотни людей. Ты воспринимаешь их такие, 50 отпустили, слава тебе, Господи, а не один отсидел. То есть, да, к сожалению, становится. Один — это трагедия, стоит статистика. Так, я... Давай дальше кринжа. Не, я просто хацеў вось віншаванне для украінцаў перадаць таксама, што гэта вось у мяне праблема, мне здаецца, што гэта праблема, што у мяне эмацыйны фон знік у такіх навінах, але мне ўвогуле складана сабе ўявіць, што адчуваюць самі украінцы, калі з аднаго боку гэта рутына, а з іншага боку гэта фактычна твае родныя блізкія людзі кожны раз. Гэта сапраўды вельмі хуёва. Карацей, жадаць трэба, ведаеце, не проста мірнага неба, а жадаць трэба распаду, канчатковага распаду Саўку. Вось, які да гэтай пары яшчэ не адбыўся. І ў новым годзе я жадаю Украіне распаду Саўку. Згодна. Так, ну што ж, працягваем. 5 долгих лет. Я с интересом... 8 лет! Бесконечно долгих 8 лет. Я не знаю, откуда этот цитат. 8 лет как под наркозом. Я шила одежу ментам. Мир. Ай, давайте Я дальше. вышла, и я Ела узнала, смачную сгущенку, блядь. Нахуй вы меня много поставили перед камерой. Давай слушать. Давай Поверните назад, блядь. Я хочу покидать свою ДНК, блядь, на одежде мусора.
Блять, Разом со мы не поспели покинуть свое ДНК у торте. Плохого, много странного и страшного. Я вышла, и я не увидела ни одного человека, которому Только летувисы. было Я не бы увидела ни легко. одного человека, мне нравится. Я не слышала никого, кто бы сказал, что эти 5 лет прошли гладко. Но я не увидела сломленных людей. Людей, Да ладно? забывших солидарность. А люди из тюрьмы не сломленные вообще ни разу. Кто сломленный, пишите плюс в чат. Я не могу написать, что я чухаю собаку одной рукой. Солидарность или любовь. Я увидела, как многого достигли белорусы в своих идеях, в культуре, мысли, в Так. глобальном мире, в стране Цікаво. и за ее пределами. К сожалению, Магчыма, яна просто глядзела вачыма Дарашэнкі таксама і побачила там цікавыя рэчы. А мне кажется, они были бы отличной парой. Там этот беларусьяна пост опубликовал, что поглядел зворот президента. Гітлерас Якого? непаседы? Ну, Ну, напэўна. Я Может, не ведаю, як Макрона? они выглядают. Но яны не падобны на Путина, на Лукашенко, на Зеленскую, Тихановскую. Макрона. И Я те спадзяюся, іншыя. што ён яшчэ далучыцца, таму што ну чым яшчэ займацца можна на Новы год? Не ўсё ж глядзець звароты літургійскіх Звороты, блядь. прэзідэнтаў. Звороты глядеть всех президентов. По чарзе. Вось мы тут сапраўднай справай займаемся, а ён там філоніць, Я блядь. собачку До гладила. речі, там этот Петрухин нічого тебе не Не, ён написал? паходу заняты яшчэ. Ой, я в этом А, свае добра. абавязкі перад Бля, я аўдыторыяй. хотела с Трухиным пересечься, но походу мне придется гулять с собачкой. Дык а ты колькі дзе будзеш гуляць? До Моя ранку? собачка дурненькая, но я могу гуком быть хотя бы. Моя собачка очень хочет гулять часа 3. Ну, я суджаю, А, треба охуеть. казаць, блядь, хазіятам. Не, у нас, Пиздец. у нас ёсць яшчэ 2 гадзіны стрыму. Да ладно, не, я погуляю его сегодня быстро, потому что там салюты начнутся, нафиг надо. Я не хочу слышать их, ни зиги, не волнуйтесь. Моя собака не боится даже салютов. Окей. многие из нас забыли, как важны улыбки друг другу прямо сейчас. Глаза любимых, тепло, добро и хорошее слово. Но мы вспомним, Мы уже потому что мы победили! не Ура! разочаровались. Мы просто повзрослели. Я многое потеряла за эти 5 лет. О, да. В Много. детстве... Ой, вычесть. Но не Не, надеюсь. ну вообще на самом деле у нее... Я про- Она детей, может, уже не сможет иметь. У нее возраст уже такой. А у яе ўвогуле ёсць дзеці? Нет. Это первое, о чем я подумала, когда она села. То как бы, ну, мне просто уже много лет. Я думаю о том, Это когда не- мои яичники прекратят работать. Вот. Гэта не пра яе чуткі былі, што она лесбіянка. Не знаю, но я не хочу на этот счет спекулировать. А я вообще. таксама не хочу. Да, мы не вирус здесь, прости. Так. А, ну, нахуй вы тады такія трэба. Ты пиздуй. Пробач, мы уже победили. Продолжаю надеяться и верить в главные ценности нашего мира. Добро и Хорошо сопереживание. поспать. А у Они нее в стали каком нам мире у нее хорошо добро? пожить. Где она, блядь, Особенно живет? сейчас. Среди каких пони она живет, что у нее добро, блядь? Где добро? В Беларуси, блин, добро. В Яна НАТО кажа каштоўнасці свету. Казала какого каштоўнасці свету. свету, блядь, которая начала... Свету у Тихановской. Пробачьте. Блядь. Иногда лучше жевать. Ладно, дальше. Час. Гэта яшчэ толькі першы панчлайн, я так разумею, там яшчэ будзе купа уебанаў наперадзе. Нет, там останется северинец только. Ты чё? Ну, ахуенна, ён вырашыў узяць паузу у, Пиздец. так бы мовіць, кантактах сацыяльных і палітычных, каб потым з'явіцца на навагоднім звароце разам Это з руснёй. пиздец. Это пиздец. Это полный пиздец. Если это так, блядь, я буду разочарована Они очень сильно. у нас есть. Так, Хто захопленыя тэрыторыі. И мы у нас есть.
Вы дапамагалі паліць зневу. Ну вось, як бы... Бля, это не шутка. Ну, як бы... Блядь. А что вы, гэта, я не разумею, что вы рветеся? Чалавек выйшаў, ён прэтэндуе, я так разумею, на нейкую палітычную прадстаўленасць. Нормально, што палітык з'яўляецца нават вось разам у калабарацыі з такімі людзьмі. А што яму, блядь, трэба запісваць зварот на 1,5 землекопы? Да. Я не ведаю, якія ў яго соседкі, як яны расшараны. Северинец у закладниках, я вам кричу, пишу фанатка Маргинеза. Блять, а гэтая фанатка Маргинеза можа у чат кричаць? Ну, чисто теоретически. Потому что гэта кринжово выглядае. Нехай піша на этот чате Ютуба. Нет, это моя фанатка. Ну так я кажу про чат Ютуба менавіта. Так. Нет. Она услышит іх сем'і. твои пожелания. Слалі кветкі жонкам і матулям, якім патрэбная была падтрымка ў цяжкую хвіліну. Выдавалі грошы пры кожнай нагодзе. Дапамагалі гадаваць ні ў чым не вінаватых дзяцей, пазбаўленых бацькоўскай прысутнасці. Тое, што людзі захаваліся, не зламаліся, стала магчыма дзякуючы вам, вашай веры, вашай салідарнасці. Калі разумееш, што пра цябе памятаюць, за цябе моляцца, гэта дае сілу трымацца. Упершыню за 5 гадоў я змог абняць сваю жонку Волю і сына Францішка, якому было... Піша, а што толку пісаць у чат, калі вы яго не чытаеце? Шо, блядь, хуела? Я чытаю увесь чат, фактычна. Усе пытанні, якія там кідалі, усе тэмы мы абмеркавалі. Просто калі людзі пішуць, тыпу, не ведаю, хуйню, не ведаю, што тут пісалі. Я вось зараз іду па чаце, я ўсё чытаў. Про ДНК свободы и любви я так само читал. Новая Войда. Очень вітаю, віншую з нової Войди. Кто это? Ой, трэба знаёміць зноў. Карацей, гэта... Бля, секунду, мне тут яшчэ напісаў Петрухін. Можаш прадставіцца сам, карацей, пра сябе распавесці? Карацей, Сашка Рашков, академик, докторант Варшавского университета, займаюся даследаваннем релігій у відэагульнях, а так само, як православны богослов, критик, богослов'я Дугина. Ось, нечто такое. А еще у меня тут обстрел. Что? А еще у меня тут артобстрел. А ты где? Ничего не разумею. Что отбывается? Да вдохните, ебашится. Да. Во что? Господи, я не слышу. Пробачте. Ну, буває. Так з якого моменту нічого не чуваєш? Нет, чудно, я просто дурная. Не разумею тебя. Вот, немного. Ну, тебя хуже чуть-чуть слышно? Окей, давай на який момент не розумів. Ну, я так, з большего зразумела. Этот, напевно, у тебе попросить Маргинез, веб-камеру зможешь включить? Я? Да. Ну, я зараз тільки погляжу, чи есть у меня блюр, тому що у меня так-то тут гости. Ось. Ай, ну не надо туда, господи. Не-не-не, я гляну. Ну, может, не надо людей светить. Да, не, у меня блюр не такие, я блюр. Шито, ну... Не, вебка это, конечно, охуительно было б. Тут просто проблемка такая есть, что я Петрухина не могу вытянуть никак. То бок мы постоянно, то бок, когда он мне пишет, я гляджу видос, комментую и не зауважаю, что он мне пишет. И карацей, ну я ему написал, что треба зайти на сервак, але хуй ведае, як у яго атрымаецца гэта зрабіць. Блять. Ты зараз этот разбираешься с ним? Так. Просто... окей, ты ж просто скажи, что как тишиня не повисала, что... Да, то я могу разговаривать только с кем-то, мне неинтересно разговаривать сама с собой. Что там этот... Ёсць нейкія вынікі, чым падзяліцца? Так, вось, дарэчы, King Jesus
Давай, дзяліся, якія галоўныя падзеі 25-го года можаш вылучыць? Ну, тут пытанне просто, ведаеш, галоўныя падзеі для сусвета, для беларускай супольнасці ці для мяне прыват. А можаш пра ўсё распавесці адначасова? Ну, таму што калі для мяне прыватна, то у меня год быў настолькі стабільненькі, што нешта, акрамя майго пераезда на новую хату, цяжка нешта вылучыць, да? Вось, у меня ўсё дастаткова стабільна было на працягу гэтага года. Вось. Калі нешта такое глобальнага, то таксама чагосьці, ведаеш, такога занадта знакавага я не магу адзначыць, да? Таму што нейкія-то працэсы, можа быць, не ідуць, да? Але яны не знайшлі свайго завяршэння, да? І ўсё успрымаецца так, скажем так, шэрагава ў гэтым сэнсе. Вось. І ў сэнсе, ну, для беларускай супольнасці окей, пачаўся вось гэты працэс вызвалення вязняў, да? Але гэты працэс не завершаны, і таму можна адзначыць толькі пачатак гэтага працэсу. Усё. Твоих гостей иногда видно, поэтому ты это, ну, скажи им либо, чтобы они подвигались ближе, если они вдруг важно не светить. Да, я поведу. Дякую. Так, у тебя прикольная рубашка, кстати. О, ну дякую. Хаця у яе гісторыя смешная, гэта было куплена у Вінтэдзе за 15. Вы можете пиздеть, я пакуль адойду. Вы на стрыме, калі што. Добренько. Вось. На Вінтэдзе за 15 злотых, дарэчы, я Вінтэд таму вельмі моцна люблю. Ідэальна, хутчэй ідэальна. Так. Ну, я ўсім раю, канешне, гэта не рэклямка, але часам бэушныя рэчы ў інтэрнэтовых секонд-хендах набываць, гэта ўвогуле вельмі зіргуеш. Конечно. Это экология наша все. Экология? Да не, ну блин, просто у меня так... Не, я угораю, если что. Ну, я в плане, я забочусь об экологии, но не до умопомрачения и не до вот этих всех квот на СО2 и прочей чуши, конечно. Типа, мусор сортирую просто 12 лет, как бы, почти всю жизнь, поэтому... Я, дарэчы, сартыроўкай смецця не быў знаёмы ад слова зусім, пакуль не трапіў у Польшу. А тут у Польше, ну, не хутка прызвычыўся, ну и нормально. Хотя ну, почти все так делают. Я просто дурненькая. У нас на Новополоцке давно открыли мусоросжигающий завод, мусороперерабатывающий и мусоросжигающий в том числе. И поэтому у нас мусорки задолго до открытия завода людей приучали, мусорки, короче, поставили для сортировки. Поэтому, собственно, я как только их увидела, я всегда пыталась быть модненькой и начала с этого. И даже мама приучила к сортировке мусора. Вот так. Ага. Не, ну так клёво на самой справе, потому что, скажем так, дробіч, але, скажем так, корыстная для более громадства, скажем так. Да, ну это, мне кажется, ничего сложного в этом нету просто. Но я же говорю, без умопомрачения про квоты и прочее. Не, ну просто гэта справа звычкі. Калі ты першы раз гэтым сутыкаешься і не ведаеш, як што рабіць, то гэта цяжка. А калі ты неяк прызвычваешся да алгарытма, і які самы галоўны не быў бы складаны, як у японцаў, да, то тады агулам нармальна. Таму што тут у Польшы не такі строгія, скажем так, засады гэтага ўсёга. Так, все так. Завидую тебе, что у тебя был спокойный год. Очень сильно. Радуйся тому, что он был спокойный. И он менавіта, что стабильный. Так это прекрасно, это то, о чем я мечтаю. Можно у меня, пожалуйста? Ведаешь, я паколькі чалавек с шилом в жопе, умоўно кажучы, да, мне наоборот хочется часам, каб было... Не надо тебе шило в жопе, я тебе скажу, не. Ну, кто читает мой твиттер, тот знает. Не, я не сижу в Твиттере принципу. Чему? Ты человек, значит, вообще по жизни. Не сидишь в Твиттере год спокойный, боже, какой-то... Не, я не сижу в Твиттере с года 17-го, потому что нафиг треба. Не, я в 9-м установила Твиттер, потом, по-моему, в 14-м или 13-м удалила, и обратно зарегистрировалась в 19-м, ну и начала писать в 20-м, по-моему, да.
Так вялікі перыяд. Не, у меня ён з'явіўся ў 14-м, але у меня ён з'явіўся для чаго? Просто таму, што мне дзяўчына сядзела ў твітары, і я, каб не патрабаць, сядзеў таксама ў твітары. А пасля меня сама гэта канцэпцыя гэтых типа кароткіх паведамленняў, яна меня выбесіла, і я, карацей, перастаў там сядзець. То бок просто соцсетка не майго фармата была. Стоп, ты ведаеш, што такі маргінез? А, ты з ім сраўся? Опа. З кім я сраўся? Секундачку. Блять, як гэта тыпова чалавек, нейкі рандомыч, блять, я ведаю маргінеза, я не сраўся, блять. Бля. Это цікаво. Маргинес просто да вся оппозиция, поэтому я вообще не восприняла эту фразу. Ну, в сенсе. Хто гэта? А я не бачу. А, не ведаю. Не, я не побачыў просто яго. Да похуй, блять, ты лепей адпавядзі на тэму, чаго сраліся. Так. Да аноніцца няма патрэбы на маім стрыме. А на беларусіянскім стріме. Ого. Так, я, короче, от вас сваливаю. Я, возможно, присоединюсь. Но пока мне нужно свалить, потому что моя собака говорит, что я хлебну. Окей, без проблем. Так, все. То, так казаць, здароўя собачки и з надыходзячым Новым годом вас. Дякую. И вас также. Я, возможно, присоединюсь. Надыходзіш здароўя собачки і з надыходзячым годом лошадки. Ну, так, кстати, вы знаете, что это красные лошадки? А вы знаете, чей герб на красном фоне лошадки? Покидаю вас с этой информацией. Я не зразумеў пытанне, шчыра кажучы. Што за герб? Я зразумеў, але не зразумеў, чаму гэта... Ладно. Вось так, блядь, маргінес, ужо з тобой пасрацца, блядь. Ну, беларуская диаспора, она такая вузкая кола. Да, у меня, и все мои глядачи. У меня, до речі, калі ты стріміў з гэтым, з гелікоптером, да, у меня пасля, типа, писал чувак один асабісты, а чаму ты не стріміў з гэтым чуваком з Кракова? Я такой, а так-то стримили разом, и его просто так видос со мной запоевал. Я такой, да, нихера, а я думаю, что мемы про русскую, белорусскую диаспору это просто мемы. Я, до речі, не ведаю нават, ці там за паеволом, по-моему, уже нават не за паеволом можна паглядзець. А, можно у меня просто руки не дайшлі зрабіць хайлайт нормальны. Потому что там стрым, блядь, на 6 гадзін атрымаўся, гэта доўга. Не кожны будзе сядзець і гундзець 6 гадзін. Гэта да колькі зараз цябе глядзяць чалавек маргінез? Зараз праверым. Я просто, ты казаў, так прагучала, што вся беларуская дыяспора, і тыпа, што глядзіць вся беларуская дыаспора, ну, 8, в прынцыпу, 10 чалавек. 10 чалавек глядзіць у этэры, потым астатнія даглядаюць у запісе, ўсё нормально. Тебе глядзіць 10 чалавек, а так трапілася, што просто рандомны чалавек, які прыйшоў да мяне ў госці, апынаецца, дзе іх з табой ругаўся. Пишут там замостки, походу, я хуй ведаю. Скажи, что экспа все одно налічваецца. Так. Экспа — это галоўная каштоўнасць, якая яднае беларусаў. Беларускіх вайскоўцаў. А колькі ты экспы згутаў? Недастаткова. Ты лепей запытай яго не пра XP, а пра CP. А што за CP? Я не шару. Да, не важно. CP. Давайте мы ось з нагоды Нового года усе пасябруем, забудзем усе наши крыўды. Ось. Аб'яднаемся, так мовіць, у адным велізарным потоку беларускім, таким бела-чырвона-белым. Забудзем, хто каго мамку ебаў. Гэта ўсё ведаеце, давайте пакінем у 25-м годзе.
Жизнь... слова. Слухайся, Саша. Правильно поставили на место. Сяди там, помалкивай. Так что ты помалкивай, ты кажи, а каб пачуць яшчэ больш залатых Давайте покинем у 25-м годзе наших наглых жанчын, блядь, якія прыходзяць падчас стрыму, пачынаюць пиздеть без дазволу. Покинем іх усіх у гэтым цёмным мінулым. А жизнь как сметана. Так, культурные отсылки. Праз 35 хвілінак. Так, Ну, 36, Петрухин правда. пишет, что он готов, а Ксюшенька аккурат вышла. Мы будем сподеваться, что посядем нормально зараз. Так. Я сказал, что на 20 хвилин так залетел. Потому что слушайте, у нас тут... Так. Гэта я зачыню. Пакуль гледачы паглядзіце на гэты спермапад на экране. Мне трэба разобрацца. Ну да, напэўна, ён пра цябе, а не пра мяне. Не, я зараз не выводжу Discord. А што ты тады? Ладно. Я не хочу ведаць. Можа стварыць просто агульную канфу? Ну, да, гэта гемаррой будзе потым. А, да? Ну, добра. Конфа. Во, долучыўся, так. Ролю, надаць ролю, так, шляхта. Менеджмент. Так. О, раздача ролёў пайшоў. Во. Раздача привилеев от великого князя. Ты не поверишь, но менавіта так и отбывается. Спадар Маргідес, а чаму на вашу фоне няма ніякіх ёлачак? Где новогодние ёлачки? Я ў гэтым годзе абсалютна нічога не купляў, таму што я жабрак. У мяне проста грошай няма. Тебе задонатили, кому ты пиздишь? Я послухал фильм, фильм «Стрым». С вертосексуалом. Тебе там задонатили, блядь. Где палка? Не, это уже даёб. Даёб за потык. Алло, Маргинес. Я тут. Где палка? Блять, у задницы у моей, отъебитесь. Так, я видела, что вот это... Петрухин должен был залучиться. Так, я ему показал, куды. Але трэба, каб чалавек зразумеў. Ты же можешь копировать спасылку адразу на на голосовый чат. На яе кликаешь, и адразу тебе закидывае у гэты чат. Да, говорит. Мне тоже кажется, что так можно. Блять. Да, Маргинес, бачиш, як яно бывае. Не, ён поставіў падабайку зараз, і што? Ну ён можа зайсці. Ну, на всякі выпадак дашлі в сэнсе не можа. Ён можа, ён павінен змагчы. Я ж яму даў ролю шляхта. У меня такое пытанне. Калі у нас усё ж таки будзе калектыўны геймстрем? Да я не ведаю. Гэта я хутчэй за ўсё ўжо ў наступным месяцы, вядома. Трэба будзе дамаўляцца неяк па-за стрымом пра гэта. Не, ну да, потому что, скажем так, я просто думал, что тут у снежня будет, ну ладно, там отбылся Call of Cthulhu. Так, адбыўся Call of Cthulhu. Але я ўсё ж таки яшчэ спадзяюся. Так, я мяркую, што Петрухін далучыўся. О! Да. Да.
Гэта праўда? Сергій з нами. Так. Сергей, вы нас чуеце? Я бачу, але не чую і не бачу. Бачу лише аватар. Чую, господарство чую. О, чудово. А як не від... Так, что вы там казали? Відос. А, вось, вы уже так, вы уже... Мы на вы ці на ты? На ти. Давай як вам зручней. Тому що я не бачу ніяких, якби, тих умовностей. Так, давай тады на ты. Прывітанне, Сергей. Вось, нарэшце мы ў прамым этэры разам. Вось, шмат хто прасіў правесці нейкую форму сумеснай трансляцыі і апынулася, што Новы год зрабіўся такой нагодай для яе. Вось, ну у нас тут, карацей кажучы, канфа, сядзяць людзі розныя. Вось у нас тут ёсць лібертарыянец, аўтар каналу Правы угол, ёсць у нас тут дактарант з Варшаўскага універсітэту, рэлігіязнаўца, ёсць Ксюшанька, такая твітер-дзяячка і, ў прынцыпе, актывістка палітычная. Ну і я, Маргінез, уласна кажучы, стрымлю зараз. Абмяркоўваем падзеі 25-го году. Дарэчы, віншую з Новым годам наступіўшым ужо. У Беларусі наступіў, у Польшчы будзе праз паўгадзіны. Як ты лічыш, якія, ў прынцыпе, падзеі апошняга году сталі знакавымі для беларусаў, ну і для цябе асабіста, як творцы? Як творцы? Ну, цікава. Ну, прычым тут творца, как бы не вельмі разумею. Я развожу і езжу на Убере, я не адчуваю себе творцам по великому рахунку, но самая галоўная падзея, як мне падаецца, што яе стварыў Трамп. Ён на ўсіх забіў і зрабіў тое, што ён зрабіў. Калі браць ягоныя мэты, ягоныя, што ён хацеў зрабіць там для сябе, не для сябе, гэта у параўнанні з тым, што ён зрабіў, ну, крышачку другаснае, так? Ён ні ў кого не пытаў, і, на жаль, гэта не зрабілі дэм-сілы за ўсе 5 гадоў. І мне проста вельмі прыемна бачыць людзей, якіх вызвалілі з канцлагера, таму што я там быў. Бог мяне мілаваў не столькі, сколькі яны. І Трамп іх вызваліў. Да, пасадзілі іншых людзей, то бок няма ніякай нагоды думаць, што сітуацыя мяняецца. Ну, канкрэтна за гэтых людзей я вельмі рад, і я думаю, што вот гэта для мяне самая яскравая падзея, такая пазітыўная падзея года. І ён яшчэ ідзе у кантэксце таго, што ён прыпыніў фінансаванне незразумелых, ну я не магу назваць іх СМІ, ну не хочу іх крытыкаваць, как бы, чтобы вы разумелі, да? Што абрэзалі фінансаванне структурам, якія праедаюць бюджэт амерыканскіх падаткаплацельнікаў. Гэта для мяне таксама станоўчая ідэя, таму што я заўсёды как бы цаню працу людзей, і калі яны нешта робяць, гэта круто, за гэта нужно плаціць деньги. Но калі цябе ашукоўваюць, ну, і грошы ідуць не туды, куды трэба, гэта дрэнна, і для мяне гэта пазітыўная падзея, што ён абрэзаў фінансаванне СМІ, якія рэпосцяць Лукашэнку, Белту. А з негатыўных падзеяў можа што-небудзь адзначыць? Мабыць, гэта складанае пытанне, таму што ўсе астатнія падзеі былі негатыўнымі. Слухайте, а вас называть як? Маргінез? Може, у вас есть імя, просто може. Маргінез
Можна Владимир называть, калі заўгодна. Владимир, ну просто маргінез гэта вельмі прикольно. Я за вами сачу, мне вельмі падабаецца маргінез. Ось. Самое окропное, самое прыкрае, самое жудасное то, что люди, якія поверили іншым людям, столькі, ну, это все ідзе не один год, ну, вы разумееце, да, і люди паміраюць, люди пакутуюць, люди з'язджаюць на захад, у іншыя краіны, ну, у Еўропу. І калі вы, напрыклад, студэнт, малады чалавек, і зразумела, што вы знойдзеце себя тут, таму што гэта вольны мір, і он вельмі адрозніваецца, то такія людзі, як я, да, которые 50 год, гэта добра, што маю здароўе, но которые тут гінуць, паміраюць, ну, гэта вельмі прыкра. Вось гэта для мяне самае такое, самае дрэннае. Разумею. Дарэчы, я на канал на твой патрапіў адносна нядаўна, і я пра цябе чуў перыядычна толькі ў негатыўным кантэксце праз так званыя усялякія дэмакратычныя СМІ, потым паглядзеў ролікі, і мне падабаецца, і мне здаецца, што ў прынцыпе ты ў пэўнай ступені перастварыў свой канал, таму што вось у годзе там у 19-м я не сачыў за тваёй дзейнасцю. Мне здаецца, у цябе быў контент падобны вельмі на контент Сергея Ціхановскага ў прынцыпе. Ну гэта быў такі шэраг блогераў 19-20 год палітычных, якія рабілі ў прынцыпе досыць падобны контент. А як ты думаеш, у які момант вось адбыўся такі пералом, калі цябе пачалі ўзгадваць менавіта ў негатыўным кантэксце? Блин, Владимир, я просто не хочу вас як бы поправлять, але я вымушаны. Мой контент ніяк наогул не падобны на контент Ціхановскага. Просто я разумею, что ну, прошло шмат гадоў, да, і тое, што я рабіў расследаванні, я дапамагаў людзям, которых знішчала ўлада беларуская. Я рабіў расследаванні з пруфамі, с выездамі на место, то бок я іх как бы увесь час асвятляў. І рабіў гэта не за грошы. Ну так склалася, што, блин, склалася цікавая рэч, што на момант пратэстаў з акумулятарным заводам, калі я уже там набыў нейкую вядомасць, мне просто людзі давалі грошы, перасылалі ў плане на тэлефон. То бок яны бачылі, што я ёсць карысны. Тое, што вы меня параўноўваеце з Ціхановскім, Ціхановскі ездзіў, я яго никак не прыніжаю, так? Ну, то бок не кажу, што ён там, но ён ездзіў і, ну, вот тут типа занепад, тут занепад. Это атрымоўваецца як бы, ну, голова, ну, которая гаворыць там, да? І он размаўляў з людзьмі. Я все-таки рабіў даследаванні, і з Кабанавым мы шмат чаго зрабілі. Мы ездзілі, сидзелі там у турмах, на сутках, но это уже, правда, за хлопанне в ладоши і за акумулятор. Вось. Што тычыцца того, чаму мяне зрабілі маргінезам, я вам скажу так, что я калі сюды прыехаў, гэта вельмі важны момант, тому что зараз я гляжу, ну, прыязджаюць такія вядомыя палітзняволеныя, як там Колесникова уже поехала петь, Слатушка песни. Не бачыў, но мне уже написали в комментах, что Мацкевич, философ, якого я поважал, и он уже топит за КС. Я яшчэ не читал, но человек, который написал, я его ведаю, я ему веру. И как бы со мной такое самое ж было. И просто мне ж нормально допомогли фундации, но мне больше, чем фундации, все равно допомогли люди. Но фундации мне допомогли. То бок яны увесь час показывали мне, что чувак там типа
ты молоток, приехал, ты добре, что приехал, мы тебе тут допоможем. Вось, шкада, что я звязался, ну, было с гэтым Белполом, Кабанов меня туды подтянул. И, ведаеце, яны увесь час такие кажуць, мы повинны трымацца вместе. Блядь, я вот думаю, Володя, да, что, блядь, я никогда не был с ментами вообще, я не ведаю ни одного, ну, это мой, может, таки адмоўны досвед, я не ведаю ни одного прыстойного мента. Мне попадались на моем жыццёвом пути только негодники и, ну, мерзота. И тут, блин, он говорит, вот, Белпол, то и сё, как бы, мы повинны трымацца вместе. Вот, и там, ну, я про это уже казал, там выпадал грант от Франика. И мне было дивно, 2,5 косаря, ну, так обговаривалось. То есть, ну, ты ж разумеешь, что яшчэ, ну, гэтага не здарылася, так? Ніякіх папер у мяне нема. Я просто кажу, якія были. Там был Беспалов, Шапоров, я и Кабанов. Типа, мы создаем коалицию блогеров. Блядь, я думаю, ну, Кабанов, ты кажешь, что, ну, нам ни про что, ну, как бы, пробить материалы, типа, давай, типа, там же яшчэ яму, ну, и мне так само, Абба там нечто ему пропоновала курочек разводить, каких-то цыплят. Бля, там вообще такой был, мы искали какую-то ферму, чтобы там... Не, ну я серьезно, не, я тебе кажу, как это было. Я такой думаю, блядь, а как же... Ну, блин, ну, разумеешь, Володя, тут складано в том, что ты, типа, приезжаешь к человеку, которому ты... Я не сваливаю на него, я сам как бы, ну... И он тебе говорит, надо делать так, как ты думаешь? Ну ладно, так, пошли в координационную раду, ну пошли. Вот, и потом мне подвезло, что... Короче, мне люди писали, что типа ты Петрухин, ты там подстилка ментовская, ты там чмо, блядь, я думаю, ничего себе, я там герой протестов, вы что, офигели? Вы что творите? Ну, понимаете, вот, как я думаю, за мной вообще ничего нет. Да ты там с ментами... Вот, и я одного заблоковал, другого заблоковал. А потом с одним как бы, бля, и реально стал все как бы читать. И думаю, ну какой-то пиздец просто, понимаешь? И думаю, блядь, як соромно. Ну, в принципе, я там нигде там не замазался там. За все могу розповідати. І ось коли я почав задавати їм питання, і ми з Кабановим поругалися, и вот тогда яны стали меня, ну, как бы мочить, ну, типа, что да похуй, что он политвязень. Не, я не кажу, что политвязень это алиби, да? Политвязни бывают разными, бывают, ну, уроды там, это понятно. Бывает бабарыка. Что? А бабарыка бывает так само. Ну, я скажу, ведаешь, Володя, я про бабарыку вовсе не ведаю, я тогда сидел в турме, мне не подобается, як ён себе поводить, то, что он, можно сказать, что и Крым, ну, для меня это кринжово, да? Но я просто разумею тих людей, які сидели в турме. Ось, наприклад, Марта Колесникова, да? Я думал, я тебе серьезно кажу, что многие зэки у тюрьме казали, вот кто президент, вот у кого есть яйца. И она, ну, понимаете, да? Понимаешь, вышла с машины, пошла в тюрьму, а дома. И она могла недооценивать ситуацию. И она жила с 13-го года у Германии, и она, может, не уявляла себе такий свет, який може бути. Але учин был, так? И я коли сидел в турме, это меня так натхнило, я такой думаю, нифига себе, там, это Кравцов убежал, штаны порвал английские, там, которые ему там потом поремонтировали про год бескоштовно. Вот, и тому, блин, уже забыл, про что я говорил, блин, я работал целый вечер, сегодня працую, вот только что запустил свою эту поздравление. К тому, что на конт Бабарыка там, или... ну, всякие люди бывают, конечно.
Ну, я просто заўсёды, моя была мэта, чтобы я был заўсёды офигенный и мог отказывать на любые пытания. И мне подвезло в тым, что мяне не гасили над моим телом, не здёкваліся физично, потому что психично эмоцный человек, а что если меня они там гасили, ну непонятно, что было, понимаешь? Угу. Ну вот. Тому, но психологічна я вельмі моцны, я одиночка, самотный, я как бы трымаю психологічныя удары, ну, нормалёво. Но если меня начали они пиздить, ну, непонятно, понимаешь? Поэтому я людей не осуждаю, ну, кто там подломался. И также не осуждаю людей, якія начинают спевать с латушкой песни. Понятно, ну, значит, так не надо. Ну, люди это все бачать, как бы. Ну, хочет человек выжить, ну, живаем. Ну, сапраўды, хтосьці просто грошы зарабляе. Ну, вось. Страшней, калі чалавек не зарабляе грошы, калі ён шкодзіць просто з уласнай прыроды, так бы мовіць. Ну, але ладно, я просто хацеў запытаць, ты ж знаходзішся яшчэ ў каардынацыйнай радзе ці не? Так. А чым ты там займаешься? Так. Ну, зараз как бы увогуле я гляжу, что там, ну, просто вообще капец. У них там, я просто, ну, про гэта цяжка казаць, это абсолютно, ці патрэбен гэты орган, трэба пытацца у людзей. Людзі не скажуць. А то, что я бачу зараз, ну, просто чтобы было зразумела, справа ў тым, что я критикую оппозицию не тому, что я там супразменов, я просто бачу, что яны робяць то самое, что робіць Лукашенко. Так нахер я сидел у турме. И гэта координаційная рада, гэта, как по-белорусски сбор, по-польски сбюрка блатных и нищих. Вообще. И скажу тебе, Владимир, что там нема пристойных людей, кому можно подать руку. Может быть, пару человек, которые там 10 там на 5-м фоне. Ну, далеко-далеко, и то, ну, на что там, ну, я не зразумела. И как яна себе поводить, гэта координаційная рада, вы же сами бачите. Мельникова, этот, Латушка, ну, это ганьба. Ганьба, и яны, вось, наприклад, вы ж бачили, приймали бюджет, полова бюджета на медийную группу Беспалова. Беспалов — это сябра вечерки. И, кстати, вот вечерка, он все сделал как Лукашенко. То есть это инфопоинт, все в одной типа купе гасим усіх, хто з нами не згоден. Ну, вось бачиш, яны аб'ядналіся. Не, так гэта... Не, ну понятно. Просто что яны ж аб'ядналіся за грошы з еўразвяза. И я, ну, и может быть Америки, просто что не зразумею, ну, как бы мне, вот я зараз думаю, я в этом упэўнены, что гэтыя партнёры, яны зацікаўлены в тым, чтобы была вот такая ситуация, як зараз. Им не патрэбна перамога Беларусі, беларускасці. Им трэба просто рабіць то, что яны робяць. Непразрыстыя справаздачи и все такое. Вот я могу тебе пытание задать? Конечно. Ну, гляди, як ты лічыш, калі, напрыклад, ты бачыш у СМИ, ну, не у СМИ, у нашей Ниве там, ты бачыш, что Швеция дала $900 000 на метанакіравана на палітвязняў. Ты бачыш, что Люксембург дал 250, Дания 700, ну, напрыклад. Ну, як ты лічыш, гэта павінна нейкім чынам быць справаздачна на сайце Ціхановскай, куды пашлі грошы. Я не кажу про прозвішча арганізацыі, ну просто распісаць. Столькі ты пашло на Беларусь, дапамаглі там 500 чалавекам. Столькі ты пайшло туды. Так павінна быць? Ну, глядзі, тут пытанне такое, я не асабліва спецыяліст у фінансах. Я, у прынцыпе, пагаджуся цалкам з тым, што
людзі самі павінны плаціць за свае СМі і за сваіх людзей, за сваіх палітвязняў. І адпаведна, калі людзі самі беларусы гэта ўсё спансуюць, то яны могуць абсалютна справядліва патрабаваць нейкай справаздачы. Іншая справа, калі мы маем дачыненне з грашыма, якія ўліваюцца знешнімі нейкімі актарамі, адпаведна, толькі знешнія актары могуць сапраўды патрабаваць нейкую справаздачу. Просто у гэтым выпадку атрымліваецца, што структуры, якім гэтыя грошы пераводзяцца, яны будуць дзейнічаць менавіта на карысць Швецыі, Даніі і далей па спісе. Нет, я зразумеў, як гэта типа павінна быць. Но я ж запытаўся пра іншае. Яны павінны справаздачыцца за грошы, якія ім далі на патрэбы. Справа ў тым, Владимир, яны просяць грошы под беларускую повестку. Калі б яны просили гроши под себе, или как вы просите, например, дайте мне на канал, да, я буду там нечто робить. Это ваша асабістая справа. Но яны просять гроши под беларусаў, под палітвязняў. Яны іх мэтанакіравана выдаюць. Вы читали? У Франика была справаздача. Мы зрабілі тое, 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 тое. А что вы зрабілі? Ты просто написал. Я просто написал ему письмо, и ему, и Свете. Что конкретно зрабілі? Что они скажут? Это типа секретная информация получается? Накидать зрабілі организации, допомогли там внутри краины. Кому вы допомогли? Люди боятся от них брать допомогу, потому что посадят, как после байхелпа. Кто за 2 или за 300 евро будет рызыкаваць, чтобы ему дали 300 евро и он в турму поехал, что яны гэтага не бачили, что яны гаюна не бачили. Тому я, например, нічога не бачу в тым, чтобы даже калі гроши дали Норвегии, Светлана кажа: хлопцы, вось наш, значит, этот 900 тысяч они ж написали в газете, в смысле в этом. Вот, пожалуйста, вам, калі ласачка, глядите. У Беларусь пошло столькі, гэта ж тоже трэба написать. Тут мы дапамаглі столькі, тут дапамаглі. А так яны беруць грошы і не справаздачацца. Это полная фигня. Причем, что яны хочуць, что Лукашенко, давай нам справаздачи. Смотрите, у Лукашенко не было справаздачи. Они там таким не занимались, а подманывали людей. Так а вы что робите? Тут же в этом как бы сенс. За что мы змагаемся? Чтобы вы построили то же самое, что у Лукашенко, у этого нехорошего, вообще зверя. И то же самое построили, и хотите мне это выдать, что это нормально, потому что мы не будем справаздачиться, потому что это Норвегия, мы справаздачимся им, так это фигня. А я згаджаюся увогуле з маральнай ацэнкай такіх дзеянняў. У прынцыпе, сапраўды палітыкі, якія сапраўды прадстаўляюць свой народ, яны так ці іначай мусяць перад ім справаздачыцца. Гэта нармальна для любой краіны, у якой такая сістэма прадстаўнічай дэмакратыі дзейнічае. Так, гэта сапраўды вялікая хіба. Мне здаецца, што розніца галоўная палягае не ў тым, што літаральна апазіцыя, яна такая, як лукашэнкаўская сістэма. Вядома, што не, проста ў іх улады такой няма, каб быць такімі, як Лукашенко. Вось. Але тып мыслення сапраўды гэта проста, гэта савецкія людзі. Савецкія людзі, якія прывыклі, што, карацей, я начальнік, ты дурак, і гэты модус ён кіруе што дзяржаўнасцю у Беларусі, што апазіцыяй. І, на жаль, мне здаецца, што гэтая праблема, як бы я не лічыў таксама, што важна гэта ўсё падкрэсліваць і даследаваць, мне здаецца, што праблема яна не знікне, пакуль не сыдзе вось гэтае пакаленне саўкоў. Па-першае, саўкоў, якія ў апазіцыі гэтым усім кіруюць, па-другое, саўкоў, якія ва ўсё гэта вераць, працягваюць верыць. Добрый вечер снова. Так. Не согласна немножко про совков, немножко не в совках дело. А люди не воспитывались просто ни в какой другой парадигме, кроме Лукашенко и Советского Союза, и поэтому они другого не знают и строят им знакомое. Поэтому так это и совок.
Ну, лукашизм чуть отличается все-таки от совка. Все-таки есть разные вещи в этом. И в совке было больше коллективной ответственности. То есть там было несколько начальников, а тут один человек, которому поклоняются. И в нашей оппозиции строится именно вот такая вертикаль, а не партийная. В этом разница. Я считаю, что есть все-таки разница. Поэтому они более похожи на лукашизм строят. Вот. И проблема не будет решена от того, когда все умрут, кто выросли при Лукашенко. Дело не в этом. Скорее, а в том, что людей нужно воспитывать, а это долгий процесс. То есть переосмысление, про то, что он, в принципе, Поздняк постоянно говорит, про то, что нужно понять вообще свою историю, когда нас уничтожали, когда нам затыкали рты, кто наши враги на самом деле. Это все нужно переосмыслить. А мы, получается, пытаемся перескочить. Там ерунда была, это не важно, там то не важно, все. И поэтому мы не знаем, кто мы, что мы, и просто слушаем как кого-то, кого считаем более умным. И белорусы, у них огромная проблема с тем, что они очень мало пытаются найти логические связи, откуда что произошло, а просто воспринимают информацию, не переваривая абсолютно. То есть они там прочли в условной нашей Ниве, раньше там, не знаю, на Тутбай или на онлайнере, и просто даже не пытались ее переосмыслить информацию, восприняли как есть. Вот. А на самом деле, до того, как я попала вообще в эту околооппозиционную тусовку, я думала, что там какие-то умные люди сидят, я им как-то доверяла, а потом я поняла, что эти люди не умнее меня, многие из них. Мне казалось, немножко это показалось страшным, потому что я не самый умный человек в мире, и если эти люди пытаются управлять мной, и они глупее меня, то это немножко страшно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Ну, я вам могу сказать... Тоже на «ты» можно. Не, Ксюша. Значит, что мне не подобается в этой хвале, то, что там ты кажешь, что типа там совковое, не совковое, мне цалкам не зразумела, чому лідером опозиції з'являється чоловік, який був з Лукашенка 25 лет, побудував свой добробыт, на гэтым представляў яго, і тут он стал лідером опозиції. Вообще не зразумела. То бок мне не трэба для гэтага быць нейкім там разумным беларусам. Там я вам скажу, что это 2020 года был абсолютно никаким не БЧБ. Я просто человеком... Секунду, я спыню, выбачаюся, что перерываю. Ксюшенька, можешь выключить микро? Конечно. Вось. Угу. Протягивай. Вот. Я... Шчыра кажу, что я там и был там до нейкага пэўнага момента ватнікаў, пока не стал блогером, но мне не трэба как бы каких-то там логичных, когда я вижу, что у нас, навошта мне логика, я бачу, что нами кіруюць былыя чыноўнікі и мусора. Ну и что, так что, и они все, я просто хочу заўважыць, на месячным заробку, яны все достали гранты. Ну, как по мне, так это полная луфта. Полная луфта. И они там не думают там про людей. Ось, наприклад, есть такая велишка, лекарка с Координаційної ради. У яе есть канал, зараз давно не глядел, там было у яе там 15 просмотров на видео, 20. Снимают на 2 камеры. Зараз дали канал Кабанову на Белполе ментами, да? Ну, он там сидит себе, снимает, ему дали, чтобы он просто жил, блядь. А люди приходят с тюрьмы, им, люди, помогите, давайте будем солидарными, Беларусь, белорусу, белорус. Да это полное говно. И для этого не нужно быть вельми разумным. Так в этом и сум весь. В этом весь сум как раз-таки, что людям для того, чтобы понять базовые абсолютно вещи, нужны мозги. Они этого не понимают и не пытаются думать. То есть, я могу сказать, даже в 2020 году я немножко не понимала, насколько опасный Баварика из-за того, что он связан с «Газпромом». Хотя это достаточно логично. Сейчас я не понимаю, как я могла этого не понимать. То есть, эти вещи, которые тебе кажутся сейчас логичными, многим людям они не очевидны, и они даже не пытаются их осмысливать. Они просто их переваривают без всякого анализа. В этом проблема. Они не понимают, кто такой Латушка. Они просто такие: Латушка умеет говорить, смотрят на него, и все.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, Простите, мне Катя тут... Тихановская, она ни одного дня в жизни не работала. Этот человек не работал никогда. Ну, кем она может управлять, если она просто не работала, она сидела... Да, домохозяйкой быть круто, важно. Это, я абсолютно не обесцениваю эту работу, но она не может управлять чем-то, когда она не была нигде, кроме этого. Я вибачаюся, мне треба зачитати донати. Тут прихильник Шабухи задонатив 3 евро. Пише: «Вітаю сподара Петрухіна, дякую і щастя у 2026 годі». Дякую вам, дякую. Вось, дякую за донат, ты неверагодны. І яшчэ быў донат ад карыстальніка з нікнеймом Няус, $1. Піша: «Добрый дзень усім, з Новым годам. Распавядзі Сергею пра Дарашенка, Шабуху і Замосцкага. Ну і пра Кунігаса не забудь, калі ласка. Якое ў Сергея меркаванне пра пазняка?» Ну, я думаю, пра Дарашенка, Шабуху і Замосцкага мы як-небудзь у іншы раз, а вось пра пазняка якое меркаванне? А этот, пачакай, перад тым, як спадар пачне адказваць, тут хвілінка засталася. Уже у нас Новый год будзе. А, ну так, ёсць такое. Да. А наконт таго, што няма досведу працы, тут я цалкам згодны. Не дай Божа, каб пасаду займаў хтосьці, там вось домахазяйка ці можа нейкі артыст. Это што адбудзецца тады? Немагчыма сабе прадставіць. Рейган был артистом, я тут же не справа в тым, мне падаецца, там же ёсць нейкая каманда ў людзей, і, напрыклад, та же флейтистка якая-нибудь, я не кажу про Колесникова, да, может быть экзальтованной особой, но яна может быть нормальным президентом. З Новым годам усіх! О, гэта правильно. У мяне, на жаль, алкаголю няма сёння, але п'ю кока-колу за вас усіх, за новый 26 год. Так, а мы у эфиры, да? Так. Угу. А что такое? А те у Ютубе или в так, этом мы на Ютубе зараз, так. О, надо поглядеть, потому что я не уявляю, мы тут нібито сидим у кабинете, размовляем. Набрать Маргинез, да? А, так. Ну там літаральна тое ж самае побачыш. Толькі... Я за вас каву вып'ю. Цудоўна, дзякую. Тое ж самае, толькі тут яшчэ людзі глядзяць, сядзяць. Ну, не вельмі шмат, але што ёсць. Маем, што маем, а так бы мовіць. Маргинез сам. Это у вас огонь тут? Маргинез огонь? Нет? Огонь... Нет, не огонь, понятно. Не. Мне кажется, Ярослав что-то хочет сказать, он так пытается. Сори. Да не, я так, ну адзінае, што мог дадаць, што вось сапраўды Сергей апісаў самае, скажем так, самую кропку трапіў наконт таго, што ёсць менты, ёсць былыя чыноўнікі у гэтым кіраўнічым апараце і коордынацыйнай рады, і кабінету, і вось няма гэтай канфігурацыі чамусьці бракуе БРСМу. Вось абсалютна, мне здаецца, несправядліва, што былых прадстаўніцтваў чамусьці на пушачны гарматны стрэл не дапускаюць. Вось тут я бачу вялікую праблему. Слушай, ну просто знаете вообще вот все аргумент всегда на то, что там кто-то пришел из ментов, кто-то пришел там из администрации Лукашенко и прочее. Типа, а у нас что, так много белорусов? Ну, как будто бы у нас реально все работают на Лукашенко. Вот это просто искаженное немножко восприятие. Поэтому на каждый такой аргумент про то, что как Латушка может быть лидером оппозиции, всегда найдется тупорылый аргумент, а те, кто не думают головой, они это схавают. Вот и все. Я не думаю. Ну, можно верить менту. Ну, типа, мы Азарову поверили. Я кажу на конт БРСМа, да? БРСМовец кірують Баб Доволі. Баб Доволі Олег Кулеша, Бандані этот. Он БРСМовец. Ягоний брат працює у Пружанах, прям працює у сполкомі. Муж її сестри працює. Я, може, трішечку путаюсь, а може там наоборот працює слідчим. Понимаете, следшим в СК працує. Ну и что? А он такой, типа,
себе такой живе у Польши, нічога не робіць, нідзе не працуе. Ему чётко, ну так понятно. Слухайте, я не супраць как бы людей, якія за гранты робяць справу. Я не супраць. Но коли есть вынік, но когда, блядь, выника за 5 лет нет, и Трамп, блядь, освобождает политзаключенных, а Светлана просит визы для всех белорусов, и яны просят, вот как она сказала, дети вушатся у этих установок. Я вот честно говорю, я вообще не слышал про детей политзаключенных. Я слышал про Сивчика, что учится, бля, по программе, про Пушкину зеркало шоу, про Беспалова шоу. Так а дети Наста базар. Беспалов учится тоже по программе. Яе прынялі так, ты калі ты не ведала, яе прынялі на праграму Каліноўскага, нягледзячы на тое, што там ёсць цэнз узроставы. Я ведаю. Ну вот и яны все робят, как у Лукашенко, все для своих. Своим все, а остальным по закону. И то есть, блин. И самое такое крывное, что белорусы помирают в машинах. Я просто ведаю, ко мне приезжал Евген, у меня тут был в хате. Я его сюда, блядь, он бомжевал в Варшаве. Я думаю, блядь, это ну вообще капец. А им, и тут же справа в том, что как бы тых, ну, как я думаю, я могу помыляться, что тых того финансования выделяется столько, что можно было створить какую-то базу, подушку. И я вам еще нагадаю, что там же, вы же не забывайте, были, блядь, Латушки, был тот же Зенон Поздняк, был, блядь, Губаревич, им сколько Запад дал грошев. Ну, тогда да, нам было, ну, не цікаво, ездите вы там по своим этим ездите, мы тут себе в Беларуси живем нормально, но им-то выделяли гроши и нормально финансовали. Про деньги есть такой момент, Сергей, то, что их выделяют реально под что-то, под конкретную деятельность. Но проблема в том, что деньги просятся только под эту деятельность, они и особо не просятся на белорусов. Вот. И тут такой момент, что если вот была сейчас в разговоре не я, а какая-нибудь там овечка с КС, она бы сказала, что ну деньги же конкретно под какие-то цели, вот под нам дают только под то, чтобы мы КС сделали. Ну просто вот никто даже не пытается out of box думать, не пытается искать финансирование под действительно помощь людям. Я еще придираюсь к тому, что под всех политзаключенных деньги собирают все равно. Ну, так в том-то и дело, что я вот казал в ушей, что были официальные поведомления, что приходили гроши от норвегов, от всіх-усіх, і куди вони пішли невідомо, а людям увесь час собирають. Но, ви зверніть увагу, апошние партии политзаволенных, как им допомагають, там был мой земеля, ему уже дали 8 тысяч евро. 8 тысяч. Ну, это Нет, слушайте, так кому-то вообще ничего не дали, кто с рюкзаком приехал, вообще ничего. 300 евро и иди. Я не в курсе просто, если что. А? Я не в курсе, если что, первый раз слышу, что не помогают Ну, кому-то. вот. И Максима это международная организация. И он 3 месяца живе у Люксе. И он никто, и он не северинец, и он просто неведомый солдат. Ну як так? То інші люди, які приходили, дали 300 и иди, а ему... Даже история на самом деле была в самом начале, я когда приехала, там сразу же начались, я приехала, если что, в Вильнюс в 20-м, в конце октября, и практически сразу начались разборки с Байсолом, и Байсол вроде как выделял, всем моим знакомым выделялись деньги. А потом я познакомилась с людьми, которые мне показывали переписку, документы, и что они там сутки отсидели, и им ничего не помогалось. То есть Байсол работал так, что вот всем знакомым знакомых они помогают. И то же самое с заключенными. То есть если ты находишься в какой-то то тебе помогают. И потом, ну, типа, кто-то спрашивает своих каких-то политзаключенных, помогали ли тебе, если там он публичный или околопубличный. И говорят, да, помогали. Ну, это такая хитрый схематоз немножко. Они так робят, они публичных подтягивают к себе, что вот, прикиньте, мне помогли, я думаю, ну всем же помогают, откуда я знаю. Там еще около тебя люди крутятся, там поехали туда, пошли туда, и ты такой, да-да. А потом, когда тебе звонят, у меня же как бы были такие моменты, когда мне люди жалуются, а я уже был, ну, тогда в Польше. И я Кабанову говорю, слушай, Кабанов, там кидают людей с зубами, с тем.
А Кабанов мне кажа, так, бля, так надо же доказать, что ты зубы в тюрьме потерял. Я такой, бля, говорю, так подожди, так тебе-то вставили на 10 косарей, ты что, доказывал, что ты в тюрьме? Ну, понимаете, как бы, какая фигня? Ну, и это вообще, это показывает то, что яны, ну, мають сродки, и их тратять по своему разумению, допомагають кому треба, а потом своим близким, там не близким. И вот, так вот это как бы самое такое древное, то что мы будуем. Лукашенко. Ну, нахер мне такая новая Беларусь. До речі, ось я никак, Володя і сябры, не могу, значит, такі показальні яскраві принцип, коли меня не пустили на Новую Беларусь, я стоял 2 дні под гэтым. И они придумали, все, вот это. И самое это было страшное, мразотно, я смотрела, и мне было тебя очень жаль, это выглядело отвратительно. Никакой журналист не подошел, не спросил. То есть это получается, что это просто пиздец. И я же еще типа орденоносец, мне же они дали медаль, что я не помню чувак, понимаете? Что я блогер, сидел, и они меня не пустили на свою эту конференцию. Мне, ну это просто... Ну, это не то, что моя особистая такая крывда, но разумеете, про что я кажу? Я понимаю, мне очень больно было смотреть и там ходили Лиза Прокопчик к тебе подошла. Это, по-моему, единственный человек вообще, который отреагировал хоть как-то. Ну, Лиза Прокопчик там в теме, все нормально. Я знаю, но я говорю, что хоть как-то отреагировал, остальные даже не реагировали. Она мне просто приносила ответы, 3 разные ответа приносила, то та, ну ладно, то та версия, то та, и они как-то не определились. И это вот вельми шумно, и вот это как бы насчет провалов года, если это идет, это то вот тебе, Владимир, таки отказ. Это я лишу провал года, просто древно, что он связан со мной, и типа это личное, ну, разумеется. Слухай, там ты не отказал на питание про ставление до Поздняка. Про Поздняка скажу, что я яго поважаю як особу, я поважаю то, что ён зрабіў тады, калі ну, был пераходны гэты перыяд. Карацей, когда он съехал с Беларуси, ну, тады вось были цяжкія часы, я лішу, что ён тады как бы як палітык памёр. Может быть, гэта будзе не вельмі такі добры прыклад. Навальны, якім бы ён ни был, Крым расійскі, там, да, ну, напрыклад, ён прыехаў і ён зрабіў тое, што зрабіў. А Зенон Станиславович, которого я поважаю, он где-то уехал, его не было, потом он появился, ну, не знаю, вот такое у меня ставление. Я его поважаю як человека, який за меня старейший, то, что он разумнейший, но за его я б не голосовал, и то, что он тогда съехал, это его забило як политика. Я лечу, что у такой ситуации ему треба было себе вести, як, например, Полина Шаренда, якая призналася, что яна супрацоўнічала з КДБ. Яна затихла, ее нигде нема. Разумеете, про что я кажу? Я ее не осуждаю. Я не осуждаю Полину абсолютно на то, что она призналась, но я не понимаю сравнения с Поздняком. Он ни с кем не сотрудничал. Этот человек не предавал себя. Нет. Он зрабіў учинок, який, на мой погляд, ну, он не может ничего. Он уехал с краины, и он оставил свой народ. Разумеете? Но как бы... Это мой погляд, Оксана. Мы про это не... Оксана, молчися. Я не буду спорить, потому что мне кажется, что Зенон Станиславович офигенный, что я так лишу, что коли ты политик, оставайся с народом. И он съехал, и он спужался, все. Тады просто сядзі и молчи, и больше за тое. Зноў жа я скажу, что он тут был за межой, и он ничего не стварыў. И он просто сидел. И потом в 20-м году он выскакивая и Светлану там под суд, туда под суд, ну такое себе. Ну, тем больше тогда я был за Светлану, типа, Светлана, молодец, ты там президентка там. И
Ну такой, вось так я думаю про яго. Я яго паважаю вось у гэтай плоскасці, што ён навуковец і то, што ён шмат зрабіў для Беларусі ў свой час, но тое, што ён з'ехаў, яго забіла як палітыка. Ну гэта, дарэчы, хот-тейк, вось тое, што Сергей сказаў, я просто, меў гонар, скажем так, взаимодейничать з вольнай Беларусю вось тут Вільне, з так званай старой дыаспорай. Ну, я, в прынцыпе, дагэтуль з ёй на сувязі. І варта сказаць, што вось тая апозіцыя пазнякоўская, вось вольная Беларусь, яна, на жаль, не надта адрозніваецца ад таго, што мы бачым у дэмакратычных сілах новых. Там сядзяць людзі, скажем, больш сталого ўзросту, але праблемы ў іх, на жаль, тыя ж самыя сваркі паміж сабой, тыя ж самыя непаразуменні, тая ж самая неарганізаванасць і, адзінае, што рэсурсаў, як бы яны менш маюць. І тут гэта слушны абсалютна чыннік. Можна было, скажем так, апраўдаць чыннік, вось гэты ўчынак пазняка прагматызмам, што ён можа быць куды больш эфектыўнейшым з-за мяжы. Арганізаваць рух, арганізаваць нейкую культурную медыйную працу, пераконваць людзей. Але гэтага не было зроблена абсалютна. Ну, то бок, мінімальны уплыў. І тое, што, умоўна нават, я проста цікавіўся, я хачу далучыцца да партыі пазняка, ці да яго некага руху, вольная Беларусь. Як гэта? Вось як тэхнічна мне это ажыццявіць? Я захожу на сайт, там нема кнопкі далучыцца. Нема ніякого таемного бота. Email какой-нибудь, там нету контактов. Ты разумеешь, что это абсолютно дедовский метод. Они тоже деды. Здравствуйте. Так это, я кажу, гэтым і праблема. Что нема ни эффективности, ни вот этого символичного учения. Я хотела тейк внести, на самом деле. Мы все там будем. На самом деле в том, что чем дольше мы находимся вне Беларуси, тем меньше мы вообще имеем хоть какую-то связь со страной. А Позняк уже, сколько времени вне Беларуси, и ты теряешь вообще какое-то влияние. Ну, это мое мнение. Да, абсолютно. Якія люди, которые его не памятаюць, будут помнить, что он, не памятаюць Позняк, Куропаты, а что? Так я говорю наоборот, что ты теряешь в плане, мы все, и Позняк, и мы будем, и сейчас, точнее, уже мы, и те люди, которые полгода назад уехали, мы все теряем связь с Беларусью, и люди могут влиять на людей в Беларуси только изнутри Беларуси. Вот, к сожалению. Не, я не згодна абсолютно. Это мое мнение. Глядите, просто ситуация такая, что на нашей части... Давай, ты хотел сказать. Коль вы далеко не зайшли, я хочу выказаться все ж таки у оборону Позняка наконт того, что пачаўся 20-й год, и тогда он вылез. Ну, тут справа тым, что ён як палітык убачыў магчымасць, і ён ёй скарыстаўся. У гэтым пляне ніякіх праблем няма. Просто калі бы не адбыўся 20-й год, уявім себе сценарий, что все было бы тихо, ни митингов, ни протестов, ничего. Тады, як гэта было дагэтуль, то яму дзе ўзнікаць? Дзе яму подстава для ягонай палітычнай дзейнасці? Вось адбылося ў 20-м годзе, ён і вылез. По-другому, на самом деле, если уже говорить про то, почему Позняк возник, он за белорусов в плане, он их сохраняет. Почему он обратился в прошлом году к Лукашенко, в этом году к Лукашенко? Для него важнее всего белорусы как люди, он в них очень верит, в нас, и любит всех белорусов, и хочет сохранить нас, потому что, да, Ярослав, он как раз-таки против вот этих жертвоприношений Статкевича, Маши. Это геройство классное, конечно, но это вредит конкретному человеку, и он против того, чтобы людей убивали, чтобы людей катовали. И для него важнее, пусть лучше будут тихенько сидеть в Беларуси, но будет какой-то меньше политической движухи, чем будет какой-то инфоповод, как Колесникова вылезла из машины, но потом она чуть ли не умерла в тюрьме. То есть для него важнее человеческая жизнь. Это очень гуманистический подход, подход Красного Креста на самом деле, к тому, что одна человеческая жизнь важнее вот этой большой какой-то идеи. То есть это его подход, как я вижу. Поэтому и, собственно, себя он решил сохранить. Не из-за того, что он эффективнее будет в эмиграции, а потому что от трупа вообще никакой эффективности не будет. В этом дело. Но это похоже, что он просто уехал.
Ну, я с такой же целью уехала. Я тоже уехала не из-за каких-то там вау-целей, что я буду офигенно эффективной за границей. Я просто не хотела сидеть. Я своими почками бы не высидела. Вот и все. И вы, и я, мы не поздняки. А если бы Поздняк сидел в тюрьме, как сидел в тюрьме, ну, Его бы например, Навальный... Его бы убили. Да. Кому было бы легче? Ну, это просто, ну, это совсем іншая справа. Я не за то, чтобы его убили. Ну, вы понимаете, я про, ну, вогуле про іншае кажу. Меня так само могли забить. Но я никуда не съезжал. И Беляцкий никуда не съезжал. Он пошел опять сидеть 5 лет. А Это он мог человека, но человек может и не сидеть. Ну я з Ну, это моё Ксюшенькай мнение. пагаджуся. Я ў гэтай спрэчцы 2 на 2 я буду за Ксюшеньку карацей. Не, ну ясно. Ясно, что мы не можем осуждать человека за то, что он там не здейснил чагосьці, чего мы от него чакали. Тут просто, ну, ясно, что это наши вельготные фантазии. Один, я тут хотел трошки вернуться до того, что Ксюша казала, ну, про то, что мы не можем за межи уплывать ніяк на беларусу. Это вельмі шкоднае меркаванне, лічу, вельмі шкоднае. Тут справа такая, что зараз шмат хто скардзіцца на гэта. Я лічу, что это великое для нас счастье, что большасць моладзі яна жыве, ну, у інтэрнэце, яна жыве ў сеціве, яна жыве вось этой медыяпрасторы, у якой мы таксама існуем, якая пакуль што не закрытая. Вось этой TikTok, Instagram, YouTube, праз яго мы можам грукацца, знаходзіць фарматы, каб фармаваць вось гэты майндсет патрэбны беларускі. І гэта тое, на што мы можам уплываць, это вельмі істотна. Ярослав, есть огромное но, знаешь, какое? Давай. То, что мы оторвались очень сильно. Я, когда общаюсь с людьми из Беларуси, я понимаю между нами разницу, и она такая, ее сложно уловить, она... Блин. Это заўсёды так было, слухай, калі я жыў у Беларусі ў Магілёве і размаўляў з людзьмі, ну, скажем так, ну, з палітэхаў, там, да, які там, ну, трэба схадзіць на Тусіч, на Алпісон, там, Нет, я про политизированных говорю. У нас были разные. Я говорю про политизированных людей. Абсолютно не в этом дело. Это я тебе скажу вот пример, не знаю, сталкивалась ли ты, но когда я приехала как иммигрантка в Швейцарию, и здесь была уже своя диаспора, люди, которые 10 лет назад поуезжали, и когда я к ним пыталась присоединиться, мне так было тяжело, вроде бы и я уехала, и они тоже по политике когда-то даже уехали, некоторые из них, не все, конечно. И мы друг друга не понимаем. Вот это вот различие, оно очень тонкое, я не знаю, как его объяснить, но у нас разный опыт, и нам разное болит. Они тоже, в 2006-м кто-то уехал. И прошел кто-то через репрессии, но у меня другой опыт уже. И получается, что им сложно меня понять, мне также сложно понять белорусов, которые сейчас в Беларуси находятся. Потому что Беларусь уже не та, которая была в 2020 году, все равно. Хотя глобально... Например, что тебе так тяжко зразуметь? Тяжко увидеть. Я же говорю, что это какие-то тонкие очень нюансы, которые замечаются, я не знаю, как их описать. Если бы я могла, я бы уже рассказала. Вот, но я вижу эту разницу просто. Да яны такие же люди, ну, типа, я сустракаюся за гэта з беларусамі. Я б вашу увагу звярнуў на тое просто, што людзі, якія з'язджаюць з Беларусі, яны не проста атрымліваюць магчымасць рабіць там велізарныя нейкія акцыі палітычныя, уплываць неяк істотна вельмі на сітуацыю ўнутры краіны. Не, яны проста атрымліваюць магчымасць рабіць штосьці ў інтэрнэце. Што самае галоўнае, таму што ў Беларусі, калі б я свой стрым завёў, нават самы першы, на якім было 0 гледачоў, мяне б ужо пасадзілі ў турму просто за сам факт такой трансляцыі. І я лічу, што вось узгадваючы там крытыку усялякіх структураў за карупцыю, за лукашызм у апазіцыі, ён павінен ўсё ж такі спалучацца з нейкім родам пазітыўнай павесткі. А пазітыўная павестка, яна можа стварацца толькі людзьмі, якія здолелі з гэтага канцлягеру выехаць. Адпаведна, людзі па тыпу Пазняка, па тыпу нават Статкевіча, якім ёсць што сказаць, яны павінны гэта казаць. А сядзельцы заўсёды знойдуцца. Прабачце, калі гэта гучыць цынічна, але гэта просто так. Вообще, на самом деле, я тот человек, который в 2010 году не судил Романчука и не понял вообще, почему на него наехали. А потом в 2020 оказалось, что все так сделали. Что Тихановская точно так же сделала, и все ей похлопали в ладоши. Но я помню, как хейтили все. Я голосовала за Романчука, просто им не стыдно. Вот. И
ну, нормально спасать себя. Я не фанатка Израиля, но я считаю, что если ты попал в плен, ты можешь выдать информацию, а те, кто знают, что ты попал в плен, должны обезопасить себя, если они на свободе. Но в целом таких же принципов у нас было... Ну, что? Тель-Хай, я кажу. Живее Израиль. Ну, да. Не, я пишу... Вас просто не было... Секунду, я дадам контексту. Вас просто не было, тут дагэтуль прислали про Ксюшу, каб яна перестала падтрымліваць неіснуючую краіну на Ближнем Усходе, на что Ксюша сказала, так да, я не падтрымліваю Израиль, вы добра уже... Ну, я прапаную не пачынаць из-за Израиля срач, таму што нам недоўга засталося тут сядзець на стрыме. Тут, дарэчы, піша вось каментары да нашай дыскусіі, піша Шэры Кот. Ты ведаеш Шэрага Кота, Сергей? Так, да, ведаю. Вось он піша ў чате: вопрос больше не как, а зачем? Ну, вступишь в партию эту, а дальше что? Стратегия поздняка не участие, а зачем вступать в партию, чтобы ни в чем не участвовать? И я что им пишу: если человек берет на себя полномочия лидера нации, то он должен быть готов на все. А если нет, то такому человеку не нужно претендовать на лидерство над всей оппозицией. Так он вроде не берет на себя... Ну, по-перше, так, по-другое, ну, гэта нейкае хрысціянства. Я не разумею, чаму усе мы павінны прыняць каштоўнасць ахвяры. Ну, ахвяра гэта ахуительно. Мало ахвяраў беларускаму народу, по-моему, хапіла. Я считаю, что белорусы недостойны наших ахвяр. То есть люди, которые погибли, мы их недостаточно шануем. Простите, но у меня непопулярное меркование на этот счет. Да. Нет, оно абсолютно, да, у нас нет, что там герои помирают, а нам что там, типа, у нас показывают там Джоли, там, типа, Савушкин продукт, там, я могу другое сказать даже. Вчера или сегодня видела, вчера, публикацию видела Куку.орг, где они писали про важные события этого года. Так вот, у них первое было событие про вызволение Бабарик, а потом там бла-бла-бла какая-то там в мире, там, не знаю, вышли очень странные дела, еще какая-то херня. А потом было про Долину, вы не ошиблись, про Долину, а после этого было про Мелкозерова. Простите, но если для них важнее Долина, чем смерть достаточно важного самого важного практически блогера в Беларуси, ну, о чем речь? А як же я? Не зрозумів, Мар'їнес покуль ще живий. Я просто, если честно, меня до сих пор бомбит, простите, но то, что пришло на... Да, у меня так само бомбить, блядь, коли уже нахуй Мар'їнес спынится гэтае жыццё, блядь, свое. Ось я з Шэрым Котом згаджуся, з Няўсам не згаджуся. Наконт того, что... Видите, Няўс что сказал? Что Пазняк слушно все зрабіў, ён адрэагаваў на падзеі 20-го году. Гэта пазіцыя, якая вядзе нікуды. Калі ты будзеш толькі рэакцыянерам, калі ты не будзеш ствараць падзеі і вось гэтыя самыя трыгеры, прынамсі намагацца і рыхтавацца да іх, то ты будзеш заўсёды на бэкграўндзе. Як і здарылася з Пазняком у 20-м годзе, які абсалютна быў недатычны да справы, і ён успрымаўся як, ну, скажем так, чалавекам збоку абсалютна, які ніяк не паўплываў на падзеі. Проч там вельмі абмежаванага медыйнага там слова, на якое тады ніхто не звяртаў увагу. І зараз таксама Шэры Кот вось пра гэта сказаў, што якое стратэгічнае, вось сапраўды стратэгічнае бачанне Пазняка. Калі мы там не падтрымліваем дэмсілы, калі мы там всю Ціхановскую на ножы, там Координаційную раду распускаем, все это агентура Мар'їнес, там шкодные люди, что нам, блядь, пропонуется навзамест? Что, блядь, створано альтернативно? Выбачайся, Сергей, у тебе здарылася нешта, ці ты з нами? Не, я с вами. Вебка выключилась, я подумал, что... Лыканул пивка. Да у нас можно и так, без выключения. Можно оправдываться без конца. Можно без конца оправдываться за пивко, але у нас гэта дазволено цалкам. Это грешно
Я дойду на хвилинку, у вас покину, тут покуль поразмаўляйте. Я трохи думку, что Вы на стриме, что? оправдывается поздняк тым, что якобы, ну, усаў в першую чаргу, что у Координаційнай рады там офіса ресурсы, у іх там гранты, конечно, мы не можем з імі канкураваць. Ну, слухайте, вось у руху нема абсолютно грошей. У нас нема грошей абсолютно. Мы толькі живем за ўнёскі. Толькі за тыя грошы, якія мы збіраем сярод сябе. І мы чамусьці змаглі арганізавацца, зрабіць у 17 краінах свае філіі, ладзіць акцыі. Гэта, ну, скажем, прынамсі, і пры гэтым у нас няма ніякіх палітычных гігантаў. Узроўню там Навумчыка, узроўню Беленькага, узроўню Пазняка. Мы абсалютна в гэтым сэнсе, скажем, першапраходцы аматары. Чаму Пазняк не можа зрабіць нешта, ну, хаця б блізка падобнае, да чаго б мы б таксама маглі далучыцца, з чым аб'яднацца. Так 80 лет, господи, что ты от него хочешь, во-первых? Ну, так ему не заўсёды было 80 год. Калі ён з'ехаў з Беларусі, ему не 80 было. Што ён зрабіў, калі он организовал, что мог на тот момент. Окей. Это вопрос, ну, просто ты... Не так шмат он можа, на жаль. Я не могу ответить за стратегичное бачение Пазняка, вот когда с ним будем общаться, тогда спросим. Я другое хотела сказать. Слушай, а вот к тебе вопрос. Вообще, кстати, к Сергею, наверное, тоже, вообще ко всем. Что лучше? Пойти за человеком абсолютно пророссийским, который мог предоставить территорию для входа Беларуси, со стороны Беларуси, российских войск для нападения на Украину, за Бабарика пойти или не делать ничего и пытаться сказать, что, люди, ну, как бы не стоит идти за этими ненациональными людьми. Вот, ну, что для вас важнее? Просто я не могу ответить, на самом деле, если честно, однозначно на этот вопрос, потому что я бы не смогла в 2020 году, честно, даже сейчас, имея ту картину, которая сейчас есть, я бы не смогла сидеть все равно. Но при этом головой трезвой я понимаю, что, ну, ничего хорошего не случилось бы, изменись власть в 2020 году на вот эту пророссийскую. Простите, но для меня она все равно пророссийская. Ну, я так і думаю зараз. Я ранее широ кажу, я не думал, я таки романтик, хотя мне там уже годов под 40, но я романтик, я такие там типа... Я ж как бы не то, что... Я был блогером и журналистом, я робил расследование, то бок я шел за правдой, как бы, ну, за своей, як я її розумів, был, ну, на русской мове размовлял, не было никакого у меня БЧБ, вось, и мне, ну, я широ кажу, мне было так тяжко сориентоваться, например, просто когда там узник Бабарика, да, я сидел у турме уже, то бок все прошло мимо. А зараз я так думаю, да, что русский мир это абсолютно, я абсолютно супраць. Я бы скажу, что, такая дивная рэч, что я ўсё жыццё амаль размаўляў на русской мове, я нават песни русские, не могу зараз слухаць. Вот такая дивная рэч. Хотя я по-беларуску не вельмі добра размаўляю, но мне беларускае слухаю, читаю, там, типа, и уявить себе, что... Хотя, в принципе, ну что такое мова? Инструмент как бы контакта, тоже такое там. Но то, что, да, люди, я маю под увагой, что да, если подумать, что да, этот Приорбанк, говорю, этот банк, то и сё, там, Цыпкало, который все время был, если это... Так вот, так слухайте, так а зараз что? Если, наприклад, я упевнений, що гэтага не здарыцца, не тому, что я супраць, но не здарыцца, и прийде латушка со Светой, с Вершоркой, это будет пиздец. Это будет хуже, чем лукашизм, потому что они то, что тут творят, если у них будет силовой ресурс, будут турмы забиты блогерами и теми, кто супраць их. Ну, для меня это відавочна. Не хочу их Я говорю, что я буду сидеть при любой власти в Беларуси. Ну, просто аккурат все гэтыя рэчы, про які вы зараз кажаце, іх падкрэсліваў увесь час толькі Зянын Пазняк. Да, в этом и проблема. Да. Он говорил, что это та оппозиция, которая сделает то же самое, а может и хуже, чем Лукашенко, простите господи.
Они зробять хуже, потому я думаю, що вони зроблять хуже. Ви ж как бы тоже треба розуміти, які би там вычваренцы не были лукашисты, яны разумеюць долю отказности. А у гэтых вообще, а яны без тормозов, у их нет краины, ну, у их нет страны, у них есть, блядь, ресурсы, им вообще и нет никакой отказности. То бок яны сколько людей посадили ў турму, Перамога, Гаюн. І калі Коршун на конференции «Белорусы света» пытался у Белпола, так слушайте, так а что с Матой, а как кто будет отвечать? А Белпол, Жигарь, отказывает ему. Но это человеческий фактор, тут никто не будет отвечать. Да, блядь, да вы чё? То есть людей посадили в тюрьму, разрушили семьи, и ты так, блядь, говоришь, ну ты, бля, ну понимаете? Или, например, что когда, помните, у меня там была помылка с этим, с Либером, помылка техничная, то бок я ввязался по своей тупости в аферу КДБшников с этим малым, которые они там наехали на Да, свои, тебя тоже обвиняли в том, что ты не извинился, оказывается. Нет, тут же справа в другим. Я-то блогер, но этот Белсол, Белпол и наша Нива, яны деанонимизировали его маму, папу, которые... Я помню, это дичь. Да, даже если он КГБшник, то родители все равно ни при чем, даже если он работает. Он не КГБшник, на него Не, я говорю, допустим, даже если, какая разница. Но они не имеют права трогать родных. Так они показали, какие они. Они просто показали, вот какие мы, блядь. Это то же самое, что и лукашисты. Вот как бы в чем как бы вся справа. И, блин, люди, и тут же самое главное, что нема ніякого инструмента, как это... Ну, я не бачу. А тое, што вы казалі там пра Пазняка, пра гэтыя партыі, калі партыі спансуюцца з захаду, нічога не будзе. Я ў гэтым упэўнены. Просто упэўнены. А? Пазняк не спансуецца захадам. Я кажу, тое, што спансуецца силами захадными, у их есть свои меты, як сказал Маргинес, абсолютно справедливо, и ты робишь... Так я такого же мнения. Наши цели не совпадают с целями ни России, ни ЕС, к сожалению. Ни та страна не хочет распада России. ЕС не хочет распада России. Да, и ЕС не нужна Беларусь незалежная. Они свое что-то мутят тут, типа, да. До речі, наконт распаду я ось запрошав на сьогоднішню канфу так само Вадима Сидорова, одного з прадстаўнікоў так званай незалежнай Смаленшчыны. Ось он просіў перадаць віншаванне з Новым годам таксама. Сепаратысты расійскія, смоленчукі, нашыя зубры. Вось, ну наконт усіх гэтых справаў з грашыма насамрэч мне было ясна яшчэ годзе так у 22-м, тады папулярныя былі усялякія вырушнякі, які Цапкала ладзіў, усялякія форумы незгодных. И мне я просто в 21-м вмазалась во все вообще, во что могла. Вот я в Вильне тогда жила, я вмазалась во все. Я общалась с вечерками, с Матольками, со Светой по зуму общалась. Короче, я со всеми просто успела переругаться во Вильне, сделать себе репутацию того, что я скандальная дамочка, и, в общем, поняла об этой оппозиции все. Просто. Потому что меня из ниоткуда, я человек, который вообще, я айтишник, я вообще не связана никак была, не то что с политикой, я вообще, даже с гуманитарными науками я не была связана, простите. И получается, я просто создала чатик, для Сергея, наверное, неизвестно, я дворовой активист, я просто создала чатик, и потом ввязалась в эту политическую движуху, и приехала в Вильну и делала то, что могла. И меня везде игнорировали. Я предлагаю классную идею, а потом эту идею я вижу, как кто-то украл, и грант на это получил. И я такая, здравствуйте. И только извратил ее в 10 раз, хуже намного сделали.
И так было на каждом шагу. Они постоянно портили какие-то идеи, какие-то инициативы. Они постоянно игнорировали людей, которые мне казались умными и классными. А потом среди игнорируемых людей оказалась я, когда я стала неудобной, и когда начала задавать вопросы. Собственно, Сергей, наверное, с тобой то же самое произошло. Я начала задавать вопросы. И я стала неудобной, и уже к марту, когда мы шли на День воли, колонной в Вильне, и шел с нами Протасевич, и мы шли, болтали, потому что мы, друзья, жили в одном отеле с Протасевичем. Мы шли такие все довольные, и я потом такая говорю: кстати, я же Ксюша Золотой Горки. И он такой в лице просто изменился, и что такое: а мне нужно отойти, и перешел на другую сторону. И друзья такие говорят: Ксюша, а что ты ему сделала? Я говорю: я просто представилась. То есть это просто, какая у меня репутация была. Репутация Сергея, примерно. Меня все шукали и считали, что я маргинист. Вот. Поэтому в тот момент мне стало понятно все. То есть, что обо мне такие слухи разносят. Меня настолько утопили среди вот этого всего воршничка в Вильне, что ничего хорошего с этого не будет. Слухайте, ну вось наконт негатыўнай павесткі то ўсё ясна. Я людзям звычайна часта распавядаю, я сам студэнт польскага універсітэту, і я ў прынцыпе маладых людзей з Беларусі заклікаю рэгулярна да таго, каб яны паступалі ў замежныя універсітэты. Не абавязкова, як так бы мовіць, у поўную эміграцыю, хаця да гэта я таксама заклікаю рэгулярна, але прынамсі, каб атрымліваць адукацыю, выязджаць там на працу, на захад, як мага больш кантактаў мець менавіта на захадзе, хаця б нават у той самай Польшчы. То бок у мяне такая пазітыўная павестка, груба кажучы, акрамя таго, што я там лекцыі раблю, інтэрв'ю усялякіх і так далей. На ваш погляд, на што можна сапраўды арыентавацца? То бок, калі глядзець канал Народны рэпарцёр, калі чытаць твітер Ксюшанькі, складваецца ўражанне, што ўсё ў поўнай дупе і выхаду з гэтай дупы мы не ўбачым. Але вось на Новы год, на 26 год, ёсць у вас якія-небудзь словы для беларусаў, якія маглі б не тое, каб надаць надзею, але прынамсі адштурхнуць іх ад усялякай гэтай вось аглоблі, так бы мовіць. Ведаеце, што я как бы шчыра думаю, што людям, которые з'ехалі з Беларусі, может, мне нужно было даме першае место уступить, просто такая пауза зависла. Не-не-не, я не знаю, что ответить по этому, все нормально. Что вот я широ думаю, что молодым людям з Беларусі цяперашняй трэба з'язджаць, вучыцца тут значна больш магчымасцей, тут зусім іншы свет, оволодать мовами, путешествовать, глядеть свет, общаться с людьми, тут как бы зусім іншае. И забить на эту борьбу. Вот я широ кажу, потому что так я вось бачу, что просто людей выкарыстоўваюць, а тыя, которые типа там палітыкі, яны нічога з гэтымі, которые зараз ёсць типа лидерами, зрабіць не могут. И это трэба нейкі новый виток. Я вообще не знаю, то есть вы же сами бачите, что посадили самых буйных, в хорошем смысле Павла Северынца, Садкевича, вось, и вылезло просто огромное количество людей, которые себя нигде не зарекомендовали, которых никто не ведает, которые, узначалілі дэм-рух, хто яны, хто гэтыя людзі. І гэта ж, насамрэч, гэта вялікае пытанне, яны не то, што я там лічу іхнія грошы, яны іх не зарабляюць, яны іх проста марнатравяць, вось, но яны іх бяруць пад беларусаў, і гэта вялікая праблема. І калі яны кажуць там, типа, давайте сюда, мы тут поможем, не надо, едьте сами находите себя, поступайте в институты. Тут я не говорю, что в Польше обязательно, но в Польше тоже круто, хорошая страна. Едьте, находите себя, мир большой. И сдохнуть в этой Беларуси, как вам сказать,
я, в принципе, дожил до нормальных годов, и мое жыццё разбурано. То бок я сижу, я не скажуся, один в этой хате, никого нема, пью этот портвейн, и я понимаю, что у меня ждет галеча впереди, потому что я старый, я не смогу нормально тут работать, ну, понимаете, да? Блядь, ну, как бы, но я об этом не жалею, ну, я не желаю этого никому, вот в чем дело. И тем более поддерживать каких-то, блядь, этих людей, партии, шмартии, едьте, наслаждайтесь жизнью. В себя на Западе, в Америке можно найти, построить свою жизнь. Самое же главное – это реализация себя, реализовать себя как личность, писать книги, блядь, снимать кино, блоги вести. Ну, я еще не знаю, что у меня как бы такая творчина керунок. Вот. И не нужно заниматься этой борьбой, это пустое, потому что просто потому что это не борьба, вот насамрэч. Это не борьба, и мне просто, Владимир, мне вельмі шкада тых людей, якія поверили, пошли. Ладно, я был сведомый, а которые были несведомые, поверили, пошли, и их кинули, нате вам 300, и идите вы нафиг. Вот мне просто там пошли. Молодым, да, нормально. Тем, кто старый, это гамно. Даже молодым, Сергей, на самом деле разные ситуации. И молодые себя некоторые не могут найти. Бывает разное. Ну, есть разные ситуации, правда, я сталкивалась. Поэтому это, в принципе, тяжело. Было б мне 45, я б тут сжег бы напалмом. Это ты, понимаешь? Но есть же люди, ну, люди разные, понимаешь? Есть более слабые, есть более, ну, кому сложнее уехать. Ну, то есть люди разные абсолютно. И кто-то, может, и в 60 себя найдет, но я, например, не такая, я бы не смогла. Ну, то есть мы разные все. Но я присоединюсь к тому, что борьба не стоит того. Я просто звярну увагу хутчэй на тое, што не то, што барацьба не вартая таго барацьба, гэта заўсёды, асабліва збройная барацьба, яна заўсёды вартая просто самая сабе. Я не про узброеную, я про вот эту. А узброеная, это зусім я про вот эту. То бок, калі мы про барацьбу кажам, то трэба тады просто разумець, што мірных рашэнняў не будзе, так бы мовіць. Як на ўсіх гэтых шматлікіх мемах. Поэтому, как говорил тут, по-моему, наш либертарианский друг, что нужно бегать, нужно заниматься собой, нужно себя развивать и себя сохранять. Это то, про что как раз-таки говорит все эти годы Поздняк. Нужно сохранять себя, сохранять до какого-то момента. К сожалению, у нас другого пути нет. Мы должны себя... Ну, это были просто мои пожадания. Это я жадал только на 2026. Я присоединяюсь к этому, что нужно себя развивать. Ну, кто-то кому-то бегать, кому-то умацовывать. Но я в целом негативно Белорусияна пишет quick save, quick load. Так, охуенно. Белорусияна Ярослав пишет quick save, quick load. Ну, заховывать себе, так бы мовить. Да. Так и есть. У меня, если что, позитивной повестки не предвидится, потому что я пишу о политике, то, что думаю, а хорошего происходит только выпуск политзаключенных. А кроме этого, я не знаю позитивной повестки. Увы. Ну, что? Владимир, можно тебе выказать пожадание? Конечно. Давай. Слухай, я просто не веду, я у тебя, я гляжу твои выпуски, на жаль, не все, яны такие длинные. Вось, ты, может быть, как-нибудь давай что-нибудь такое зробим, как что-то нечто про жарки. Потому что люди кажут, что я там КДБшник, что я такой-сякой. Я готов отповедать на все пытания и пропоную гэта дзяржаўным, ну, дзяржаўным я у васковсях кажу, типа, давайте, ну, размаўляйте там, типа, я откажу на любые пытания, а то они там, вось, а ты, может, что-нибудь такое замутим с тобой? Ну, то бок, зови кого хочешь, пускай любые пытания мне задают. Ну, чтобы показать им, что треба быть открытым. Памятаешь, у меня запытали, Петрухина, кольки тебе помогли там, я написал, 14 косарей, ну, люди и это. Но когда я спросил у них,
Они сказали, мы, блядь, отвечаем перед польской налоговой инспекцией. Так я говорю, подожди, так, блядь, так вы хотите, вы живете в Евросоюзе, где все справоздачатся, ну, за свои заробки, правильно? А почему вы людям, вы ж народные обранники с КР, почему вы не хотите сказать, сколько вы заробляете? Ну, понимаете, про что я кажу? Ну, то бо, коли мы будуем демократ. Давайте я покажу приклад, і я могу відповідати на всі питання. Я разумеешь, просто гэтым ты мог бы и сам заняться. Я просто не хочу рабіць нейкую тройку тыпу палітычную, не ведаю. Я просто палітыкай сам не займаюся. То бок, вось, напрыклад, мой канал, ён абсалютна не пра барацьбу, ён хутчэй пра сцёбы, пра, ну, у мяне забаўляльны контент, плюс трошки адукацыйны. Але... Забавляльный контент, я и Петрухин, ну... Амиго, я тебя не понял, значит. Я думал, ну, я вот смотрел, у тебя там Шабузским я смотрел программу, да, ну, типа такой, но я думал, типа, Стёп такой, но... Все, проехали, я ж как бы, ты ж понимаешь. То бок, я не супраць какой-нибудь сумескі, абсолютно без проблем. Просто трэба яшчэ падумаць над фарматам. Я про гэта. Могу пытанню накидать. Пачакай, вунь беларусіяна піша ў чаце, што ён, як чалавек без палава, можа зрабіць пражарку. О, шикарно. Я могу просто накидать, если что. Кого? Без палава. А Беспалов со мной отмове все размовляет. Не-не-не, он как человек Беспалова говорит. Да. Мне здаецца, гэта не сур'ёзнае паведамленне. Ну, он, по крайней мере, вроде коммуницирует. Ну, беларусіяна, ён жа ж гэтат адзін з чальцоў, заснавальнік, з кіраўнікоў руху беларускіх нацыяналістаў, таму можа сабе дазволіць. Ну, дарэчы, беларусіяна, ён больш у гэтых палітычных справах заглыблены. У мяне сапраўды больш контент пра смехуёчкі. Вось мне замаўляюць відэа на прагляд, і я запрашаю гасцёў на свае інтэрв'ю. Вось перыядычна яшчэ так лекцыі чытаю. Тогда, Владимир, а можно тогда Ксению запрошу до себе на канал на наступный тыдзень, чтобы мы с ней поразмовляли в Диаспоре Лайв? Ксения. Оксана. Да, меня тогда вообще агентурой объявят. Ну, можно, наверное. Ну все, тогда я с Владимиром спешусь, а он даст ваш контакт, окей, Владимир? Добро. Добро, а я потом спешусь. И, ну, и с кем завгодно, ну, как бы, тут цікавый был собеседник, который вось был с открытым тваром, тоже можно с ним, ну, поразмовлять там. Ну, тройку. Ярослав. Ярослав. Потому что рыночник, ну, тоже можно, просто что он, ну, не открывал твар. А я анонимус. Ну понятно. Ну, то не, у меня же не анонимус, у меня же все с открытым тваром. Так, я не прячу, у меня никого в Беларуси не осталось. К сожалению, не смогла попасть на похороны своей матери, поэтому... Я потеряла все в Беларуси, поэтому мне все равно уже. Карацей, вам будзе пра што паразмаўляць, я так прадбачу. Так что, лепим расход? Что? Лепим расход? Можно так. Живе Беларусь. Живе Беларусь, живе вечна. Давай. Дзе, якой расход? У нас праз 10 хвілін будзе Новы год у Португалии, Ирландии. Ну вы же не там. Ну я не планаваў столькі стрыміць, я хацеў яшчэ 10 хвілінаў пасядзець вось да першай гадзіны недзе. Вот, я до гэтага і падвозіў. Ой, еще 10 минут. Ну як бы калі камусьці хочацца ісці, то я не трымаю. У любым выпадку я удзячны Сергею, што ён прыйшоў, паадказваў на пытанне, апавядаў цікавыя рэчы. Я люблю португальский портвейн 26 градусов. Но это секрет. Ужо не. Я люблю только французское вино. Ну, улічваючы папулярнасць маргінеза, гэта секрет. Слава тебе, Господи. На беларускую аудиторию я добра за гэты год падняўся насамрэч. Давай посмотрим, кто из нас более популярный. Давайте, облизывайте меня, облизывайте. Кто из нас более популярный? Ты на 14 просмотров или я на свои 3, там, не знаю, твита? Ну, телеграм-канал у меня больше за твой. Тому. Ну, я мало пишу и только недавно начала.
Ну, я, мабуть, буду репостить. Дякую, дякую. Если что, чтобы ты понимал, насколько опасный мой телеграм-канал в чате реформаторов, все ссылки на него удалялись обычно. Потому что я, видимо, какую-то дичь для них полную. Вдруг на меня, не дай бог, подпишутся, вдруг меня люди слушать начнут. Ужас какой, боже мой, не дай бог. Может быть, яны выдаляліся просто як спам. Не-не-не, там удаляли и меня банили после этого. Луиджи. Если что. Не ведаю, рэфарматары гэта беларусіяны любяць гэты чат і чальцоў гэтага чату. Да, к сожалению. Сергей, а ты ведаешь про рэфарматараў, да? Да, мне даже люди досылают оттуда там про меня там частяком типа пишут, иногда мне досылают. Да, ведаю. Трэба гэта тебе запросить на подкаст до меня, или не в ближайший час. Ну, запрошай. Пускай, запрошай. Кстати, если вы слышите храп, то это собака, если что, простите. Так, Илья зовут Зиги. Да. Ну, просто он уже мы уже зразумели, что ты цалкам супраць Израилю. Я? Не, гэта все. Я за Израиль. Я так само. Пробачьте, я против геноцида. Любого. Не, ну это такое. Гэта такое, мы не будем про гэта зараз размаўляць, таму што... Не трэба. Не тое, што я не хочу про гэта размаўляць. Праблема ў тым, што гэта тэма яшчэ на гадзіну. Какую гадзіну? Можна 5 часов разговаривать. Каб змяніць фокус, дадам пра пазітыўную павестку, што акрамя таго, каб захаваць сябе, беларусам трэба зразумець, што калі вы хочаце прасоўваць вашы ідэі, нацыяналізм, беларускай культуры, беларускай мовы, вам для гэтага трэба як мінімум стаць паспяховымі, самастойнымі і забяспечанымі сродкамі. Бо можа, як патлумачыць, можа не літаральна вы, як слухачы, як гледачы, можа не вы літаральна здольныя на тое, каб сядзець, прасоўваць нейкія сэнсы, ствараць новы дыскурс, но можа вам хопіць свайго разумення, каб стаць дастаткова забяспечаным, каб даваць на гэта грошы. Бо без грошаў, без фінансавання ўсіх гэтых стратэгій нічога не адбудзецца. Да, 100%. Надо, чтобы люди А гэта прасоўвае на... Хвілінку. А гэта нас падводзіць да таго, што сидзячы ў турме, ты не заробіш грошаў, нават калі там можа будзе смачная згушчонка, і можа будзе пакідаць свой матэрыял, але грошай ты там не заробіш. Не, ну мне нечто подсказывает, что никто так, знаете, доброохотно турму-то не садится. Ну, Чакай, я бачу прыклады, як людзі ламалі дзверы, блядь, каб в турму сесть. Некаторыя не згаджаюцца з'язджаць з краіны, са сваёй радзімы, і гэта іншыя трошкі ўсё ж такі. Дарэчы, беларусям, просто мы про гэта размаўлялі ўжо, мне здаецца, гэта духота. Давай твою пазітыўную павестку на 26-й год. Ну, а на 26-й повестку позитивно, ну, ты слухай, так вось перафарматоўваецца рух. Значыць, будзе новае дыханне адкрытае. Скоро будзе уже навіны про это все, обвестка. Так вось новая белая надея ствараецца на горизонте. КС пойдете снова списком? Я думаю, что цалкам сабе магчыма, паглядзім. Я не ведаю, паколькі якім фармаце. Не знаю, ці Сергей вось чуў пра наш легендарны спіс за годнасць беларусак, які не прайшоў, адзіны спіс, які не прайшоў склад Координацыйнай рады, і быў ЦВК Новаермошынай закэнцелены абсолютно, разгорнутый. Мы там выступали супраць гендерных квот і зладзілі перформанс. 10 хлопцаў вывучыліся на выбары под жаночымі імёнамі. Кшталту мы транс-жанчыны, транс-беларускія. Чамусьці вось псевдапрагрэсіўная ЦВК нас не дапусціла.
А паглядзі, можа нейкага такого кшталту і гэтым разам зладзім, а можа быць іншага. Но у вас кшталту плюс одна паглядзім. жанчына есть, я уже говорила, я вписываюсь. А зрабіце яе Ёсць, сваёй ёсць. карацей фронтменкай, так бы мовіць. Фронтвумен. Блин, ну мне кажется, от них тогда куча людей отпишется и уйдет в закат. Не, уже горш рэпутацыі не можа быць, чым вось мы ўжо маем. Ты очень меня недооцениваешь, правда. Там няў скажа, хтосьці кажа, што мы нацысты, Наста Базар кажа, што мы гамафобы, ну а мы што, мы як бы... Ну а мы что? Мы нацисты, гомофобы. Минусов не будет. Осуждаю. Ну это Осуждаю. жарко, да, конечно. Нацизм и гомофобия. Вось. До речі, я ще ось не это... придумають. 18 чоловік на стрімі, ставте подобайки. Ось. Не Хрена себе, как много. и подписывайтесь на канал, и все спосылки в описании, там есть и на Twitch, и на Telegram, и на все іншие, короче, и донатьте побольше. И на мой каналчик подписывайтесь. Ну так, Я можете, до речі, ось Дві- зараз дві- акурат пік по глядачах, можете попіяритися. Пашакай пік па гледачах 2 хвілінкі до конца у гэтых самых гледачоў ёсць магчымасць адправіць донат Новый год, першы донат, адкрыццё, так казаць, в 2026 годзе. А ўжо былі, здаецца, Таму- адкрыцці. Так. Блядь, да заткнись нахуй! Портишь. Блин, ну не быть тебе... Не Тебе пилить гроши себе не гранты, треба, я не например, разумею. я тебе скажу. Надо врать уметь. Умеешь врать, пилишь гранты. Не умеешь врать, вон пошел из оппозиции. Ну я разумею, но мне трэба так, мне трэба вучыцца ныць і прасіць грошы. Тут И врать. И молчать, не, замалчивать. трэба не хлусіць, трэба просто не дагаворваць праўды. Да. Я про это. Да, кстати, можете все подписаться на мой телеграм-канал «Шукаем белорусов». Название так исторически сложилось. Сейчас знойдем, подпишемся. Шукаем по-белорусски? «Шукаем белорусов». Шукаем. Это ищи тебя или как там, да? Типа какой-то? Это просто так сложилось. Кстати, на обложке... Кстати, я вообще-то, хоть и против Израиля, но у меня на обложке вообще-то фотография еврея. Вау, нічого собі, ось це ти дала, конечно. Я его очень люблю, Разбит. кстати. Это мой любимый художник. Ебать. Так есть же Вот это ортодоксы, смелый учинок был, конечно. Есть же Ну что? ортодоксы, якія самі габрэі, или Віншуем супраць Ізраіля. Этот беларусаў з Португалії, з Ірландыі, хто там по Гринвічу жыве, у іх таксама наступіў Новы год. Не, вы уже Так. перемогли. Все Мы перемоги. ўжо гадзіны як перамаглі. Мы можем У заканчивать. расіяны як 2 гадзіны перамог, а гэты вось толькі далучаюцца да перамагання. Ой, чакайте, мне тут донат яшчэ прыйшоў один. Олдскул Нинет даслаў $1 і піша на Нил. Дзякуй, дзякуй за $1. Ты неверагодны. Вось. Агулам можам ужо закругляцца. Па сутнасці сядзім 6 гадзінаў, 6-гадзінны навагодні стрым у нас адбыўся. Во, і вывеў вебку нарэшце наш Рашкоў. Нарэшце ён выбіўся з рук сваёй жанчыны, непаседлівай. Але мы можам завяршаць ужо нашу сённяшнюю размову. Дзякуй усім, хто далучыўся. Спадзяюся, што будзем яшчэ сустракацца на маіх і не толькі маіх стрымах. З Новым годам усіх, усім добрых навінаў у Новым годзе, добрых справаў. У тым ліку гледачам хочу пажадаць усяго найлепшага. Асабліва маладым людзям зычу знайсці сваю справу просто. Палітыка гэта хобі. Не думайце, што вы зможаце зрабіцца прафесійным палітыкам беларускім у замежжы. Зрабіцеся рэальным прафесіяналам, а не папяровым. Вось. І тады магчыма ў нейкай далёкай перспектыве мы зможам вярнуцца у сваю краіну і пры гэтым у яе нешта прынесці, не чарговы раз просто чакаць ад яе, што яна нам грошай заплоціць за тое, как мы просто пілілі
контент пра гендерны сацыялізм. Вось, давайте тады усім да пабачэння. Добраноч. Всех с Новым годом. Давайте. Аминь. Так. Доброй ночи. Будьте смелы. Самое головное. Смелость. Так. Живе Беларусь. Слабоумие и отвага. Жыве вечна. Давайте. Всем дякую. Фух. Ну што, вось вам і канфа, шаноўнае спадарства. Я не ведаю, ці ёсць сэнс яшчэ пачытаць, што там у чаце было. Было тут што цікавае ў чаце-то? Мяне ён чамусьці не выводзіць. А, вось выводзіцца. Тэкс. Тут пісаў шэры код, я не буду чытаць, таму што шэры код я цябе запрашаў у канфу. То бок ты пішаш палотны тэксту, я не буду зараз гэта разбіраць, тым больш, што мы спрэчку пра пазняка і пра бабарыку ўжо скончылі. Так, няпраўда, на першым стрыме не было 0 гледачоў, но ты не лічышся. Так. Ідэя топ, дзякую вам за стрым, я не ведаю пра што гэта, але дзякую за дзякаванне. Ахаха, годна атрымалася, утульна, дзякую за этэр. Вам дзякую, што пісалі, што данацілі, асабліва вялікі дзякуй тым, хто адасылаў грошы сёння. Яны ўсе пойдуць выключна на маю персону, ні на якае змаганне. І я гэтым ганаруся. Вось. Усім добрай ночы, добрага настрою, актыўнай творчасці у наступаючым новым годзе. Хацелася б, каб ён не прынес нам таго расчаравання, які прынес год 25, але адначасова з тым, каб ён быў такім жа яркім на падзеі, як год 25 папярэдні. Вось, у прынцыпе, не маю нічога больш дадаць, хіба, здаецца, відосы мы ўсе паглядзелі, якія былі замоўленыя. А, стоп, мы не паглядзелі, ёбаны рот. Мы ж не паглядзелі, мы не даглядзелі навагодні зварот. Вось это я сапраўды прыебаўся. Давайте, мабыць, даглядзім зараз навагодні зварот. Ці не? Там людзі засталіся, ў чаце засталіся. Глядзім навагодні зварот, ці адкладаем? Чакаю. Таму што ў нас навагодні зварот застаўся. Там некалькі хвілінаў засталося, колькі тут? 4 хвіліны фактычна. Пішуць, давай, глядзім, окей, давайте. Тэкс. Мне-то што? У мяне гадзіна ночы, я ў такі час яшчэ актыўна баражу прасторы інтэрнэту. А будзе яшчэ размова потым у дысе. Бля, ты пра канфу? Хуй ведае. Не ведаю, паглядзім. Я ўсё ж такі стрымлю 6 гадзін, я трошкі стаміўся. Хочацца адпачыць. Але вам ніхто не забараняе сядзець у канфе. Мабыць, я таксама далучуся. Так, ну што, пагналі? Мы тут акурат дайшлі да севярынца. 2 годзікі, калі мяне пасадзілі. Над севярынцам угараць не буду, таму што я гэтага чалавека пакуль што паважаю. А вось тут наступныя персанажы, як бы яны ад майго мяча не схаваюцца. Ад майго мяча іскрамётнага гумару. Мы павінны змагацца за кожнага і кожную, хто застаецца ў турмах, каб рэпрэсіі скончыліся, каб і Мікола Статкевіч мог абняць сваю жонку, а кожны вызвалены мог абраць, дзе жыць. Каб само паняцце палітычны зняволены сышло ў нябыт. Мяне глыбока кранула і тое, як беларусы падтрымліваюць украінскі народ.
Хтосьці служэннем, хтосьці валанцёрствам, хтосьці на фронте, а хтосьці рублём. Лёсы Беларусі і Украіны неразрыўна звязаныя. Калі Украіна будзе моцнай, вольнай, гэта адкрые шляхі і для незалежнай еўрапейскай Беларусі. І тут я хочу звярнуцца да дзяржаўных Так, а вось і кітайская дыяспара падаспела. служачых у Беларусі. Кожны год Лукашенко і яго прапагандысты паўтараюць, што мы вось-вось здадзімся. Але мы працягваем працаваць на будучыню кожнага беларуса і кожнай беларускі, на лепшую будучыню краіны. Вы бачыце, што сістэма зайшла ў тупік. Вы штодня сутыкаецеся з рашэннямі, якія прымаюцца не ў інтарэсах людзей, а дзеля аднаго чалавека. Але мы з вамі хочам аднаго павагі. Мабыць, штосьці будзе пра лукашэнкаўскі рэжым, свабоды і бяспекі. Мы ўсе марым пра лепшае жыццё. Напярэдадні новага года падумайце, які след вы хочаце пакінуць пасля сябе. След чалавека, які проста трымаецца за крэсла. Які экалагічны след вы пакінеце пасля сябе? І беларусы. Чалавека, калій павінен застацца ў зямлі. Які дапамог вярнуць сваёй краіне будучыню. Менавіта ад нас залежыць, у якой краіне жыць. Так, я не магу не пагадзіцца, сапраўды ад нас залежыць, у якой краіне жыць. Можна жыць альбо ў Польшчы, або ў Амерыцы, можна ў Чэхіі жыць у Славаччыне. Некаторыя нават вар'яты і вычварэнцы сабраліся жыць у Нямецчыне. Бог з імі, як бы. Свабода гэта сапраўды каштоўнасць найвышэйшая. Трэбная Беларусь. Мы, дэмакратычныя сілы, прапануем пачаць дыялог для выхаду з крызісу, для незалежнасці і свабоды. Яны плануюць гэта. Вы думалі, яны грошы просто так піліць і ніхуя не займаюцца нічым. Яны плануюць весці перамовы. Дыялог для развіцця замест застою. Дыялог для лепшай будучыні, якой заслугоўваюць беларусы, якой заслугоўвае наша радзіма. Ніхуя сабе, ёптаць. Мы, беларусы, усе розныя. У нас розныя лёсы, розныя Не ведаю, па-мойму, у вас адно ебало ва ўсіх. Погляды і шляхі. І менавіта ў гэтай разнастайнасці наша сіла. Блять, там вячорк стаіць. Думае, што блюр вырытая яго ад таго, каб мы пазналі. Гэта квадратны, блять, майнкрафтаўскі твар. Але ёсць тое, што аб'ядноўвае нас усіх. Вольная, мірная, новая, так, Беларусь будучыня. Заможная Беларусь, пра якую мы марым і за якую змагаемся. І сёння мы хочам сказаць вам усім дзякуй за тое, што выстаялі. Дзякуй, дзякуй, беларус, што терпіш. З народам нам пашанцавала. Што не апусцілі рук, за тое, што працягваеце верыць і ісці да нашай мэты. Падбой гадзінніка мы Ты прыёмны. загадвалі жаданні і запальвалі бенгальскія агні. Маці цябе не любіла. Да новага 2026 года засталіся лічаныя імгненні. Прысвяціце іх сабе. Я насраў твою Спытайце кашу. сябе, чаго я хачу. Заплюшыце вочы. Загадайце жаданні. Я ебаў купалаўскі Абдыміце блізкіх, тэатр у побач. Шрэку. І згадайце тых, каго сёння з намі няма. Крым наш. Памятайце, цуды, якіх мы чакаем, не здараюцца выпадкова. Мы ствараем іх самі, разам. З новым Блять, Краўцоў прыйшоў нават. годам, О, глядзіце, гэта ж Такарчук. Я здзіўляюся, што я сапраўды пазнаю людзей на гэтым відэафрагменце. дарагія беларусы. Жыві Беларусь! Вось гэта, дарэчы, мама Няўса. Давайте, блядь! Блядь, трэба паспець выпіць, пакуль гэтая хуйня. Ціха, ёб твою мать. У мяне няма алкаголю, ёсць толькі кока-кола. Тэрмінова, тэрмінова.
Красавцы. Ну, карацей, хто піў кока-колу перад экранам, можна лічыць, што яна цяпер у вас свянцоная. Ось, у прынцыпе, алкаголь, нават бульбу, калі вы просто перад экраном патрымалі, то ўсё, там прамені, карацей, напраменявалі. Усё, што было ў вашых руках, так бы мовіць. Выбачаюся, калі занадта петрасяніў сёння. Всё ж такі фармат імправізацыйны. Але зноў хачу падзякаваць усім тым, хто данаціў, хто пісаў паведамленні ў чаце. Мяне падобныя пустыя, вадкія, невероятныя звароты выклікаюць толькі агрэсію. Дарэчы, сёння мы планавалі паглядзець яшчэ якія-небудзь звароты, але, ну, бачыце, канфа... Я не чакаў проста, што канфа атрымаецца такая вялікая і такая даўгая, вось шчыра. Я думаў, што я зноў буду сядзець з якім-небудзь адным чаліксам увесь этэр, і мы паглядзім відосы, але сёння ледзь хапіла часу на тое, каб паглядзець вашыя замовы. Не кажучы ўжо пра нейкія бясплатныя відэа. Вось, давайте, карацей, усім добра. Побачимся з вами калі. Да ў суботу, хутчэй за ўсё, побачимся. Залятайце на стрымы. Будзе цікава. Усім добраніч. Мабыць, якую-небудзь песенку вам паставіць. Чакайце. Бля, як же доўга. Вось, давайте, усім да пабачэння.